людей здзіўляла, так что вы еще вот в этом понимаете, да. Ну, да, мы в этом понимаем. Як дзейнічаюць рэчывы на молекулярным узроўні, да, мы это понимаем. И там, где ты там працуешь, что вы там робіце? Раздаёце коробки по аддзяленням? Я говорю, ну, увогуле у нас вялікая вытворчая база, і шкада, калі гэта ўсё знікне. І ў сваім артыкуле я пишу пра галіны, якія пакуль у заканадаўстве беларускім яны патрэбна для вытворчасці, гэта лекавыя формы для навароджаных, апёкавыя хворыя, калі трэба вялікія аб'ёмы без кансервантаў. Чаму гэта важна? Чаму завод не можа гэтага напрацаваць? Скураныя праблемы таксама, калі вялікая паверхня скуры патрабуе індывідуальнага падыходу для людзей, гэтага не павінна знікнуць. Ніякая масавая вытворчасць, ну, гэтую нішу не запоўніць настолькі. Вось мне вельмі гэта балела, і хацелася падзяліцца сваімі развагамі. Ну і зрабіць гэта па-беларуску, што важна. І аўдыторыя, аказваецца, для гэтага ёсць. І паўдзельнічаць у камандзе зацікаўленых навукай людзей, ну, атрымаць новы досвед напісання артыкулу, потому что, ну, як бы такога ў меня яшчэ не было. Сачыненне ў школе я, конечно, пісала, неблага, а тут вось такая нават тэма цікавая. І вынік афармлення гэтай ідэі, што ідэя ўвасобілася з дапамогай рэдактарскай каманды, ілюстратараў, ось такі артыкул я трымаю. Першы мой нумар, ён застаўся, як аўтаркі, застаўся ў Беларусі. Я адвезла бацькам, ну, бацьку было прыемна, бацька у мяне таксама, ну, можна сказаць, навуковец, матэматык. І вось я кажу, ну, я нешта напісала такое, гэта прыгожа. Прыйшлося пісаць з Беларусі пад псеўданімам, зразумела. Вось як ёсць. Ну, гэта я. І спадзяюся, гэта цікава для чытача. Так што можаце пагартаць, паглядзець, як гэта класна. І мой удзел у «Памылка номер 7», выйшаў артыкул у 25-м годзе, хаця ён быў напісаны ў 24-м, ну, напярэдадні майго ад'езду, такога спантаннага. 8 нумароў, 9 на падыходзе, ну, мы прывезлі тут 8 нумароў, можна паглядзець усе. 7-й нумар, зноў жа, я не думала, што гэты артыкул увогуле трапіць куды-небудзь. Восенню 24-го я даслала ў рэдакцыю артыкул, ну і пасля, калі з'язджала, тэхніка засталася там, ну і не было спадзеву, што штосьці захавалася, ніякіх сувязяў, ніякіх кантактаў. Я чалавек не дуже тэхнічны, неяк пашурупіла, знайшла свету ў Фейсбуку, там напісала, гэта я, алё, таму што кантакты новыя, ўсё новае, аказваецца, прынялі гэта для разгляду, і артыкул пабачыў свет, зноў на такую тэму для мяне набалелую, ну, я думаю, што і для агульна чытача, ежа ці лекі, крама ці аптэка, пра біялагічна актыўныя дадаткі. Ну, што падштурхнула на гэты раз? Тое, што я ўжо на той момант сышла з працы, вось, каб да мяне не чапляліся па розных пытаннях, тым больш з руководящай должнасці, не маглі гэтага дараваць. Але пытанні ў людзей, якія мяне ведалі, засталіся. То бок там пра калагены пайшла мода там яшчэ на штосьці, на вітаміны з мікраэлементамі, а якія лепшыя, а што... Ну і тлумачыць усім паасобку ўжо надакучыла, таму гэта хацелася звесці ў такую нейкую агульную форму, тэзісна, што такое біялагічна актыўныя дадаткі, чым яны адрозніваюцца ад лекаў, як адбываецца рэгістрацыя, як яны з'яўляюцца на паліцах. Зноў жа пытанне, ці дапушчальна прадаваць іх у крамах ці ў аптэках. Я адказваю ўсё гэта ў сваім артыкуле, як яны дзейнічаюць, і яшчэ мне балела пытанне, чаму гэта каштуе часам з такіх грошаў. Гэта не павінна так каштаваць. Пасля сыходу з працы я занялася распрацоўкай, можна сказаць, і стварэннем касметычных сродкаў з нуля. І я ўжо ведала кошты на кампаненты паасобку, і ў галаве не ўкладалася, чаму на выхадзе ў крамах такія грошы.
І калі зноў жа параўноўваеш амаль аналагічныя ці падобныя склады розных фірмаў, розніца вялікая, там у дзесяткі. Адкуль фармуецца такая цана, я таксама гэта тлумачу ў сваім артыкуле. Пачытайце, я думаю, што напісана даступнай мовай, не буду тут уже спойлерыць, паглядзіце. І што важна, яшчэ ў часопісе сама памылка, ініцыявалі прэмію Бізон Гіггса. Вось можаце глянуць на маю цішотку. Што гэта? Гэта вось такая адсылка да базона Гіггса навуковай мовы. Яе называюць часам часціца Бога. Адна з такіх элементарных часціц, з якога стварыўся сусвет. І такі каламбурчык, базон, бізон. І выглядае гэта прыз, гэта рэальны прыз у выглядзе бізона. Было нават у памылцы і конкурс на праект, як павінна выглядаць гэтая прэмія, кшталту такога навуковага Оскара для беларусаў, для беларускіх навукоўцаў. Што цікава, зноў жа, што мы ведаем пра беларускую навуку, пра беларускіх навукоўцаў, гэта так, ці існуюць яны ўвогуле, мы так прывыклі сябе абасцэньваць, гэта крыўдна. Вось, і я рада, што памылка падымае гэтае пытанне. Таксама ў адным з нумароў ёсць намінанты і вынікі гэтага конкурса, хто гэтай прэміі, хто насамрэч атрымаў гэтага бізона. Пра крэатыўныя ілюстрацыі з сэнсам раскажа моя калега Даша. Добрый вечер усім. Так, да, я з памылкай пачала супрацоўнічаць, не з першага нумара, а дзесьці там, по-моему, у трэцім мой першы быў, ці ў другім, трэцім нумары была першая моя ілюстрацыя. І насамрэч кожны раз гэта такі выклік, таму што з аднаго боку быццам бы я сама настаўніца геаграфіі, то бок гэта прыродазнаўчая прафесія і вельмі блізкая да навукі, яна пераклікаецца зусім. А з іншага боку гэта бываюць вельмі такі унікальныя тэмы. Вось, напрыклад, тут ілюстрацыю вы бачыце, гэта была такая на вокладку для артыкула пра здабычу электраэнергіі з салёнай марской вады. То бок нават не вось тое, што хвалі здабываюць энергію, да, а менавіта з-за таго, што там адбываюцца хімічныя працэсы. І для мяне гэта было так з аднаго боку складана, з іншага боку быццам бы табе даюць нейкія там фота прыбораў, што там як, але табе гэта трэба апрацаваць, прадумаць, каб гэта было і мастацкі неяк, і ў той же час перадавала сутнасць. Вось тут у мяне такі маяк батарэйка, да, адразу, які бярэ. Тут ідэя ў мяне з'явілася адразу на гэта, але вось, я вернуся назад, вось гэта, напрыклад, я доўга думала, што можна яшчэ, і вось як такі горад будучыні у мяне атрымаўся, што бярэ электраэнергію з салёнай вады і перадае туды вось у нейкі горад, то бок яны такія. Маё улюблёнае, наверное, было з дыназаўрамі. З аднаго боку было і складана. Я не скидывала, але там ёсць ілюстрацыі яшчэ і канкрэтных відаў. І, мабыць, вы ўжо ведаеце, да, што ў дыназаўраў былі пёры, да? То бок яны не былі такія гладкаскуры, як нейкія яшчаркі. Вось. І у часопісе ёсць ілюстрацыі, як яны мусілі выглядаць, і гэта было, трэба было шмат перарыць, трэба было таксама неяк дадаць штосьці сваё, каб гэта не было нейкім копіпастам чужых ілюстрацый. А гэта зноў жа на вокладку, я ўжо тут так сабрала розных дыназаўраў, вось яны тут, канешне, пёраў не бачна ніякіх, но тым не менш. А вось самы першы моя ілюстрацыя, вось яна для мяне была сапраўдным выклікам, таму што артыкул быў пра дызайн лекаў, і я хоць яго і прачытала, я зразумела, што я прачытала, але ўсё адно как-то у меня не укладваецца, што ж там трэба з дызайнам, я пачала шукаць, і вырашыла стварыць нешта такое, і тут ёсць там хімічныя формулы пэўных, я ўжо не памятаю чаго, но яны вось звязаныя менавіта з артыкулам былі, і калі не памыляюсь, от знізу бачыце каласкета пеніцылін, да, то бок я прям
загналася, і зверху яны там ёсць, я загналася, каб гэта мела сэнсы, але пры гэтым было вельмі цікава. І насамрэч, любы ілюстратары, любая ілюстратарка могуць прыняць удзел. Вось, напрыклад, я паказвала гэты часопіс з Бізонам Хікса. Можа, пазналі ілюстратара? Вельмі пазнавальны Андрусь такі Данг, да? Вось, это ягоны. Ён таксама тут прымаў удзел, то бок насамрэч, калі хочаце штосьці зрабіць, тут неважна, это могуць быць і фотаздымкі вашы, могуць быць ілюстрацыі, калажы, што заўгодна, у любой тэхніцы. Можна заўсёды напісаць, звязацца з часопісам, і тады вам прапануюць там розныя варыянты. Вот, напрыклад, спачатку мне прапанавалі як вокладку для артыкула. Пасля я цалкам вось гэтых дыназаўраў, гэта все ілюстрацыі, якія былі ў артыкуле, былі ўсе мае. А зараз вось той часопіс 9, ён яшчэ не надрукаваны, але насамрэч ён ужо ёсць у PDF, і яго можна сцягнуць у PDF бесплатна. Гэта адна з такіх галоўных ідэяў, што вы можете заданаціць за часопіс, і все, што заданаціцца, яно пойдзе на такія невялічкія ганарары аўтарам, аўтаркам, мастакам, мастачкам. Можете просто, калі у вас няма фінансаў, свабодна атрымаць PDF-версію. То бок, вось калі хочаце друкаваную, то да, за яе трэба плаціць, бо ўсё ж такі сродкі ўкладаюцца, але бесплатна можна атрымаць часопіс, таму што это галоўная ідэя, да, каб навуковыя веды распаўсюджваліся бесплатна. Так. Яны ёсць спасылкі, трэба паглядзець вось у суполках, там у Фейсбуку, дзе ёсць спасылка, там на дыск, і оттуда можна сцягнуць вось гэты, да, прычым калі ўжо надрукаваны нумар папярэдні, можна нават сцягнуць для таго, каб сабе надрукаваць. І то бок настолькі, да, распаўсюд. Ну, вось я дадам, што маім сябрам у Беларусі я, да, даслала PDF-версію, і я ведаю, што людзі надрукавалі просто на прынтары, ну, хаця б прачытаць, да. Так, таму вось гэта галоўная ідэя, такая як бы бесплатнага распаўсюда, але яна ўся трымаецца на данатах. То бок тут няма ніякіх грантаў, няма ніякіх фінансаванняў, ну толькі на Бізон Хікса, конечно, збіралі на ўжо экстрэмісцкай платформе. Вось, збіралі на прыз таму, хто атрымае, но там усе грошы цалкам пайшлі на, вось, по-моему, саму гэту фігурку і на то, каб аддаць цалкам гэта ўсё пераможцу. Да, і вось я дадам, што і пра дызайн лекаў гэта адзін з намінантаў якраз гэтай прэміі Бізона Хікса. І здаецца, ну, трэба паглядзець, ён здаецца і па выніку, і перамог. Можа быць, я памятаю дакладна, што перамог той, за каго за адзін з тых, за каго я галасавала. Я ўжо не памятаю, за каго, гэта было даўно. Цяпер на невялічкі час прэмія сама прыспынена, але гэта такі, ну, мне падаецца, нармалёва, калі пройдзе там не кожны год, а праз нейкі час, каб у навукоўцаў быў шанец правесці свае нейкія даследаванні, таму што гэта не хуткая справа, і каб таксама маглі кагосьці выдвінуць, высунуць, таму што, ну, па сутнасці, у Беларусі няма такога, каб навукоўцаў па-першае папулярызавалі нармальна, таму што звычайна толькі тыя, хто круцяцца ў гэтым коле, яны там нейкія часопісы, не ведаю, Акадэмія навук, наверное, выпускае, яны самі ж свае часопісы атрымліваюць, але часцей за ўсё там усе публікацыі не па-беларуску, а па-расейску, па-англійску могуць быць, так, але вось тут галоўны сэнс. Ёсць нават артыкулы на палескай мове, на палескай мове, вось у гэтым нумары, і вот у гэтым нумары мой дыназаўру, але тут яшчэ вось ёсць великі поліскі колайдер імені Наркевіча Йотке, да? І там весь артыкул напісаны вось гэтай паляшуцкай мовай. Таму мне падаецца, што гэта такое вельмі файная рэч, якая існуе. Так, тут у нас яшчэ... ну можна нават коміксы, да, свае нейкія навуковыя, з навуковымі адсылачкамі маляваць, дасылаць, і публікавацца ўжо як і аўтары комікса і нейкай гісторыі. То бок, па сутнасці, адкрыты часопіс для ўсіх. Канешне, у першую чаргу ён як гэта прыродазнаўчай навукі праштурховыя, але ў тым ліку
калі не памыляюся, і тое, што на скрыжаванні, і, напрыклад, калі гэта нешта сацыяльна-навуковае, але ўсё адно звязанае з той же прыродазнаўчай, но таксама паступова пранікаю часопіс. Вось. Дякую. Ага. Ну, як вже ми за таку тему закранули, так, це широкий формат теми наукового популярного напрямку, ключовий тут поняток популярного, тобто не тільки там біологія, хімія, медицина, але і такі розваги, різні рефлексії. Ну, ось, наприклад, що таке білоруські науковці ввогуле, така рефлексія присутнічає. І вельми цікаво, що так, артыкулы прымаюцца розным правапісам, Тарашкевіца, хтосьці піша наркамаўкай, беларускай лацінкай ёсць, палескай гаворкай. Ну, беларуская мова жыве ў розных якасцях і ў навуковым таксама. І вось моя любоўная любоў адным з нумароў перыядычная сістэма хімічных элементаў по-беларуску таксама, ну, это просто цуд нейкі. Для мяне это такая асалода для вачэй. Так, калі хто набудзе гэты нумар, будзе шчаслівы ўладальнік гэтай калі ласка. Ну, у нас усё, дзякую за ўвагу. Калі ёсць пытанні, то вы можете задаць. Калі хто жадае набыць папяровую версію, звяртайцеся. Ну, ёсць пытанні. Гуманитарные и социальные науки могут иметь... Ну, я думаю, что могут. Вы можете пропановать редактуры свои разваги, свой пункт. Это ж навука. Ну, гэта ж навука. Мы про навуку ўвогуле. І калі там сапраўды даследаванне да нейкай праблемы, якая вам баліць, калі гэта популярна, я так разумею, дзяўчынка, так, хочу. Ну, было б цудоўна, вы можете прапаноўваць. Калі вы баіцеся, што гэта будзе неяк выглядаць там нягегла ў плане моўнага кантэксту, цудоўная каманда рэдактараў, я сама, ну, я думаю, што я не дрэнна валодаю, ну, мне такое беларуская мова. Просто у вас такая канцэпцыя, я думала, што больш на такія навукі. Не, усе. Ну, яно планавалася, але вось яшчэ летась, калі я тут выступала, тады ўжо я гэтае пытанне сама задавала, потому что я тады адна была як ілюстратарка, не тая, хто піша артыкулы, і я спецыяльна рыхтавалася. І мне тады сказалі, што да, што ўжо сацыяльны, і мне падаецца, што ўжо ў некаторых ўжо ёсць артыкулы, которые ідуць сацыялагічныя нейкія даследаванні, то бок ужо прадвігаецца таксама гуманітарная, то бок заўсёды можна прапанаваць артыкул і заўсёды можна абмеркаваць са стваральнікамі з рэдакцыяй часопіса, і ёсць імавернасць, што гэта могуць узяць. Так. У мяне таксама ёсць пытанне. А ці ёсць цікавасць да гісторыі фармакалогіі? Ну, гэта будзе, вядома, дазельніцтва ў Беларусі. Дзякую за пытанне, якраз моя балючая штука. Я планую ў галаве гэта, таму што зёлкі мяне цікавяць вельмі. В прынцыпе, гэта тое, чаму я пайшла ў фармацыю. У сям'і ў нас гэта збіралі, а як бы мне хацелася нейкай навуковай асновы. Больш за тое, я пахвалюся, у 87-м годзе мне пашчасціла быць на агародчыку Зоські Верас, малой дзяўчынкай. І я не зусім, конечно, разумела, якога маштабу гэта асоба, так? Але тое, што вось эта хатка ў лесе, там нейкія зёлкі, там эта бабулька жыве, гэта, ну, мяне вельмі ўражвала. І я планую штосьці пра гэта таксама напісаць. Але творчая думка, яна ж такая, мяне зараз панесла, я напісала пра мыльную справу і ўвогуле пра паверхна-актыўныя рэчы, пра тое, чым мы мыемся, таму што я гэта рабіла. Так, і гэта адбылося так шмат, што, ну, я думаю, это будзе некалькі нумароў з працягам, да, мыльная опера, мы так і назвалі са светай мыльную оперу, са некаторымі сваімі ілюстрацыямі, таму што там хімічнай рэакцыі я не ўмею это рабіць на кампутары, я просто намалявала сама. Вось. А пра зёлкі, так, я планую, і калі у вас ёсць свае, напрыклад, вы можете прапанаваць рэдактор. Ёсць цяпер у мяне з'явіліся, калі я слухала вас. Толькі што прачытала кнігу, вельмі вядомая, выйшла ў Літве зусім нядаўна, і набыў яе Алесь Белы, але ён сказаў, што перацаніў свае веды ў літоўскай мове, і таму папрасіў мяне прачытаць і яму потым пераказаць.
І вось гэта якраз сярэдзіна 17 века слонімскія ведзьмы напісала таксама навукоўка, яна, ну, вучоная, гісторык. Гэта пра тое, як ну, у нас менш вядома, чым у заходняй Еўропе палілі гэтых ведзьмаў, але аказваецца, што было такое. І гэта два выпадкі, якія добра зафіксаваны ў гэтых судовых справах. Ну, слонімскія ведзьмы, значыць, у слонімі гэта. А хто яны былі ведьмы? Гэта былі зельніцы. Вось. І я так думаю, што можна было перакласці. Вельмі цікавая тэма. Вельмі цікава, конечно. Я думаю, і там такое феміністычнае, таксама, так я і называю, там менавіта жанчыны. Так, пра жанчын, пра цяжкую долю жанчыны. Ну, гэта і ідэя, не ведаю, для комікса якога-небудзь таксама сюды. Ну, то бок, да, палёт фантазіі і творчасці. Я думаю, вы можете долучиться до команды помылки. Так, давайте, може, апошняе, то ви разумееш, що уже час. Можна нефармальна пасля. Скажите, калі ласка, вось гэты прыз, Бізон, это атрымліваюць навукоўцы ў Беларусі? По-рознаму. Залежыць ад таго, хто пераможа. Ну, то там былі тыя, хто з Беларусі, каго намінавалі, хто быў... Беларусы, якія паўсюль. Да, так, да. Просто які навуковыя даследаванні, але неважна, дзе мы знаходзімся, і все мы разумеем, што многія навукоўцы, у тым ліку частка з гэтай каманды, вялікая частка, яны не ў Беларусі даўно і робяць свае даследаванні там у розных краінах, то бок все адно яны могуць са сваімі даследаваннямі... Ну, там такая сістэма, што не яны самі не могуць сябе, але іх можа выдвінуць любы чалавек. Вось, то бок, сам себе ты не можаш, но цябе можа хтосьці з тваіх сяброў, не абавязкова навукоўцаў выдвінуць чалавека. Вось. Дзякуй вялікі за тое, што так рана да нас прыйшлі паслухаць. Вось можаце паглядзець намінанты, можна пра іх пачытаць. Да. Тут усё... Паколькі мы у вас кралі трохі часу, то ўжо гэта кампенсуем, і у мяне таксама ёсць пытанне, ўжо, відаць, яно будзе апошняе. Скажыце, калі ласка, а як вы верыфікуеце тых, хто да вас звяртаецца? Ну, нейкая сістэма, магчыма, ёсць. Я, напрыклад, магу да вас прыйсці і сказаць, я мару рабіць там ці рэдагаваць штосьці па фізіцы. І як вы будзеце верыфікаваць мае веды, ці магу я гэта зрабіць? Як сама працэдура гэта адбываецца? Ну, я магу пра мастацкі распавесці. Ну, напрыклад, піша чалавек, вот я хочу зрабіць ілюстрацыі, там даюцца, ёсць пэўны спіс і крытэрыі заданняў, прям цэлы дакумент мне дасылалі, калі першы раз, што я мушу, там у якія тэрміны, так. Але заўсёды ёсць у аўтараў падстрахоўка, то бок я такая ўзялася, а пасля знікла, нічога не намалявала умоўна, і ўсё. То тады шукаюць кагосьці яшчэ ўжо з правереных мастакоў, але даюць пробнае, калі ўсё добра пайшло, то пайшло. Калі не, ну, з артыкуламі прасцей, ну, то бок дасылаюць, іх зразумела, што чытаюць, глядзяць, таксама, што ў гэтым прымаюць, ну, не проста энтузіасты, а людзі, якія з навукай, то бок яны ў гэтым у розных сферах будуць разумець, і далей яны ўжо гэта накіроўваюць. Но вось для мастакоў там ёсць, я думаю, што і для навукоўцаў ёсць пэўны нейкія крытэрыі таго. Я адкажу як аўтарка, у мяне было ўсё прасцей. Я тады яшчэ працавала ў Беларусі, просто саму ідэю напісала свету, я вось такая-то, у меня такая-то адукацыя, мне вось гэта баліць. Ну, просто пра аптэкарскую справу я ведаю, і я напісала. Нейкіх крытэрыяў мне, ну, не высылалі, па праўдзе. Задавалі там просто пытанні, ці так уже рэдакцыйная каманда, ці так мы зразумелі гэты абзац ці не, таму што, ну, канешне, я кажу, што быццам бы я валодаю беларускай мовай, але тое, што я бачу ў артыкуле, это просто цудоўна, як это все апрацавала. Ну, стасаваліся мы просто з рэдакцыйнай камандай. Ну, я не ведаю, ці правера... У меня такіх там і формул, зрэшты, не было. Пра тыя ж бады, ну так, я апрацоўвала, і ўжо з'явілася зараз патрабаванне да навуковых артыкулаў, гэта спіс крыніц, адкуль гэта бралося. Ну, мабыць, праглядаюць. Мне такіх там пытанняў не было. Зараз памыльныя гэты там хімічныя раскладкі. Я спадзяюся, што будуць правяраць, я сабе не давяраю. Ну, хай праверыць. Дзякуй вялікі, мне было просто вельмі важна гэта агучыць, што калі мы кажам пра супольнасць, пра валанцёрства, гэта зусім не выключае высокі прафесійны ўзровень, што гэта зусім не пра аматарскі там
што гэта пра высокі ўзровень кампетэнцыі. Найперш тое, чаго нам, мне здаецца, у гэтай галіне і у публічнасці вельмі не стае. Дзякуй вам вялікі, дзякуй за тую справу, якую вы робіце. Ну, я спадзяюся да сустрэчы ў наступным годзе. Дзякуй, што прыйшлі. Мы на сёння развітваемся з Зінам Памылкай, можаце яшчэ звяртацца кулуарна, а я запрашаю сюды спадара Андрэя Масквіна і спадара Ціхана Чарнякевіча, якія будуць ладзіць гутарку пра гутаркі з паэтамі. Пачакаць, пакуль экран пойдзе, так? А? Что вот эта презентация будет, да? А? Нет, это не скибан. Это у нас поэт, у нас нет Ой, презентации. извините. Да. У нас только вот это пусть будет сторонка. А як это поставить, чтобы это было бачно? Это добре. Вот так. Тримайте, він ще. А у вас своє, добре. Доброго дня усім. А чуть? Нас чуть? А чувать, добре. Добрый день. Меня чувать так само. Сегодня у нас незвычайная презентация, анонс книги, якая доўгую уже мае гісторыю, тому что писалася яна добрых 1,5 десяткі гадоў, я бы сказал. Так, напэўна, спадар Андрэй, можа пацвердзіць, можа не. Яна пакуль што існуе вось у гэтым экземпляры, які вы бачыце, і з'явіцца, як сказаў выдавец, недзе каля вясны. Але варта пра яе ўжо, можа і раней, ну як атрымаецца, але ўжо паставім крайнія тэрміны, напэўна. Гэта кніга гутарак з паэтамі беларускімі, і мы, напэўна, недооцэньваем крыху гэты жанр часам, таму што так фіксуецца памяць, так фіксуецца паэтычнае слова, таксама праз гутаркі, праз інтэрв'ю, і гэта становіцца неацэнным абсалютна скарбам для даследчыкаў, для гісторыкаў літаратуры і наогул гісторыі Беларусі. Паэты сыходзяць, усе сыходзяць і застаюцца пасля іх словы. І вось у гэтай кнізе больш за 1,5 десятка гутарак, ужо 10 траціна паэтаў не жыве. І гэта найвыдатнейшыя прадстаўнікі яшчэ другой паловы 20-го стагоддзя беларускай паэзіі. І вось спадар Андрэй, ён зрабіў такі подзвіг даследчыцкі, навуковы. Ён да іх звярнуўся, зрабіў вельмі падрабязныя, аб'ёмныя, глыбокія гутаркі. І я хацеў проста спытаць пра самы пачатак, як з'явілася гэта ідэя запісваць гутаркі з беларускімі паэтамі, паэткамі, што падштурхнула, бо я так разумею, што гэта быў і застаецца не асноўны напрамак вашай навуковай дзейнасці і творчасці таксама. Добрага ўсім дня, вельмі прыемна тут з вами сустрэцца. І Ціхан, дзякуй вялікі, што ты пагадзіўся размаўляць наконт гэтай кнігі, бо для мяне яна вельмі важная з нагоды таго, што ты сказаў, з нагоды тых асобаў, якіх я сустрэў у сваім жыцці, бо я заўсёды марыў пра тое, ўсё маё жыццё было. Я з маленькага, як хто ведае, з невялічкага радка Нясвіж. І ўвесь час, калі... Вялікі горад. Добра, вялікі. Я заўсёды, калі прыязджаў у нейкі вялікі горад яшчэ, мне хацелася пазнаёміцца з тымі асобамі, якія
ну, выбітныя, маюць некае такое дасягненне ў некай галіне. Гэта заўсёды мяне цягнула да тэатра, да літаратуры. І калі Барыс Пятровіч, ну, па-першае, я пачаў чытаць дзеяслоў і купляць яго з першага нумара. Гэта вось у мяне стаіць, можа, як я заўсёды гаварыў Барысу Пятровічу, што я, напэўна, адзіны чалавек, які купляў з першага нумара і чытае амаль што ўсё, бо, канешне, і Барыс Пятровіч аднойчы, калі мы сустрэліся недзе ў цэнтры горада, ён гаворыць: Андрэй, а чаму вы да нас не пішаце нешта такое, рыхтуеце нейкі матэрыял? І я падзякаваў яму за прапанову, але мой адказ быў такі: ну, трэба знайсці некую форму, якую я бы быў цікавы. Я не пішу ні паэзію. Калісьці пісаў там нешта, пачаў пісаць нейкія п'есы, ну гэта для сябе, што называецца. Чым я магу быць карысны? Я пачаў думаць, і потым сустрэў на адным такім мерапрыемстве цікавую асобу, якая сказала: а у мяне з гутаркі выйшла кніжка з польскімі паэтамі. Я гавару: ну, цікава, а якая там ідэя? Вот я бяру адзін верш і размаўляю вакол гэтага верша. Ну, і цікава. Я пайшоў у бібліятэцу, паглядзеў, ну, і зразумеў, што гэта не тое, што я хачу, бо гэта такая прэзентацыя, это такая кніжка, якая каб прэзентаваць лепшых польскіх паэтаў. Гэта сапраўды гэта адбылося, але тыя тэмы, якая яна узгадывала з гэтым паэтам, былі мне амаль што часткова цікавыя. І гэта гутаркі былі вельмі кароткія, былі 3-4 пытання з кожным паэтам. Але за гэтую ідэю я ўхваціўся. Я зразумеў, што гэта можа быць нейкі выхад для мяне, але гутарка моя павінна быць не на не 3-4 пытанні, а некая больш такая грунтоўная. І так з'явілася кніга. Это вось першае, што я запрапанаваў Барысу Петровичу. Ён сказаў, што так, купляю, калі ласка, пачынайце. Другі крок, як пазнаёміцца з гэтымі паэтамі. Вось я хацеў таксама спытацца, якім чынам адбываўся адбор менавіта. Ну што, паэтаў у Беларусі заўсёды шмат было і ёсць, і, спадзяюся, будзе. Як вось адбываўся адбор персанажаў, хто, можа быць, прапановаў, хто параіў? Ці былі свае тыя асобы, з якімі вельмі хацелася пагаварыць? Тут, конечно, і я гэта пішу ва ўступе, вельмі важныя асобы. Я магу казаць, што гэта мае сябры. Это Міхай Скобла, Эдуард Акулін. Я так здарылася, што быў такім селектарам аднаго паэтычнага, куратарам аднаго з беларускага боку фестываля у Польшчы, і яны прасілі запрашаць паэтаў. І я шукаў паэтаў, запрашаў, і ён быў кіраўнік этого фестываля, быў вельмі задаволены. І так сталася, што я выйшаў на Эдуарда Акуліна, Міхайла Скоблу. Ніхто не сказаў, што яны сябры, трэба іх разам запрашаць. І яны прыехалі разам. І так пачалася наша дружба, якая працягваецца да сённяшняга дня. Можа, цяпер толькі ўжо не калі я прыязджаю да іх, я жыву ў іх, сябрую з іх сем'ямі. Так што гэта для мяне вельмі важны момант. І менавіта яны пачалі мне дапамагаць, бо я не ведаў гэтых паэтаў, я не ведаў іх кантактаў, трэба было з імі дамовіцца. Калі я пачаў за старэйшай генерацыі, Рыгор Барадулін, ён быў уже ў такім, ведаеце, ў такім возрасце, і ўжо амаль што не выходзіў з дома, трэба было дамовіцца, калі можна да яго прыйсці, у якую гадзіну. І вось усе гэтыя рэчы яны менавіта рабілі, дамаўляліся, я прыходзіў з імі часцей за ўсё часам сам. І мы размаўлялі доўга, бо у мяне было шмат пытанняў. Конечно, я магу сказаць, уже як верш выбіраю. Так, конечно. Тут ішла вельмі... Тому што тут, бачыце, сапраўды ёсць крышачку пераклічка з тым, што вы сказалі, з гэтым першаасновай польскай, можа быць, я не ведаю. Ёсць заўсёды перад гутаркай верш. Хто не бачыў, можа пачытаць, загугліць Андрэя Масквіна, і некаторыя з гэтых гутарак ёсць у інтэрнэце. І даецца верш,
І потым да яго часам звяртаецца пытанне да гэтага верша, да рэалій верша. То бок гэта яшчэ і літаратуразнаўчае такое даследаванне, у тым ліку аналіз аднаго верша, у тым ліку. Да, я, конечно, пачынаецца ад літаратуразнаўства, да. Верш мяне цікавіць у першую чаргу, да. Такія рэчы, як ён ствараўся, як ён пісаўся, якія тэмы, якія вобразы, як яны ўзнікалі, у сувязі з чым. І потым уже, это уже, конечно, вельмі цяжкая праца, бо гэта вымагала ад мяне некае такое, ведаеце, кароткая сустрэча, да, і не ведаю, колькі яна можа працягвацца. Спадар Рыгор Барадулін у кожны момант можа сказаць, мне дрэнна, я ўжо не магу больш размаўляць, але ніколі такого не было. З аднымі размаўляў каля гадзіны, з другімі, з Владимиром Някляевым, я ўжо не памятаю, мне здаецца, працягвалася ўжо 2 і больш гадзін. Гэта было у такім утульным пакойчыкі ў цэнтры Мінска, у яго з першай жонкай, дзе ён жыў, мы сустрэліся, дзе была харбата, дзе была вячэра, іншае. Гэта асобная размова, што важна, што заўсёды пасля гэтай гутаркі засталіся некія такое адчуванне, што мы можам быць сябрамі, да, што можам пачаць далей нешта развіваць, але я жыву у Польшчы, я прыехаў толькі на які момант. Можа быць, я магу яшчэ запытацца пра вашы ўражанні пра Рыгора Івановича Барадуліна. От персанальна, як ён рэагаваў? Таму што, Барадулін гэта для многіх беларусаў вельмі важная постаць у літаратуры. Я бы сказаў, што тое, што кніга адкрываецца гутаркай з Барадуліна, это значыць і для вас было чымсьці важным. І гэты досвед, можа быць, вы раскажаце пра гэтую сустрэчу, пра гэтую гутарку? Конечно, для мяне, як для выкладчыка, заўсёды я думаю пра тое, каб гэта кампазіцыя, да? З чаго мы пачынаем, якім працягваем і так далей. Стварыць так званы іканастас, неважна, ці гэта проза, ці паэзія. І для мяне было важна таксама зразумець, хто будзе прынамсі працягваемся першыя гутаркі 5, 7 і так далей. І, конечно, мне дапамаглі і Міхась, і Эдуард, мы разам гэта абмяркоўвалі. І, конечно, гэта адназначна, што Рыгор Барадулін павінен быў першы. І не адразу гэта адбылося, бо я прыязджаў, быў наездамі, і мы чакалі момант, калі ён можа сустрэцца, бо менавіта мы хацелі з яго пачаць, і так сталася, што мы пачалі з яго. А гэта было, для мяне было, конечно, уражанне першае, это ўвайсці ў гэтую кватэру, гэта так званы памяшканне асобы, якая такая, якая ёсць, да, якую мы все ведаем, да. Это на вуліцы Мележа, напэўна. Да. І у прынцыпе, гэта можа іншая асоба бы ніколі не запрасіла, бо ён ужо быў хворы, да, прымаў такія вельмі цяжкія лекі, і было цяжка. Але на гэта я не звяртаў увагу, ні ён. Мы сядзелі, размаўлялі, і ён гаварыў пра сябе, пра сваю творчасць, узгадаў там асобы, якія пра то, як он перакладаў, каго перакладаў, чаму. Там яшчэ ёсць нейкія моманты, якія не ўвайшлі ў дыялог, бо ён дрэнна гаварыў. Я на дыктафон не мог усё запісаць. Але галоўнае, што датычыцца беларускай, гэтага верша, беларускай паэзіі, конечно, гэта ёсць. Ведаеце, я бы мог расказваць шмат пра кожную сустрэчу, бо, конечно, лягчэй было, калі ты быў у Мінску, да, прыходзіў да Уніла Гілевіча, Анатолія Вярцінскага, да гаспадара Зуёнка, прыгожая кватэра ў цэнтры Мінску, ўсё там для мяне былі такія, што на стале чакалі дранікі ці нешта такое, нават гаспадар Вярцінскі, Анатолій заўсёды некая там яшчэ больш моцная нешта напітак быў. Мы з гэтага пачыналі, да, а потым ужо была гаворка. Да, але для мяне таксама зрабіла неверагодны ўплыў наша падарожжа, мае падарожжы да Алеся Чобота, да Зніча, напэўна. Да, Зніча. Тут асобная гісторыя, да, у меня была, я ведаў пра Зніча, чытаў, хто ён такі, калі ўбачыў асобу, якая пачынае гаварыць на ўсё воля Божья, і трэба падпарадкавацца Богу і рабіць. Я папросту не ведаў, як мне далі размаўляць, мне хацелася гэта ўсё скончыць, хутчэй уцячы. Неяк суперэчыла вашым перакананням. Да, бо я бачу яго такого апозіцыяніста, чалавек,
які вось як бы напісаў такую важную кніжку, да? Ён такі быў як бы другі польскі так званы другі аб'ект, да? Вот. І тут чалавек зусім іншы, я бачу, як бы не тое, што я сабе ўяўляў, конечно, як бы вельмі спакойны, як бы у кантакце з Богам, як бы, але тое, што мне гаворыць, гэта не адпавядала маёй некай філазофіі, такой свабоды, да, свабоды творчасці, і тое, што гаворыць, што цяпер усё, што ідзе да, у творчасці, гэта ад Бога, да, ён толькі запісвае то, што нехта яму гаворыць. То есть, як бы, гэта, ну, некім ён там калі не запісваць, я так разумею, то гэта ад д'ябла. Да, конечно, записал. Вось, як бы, і ён запрапанаваў мне застацца ў гэтым кляшторы, да, пераначаваць, а калі я ўвайшоў гэтых пакоечак, і гэта, пасля гэтай сустрэчы мне захацелася уцячы. Я ўцёк, як бы, на цягнік, хаця там трэба... Вось, як бы, Данута Бичель, гэта для мяне, ну, неверагодная сустрэча, неверагодная. Я пачаў чытаць пасля гэтай сустрэчы ўсё, што она напісала, і я зразумеў, што гэта такі ўзровень яе як бы творчасць, таксама празаічная, што я, калі вось як бы чытаю нешта новае, думаю пра новую, заўсёды як бы з ёю і разумею, як гэта цяжка вось дасягнуць як бы такі спосаб вось пісання. Так што кожная... Ну, а вось таксама хацеў бы удакладніць, бо Бичель, яна ж таксама рэлігійная паэтка ў цэлым, як і Зніч. Чаму вось не было такога супраціўлення матэрыялу, калі вось вы размаўлялі з ёй? Я думаю, што гэта залежыць ад таго, як я таксама накіроўваў размову. У мяне былі пытанні, частка пытанняў, да, недзе. Па-першае, я не сказаў, што вельмі цяжка было выбраць верш. Каб выбраць верш, я чытаў, браў усе томікі і ішоў на нацыянальную бібліятэку і чытаў усе вершы гэтага паэта. Гэта вялікая праца. Гэта вялікая праца. Ну, конечно, немагчыма ўсё пачытаць, да? Не, ну, калі браць колькі зборнікаў Гілевіча, Барадуліна, гэта, ну... Вось, і я это, конечно, шчыра кажучы, я некаторыя праглядаў, але было так, што я 3, 4, 5 гадзін, 2 дні запар прыходзіў і чытаў. Это выбор верша вельмі важная, бо мне хацелася ўжо, каб на пачатку гэта было лёгка, але потым, каб мне хацелася, каб гэтыя гутаркі былі, закранулі розныя тэмы, да, і ў паэзіі, і, бо калі вы будете чытаць гэту кніжку, вы ўбачыце, што ідзе гутарка ад паэзіі, ад тэм, ад праблем, якія ёсць у вершах, да гісторыі Беларусі, і да тоеснасці і так далей, да саветызацыі, да каланізацыі, хаця слова каланізацыя ніколі там не прыгучала, але там ёсць шмат пра каланізацыю Беларусі ў 19-20 стагоддзя. Потым, конечно, у мяне былі падрыхтаваныя пытанні каля 10, але потым пачалася экспромт, бо я уже падхапліваў вось тыя думкі, якія агучвалі паэты, і далей гэта было цікава. І мне было цікава, і ім было цікава, бо... Безумоўна, больш жывая гутарка, конечно. Да, бо яны бачылі, гэта... Я скажу так, што заўсёды, вось, вяртаючыся да Зніча, вот там не было у нас сімбіоза. Гэта, можа, ён адчуць, я... Але з кожным паэтам, з Чобатам было вельмі цяжка. Калі прыйшоў да Чобата, ён пачынаў мне на польскай мове чытаць Міцкевіча. Я думаю, што гэта такое? Он говорит, это мой верш. Калі я пачаў уже перапісваць, пішу, это ж Міцкевіч, сапраўды. Вось, ён такім чынам пачаў, начаў таго, што з гульні са мной, да, а вось я вот тут... Ну, это ж паэты, так, яны ж правакатары ўсе. Правакатары. Але потым... У тым ліку і Зніч, я думаю. Да, ну, магчыма, тут было вельмі так. Але потым з Чобатам, напрыклад, выйшла так, што ён не так адкрыўся, расказаў пра сваю трагедыю і пазволіў гэта напісаць, пра свае адносіны з дачкой, якую не ведае, не мае нейкіх кантактаў, што яна жыве ў Польшы. Гэта, ну, вось, як бы, ну, нейкі цуд заўсёды. Гэта кожная гутарка, гэта вось для мяне так сталася, был нейкім такім цудам, бо ты не ведаеш, чым гэта скончыцца, вось так я бы сказаў. Я бы вось хацеў яшчэ запытаць пра тое ўражанне, якое, можа быць, рэакцыі, можа быць, былі лісты, тэлефанаванні, калі гутарка выходзіла, бо все фактычна гэтыя гутаркі, яны друкаваліся ў дзеяслове, по-моему, все, калі я не мыляюся. Все 17 у дзеяслове з'явіліся, да. І яны выходзілі, адна гутарка на нумар. Ці былі рэакцыі потым ад вашых
адрасатаў пасля інтэрв'ю? То бок, ці званіў Барадулін, Да. Бураўкін, я не ведаю. Яны ўсе атрымлівалі гэты нумар, але праблема ў тым, што я павінен атрымаць аўтарызацыю гэтага матэрыялу. То бок, яшчэ вы паказвалі Так, напісаныя ну, конечно, і так далее. на чыста. Бо атрымалася, ну, гэта ўсе ведаюць, як бы, але я упершыню, да, такі велізарны матэрыял, аб'ёмны, так, калі я запісаў, то я зразумеў, што адна рэч размаўляць, другое, так бы, вусная, да, стыль, а другі пісьмовы стыль. І трэба было кожнаму аўтару паказаць, да. Але тут ніколі не было праблемы, бо амаль усе пагаджаліся і нешта папраўлялі, акрамя Владимира Некляева, які зразумеў, што, конечно, калі доўга размаўляеш і сидзіш на канапе, п'еш каву, харбату, гэта крышачку па-іншаму, да, мы пачалі перапісваць некія рэчы па-іншаму памляць. Так што вось, як бы, это, можа, здраджу таямніцу, але гэта нармальная рэч, я лічу, што гэта добра, бо каб такі матэрыял атрымаўся менавіта. Так што тут ніколі не было ніякіх праблемаў. Кожны аўтар атрымліваў матэрыял, зацвярджаў яго, папраўляў, крышачку змяняў. Спадар Владимир Некляеў, как бы, больш там нават некія рэчы яшчэ мы з імі там дапісалі, каб было цікавей, как бы, мы бачым, што тут ёсць некая магчымасць уключыць. І вось, ну, і дзякуючы гэтаму атрымаўся вялікі матэрыял, бо там ёсць маленькія матэрыялы, крышачку большыя, да, вы ўбачыце, але дзякуючы гэтаму, вось, і таму, калі выходзіў нумер, я толькі атрымліваў такое асалода, задавальненне ад чытачоў, мне гаварылі: ну, ты даеш, як бы, Андрей, ну, такое, вось, як бы, вось гэта было вельмі прыемна. І я пішу ва ўступе, што мне не атрымалася паразмаўляць з тымі паэтамі, вот, напрыклад, з Андрэем Хадановічем, да, вось, як бы, тады, вось, як бы, не паспеў, а цяпер, конечно, гэта павінна быць уже іншая кніжка, ў іншыя часы, іншая гутарка, вось, бо гэта мы вырашылі, бо Барыс Пятрович не дазволіў гэта надрукаваць яшчэ тады раней, вось, як бы, і толькі сталася гэта цяпер, і я вось тут прашу выбачэння. Гэта закончены праект цэлым, і ён належыць пэўнаму перыяду вашай там навуковай дзейнасці, не ведаю, колькі там гадоў это. Ну, это 2,5 гадоў. 2,5 гады, так, і вось хто ўжо быў надрукаваны, то вось гэта кніжка ёсць, а часы ўжо змяніліся, хаця там ёсць і маладзейшыя паэты, там ёсць і Віка Трэнас, там ёсць і Марыя Мартысевіч. Не хацелася ўзяць рознае пакаленне, тут не было такой думкі, как взять. Серж Мінскевіч же там ёсць так само. Так, Богу, як бы ёсць Серж. Вось яго ўжо няма, вось гутарка. Але тэма Мінска мне была. Ведаеце, як бы я шукаў, па-першае, каб было рознае пакаленне, а другое тэма. У Сержа Мінскевіча, калі прачытаю яго верш пра Мінск, мне хацелася так, бо гэта моя адна з такіх маіх любімых тэмаў, так, горад, прастора, вот семіотыка горада. І менавіта я задаволены, шчаслівы, што я з ім паспеў паразмаўляць, і вось на гэту тэму ён... Ну, я удзячны кожнаму аўтару, бо у прынцыпе, да, некаторыя аўтары задаволеныя былі, што я выбраў гэты верш, некаторыя былі здзіўлены. Гэты верш, я ўжо не памятаю яго, калі, у якім годзе такое было. Але яны вярталіся, вот, задавальненнем адказвалі, тут не было праблем, па-рознаму, да, сітуацыя. Як вы самі вось бачыце вот важнасць як навукоўца, я хочу нагадаць, што Андрэй Масквін, это загадчык кафедры беларусістыкі Варшаўскага універсітэта, прафесар гэтага універсітэта. Як вы бачыце, як навукоўца, жанр, важнасць жанру такого, як кніга інтэрв'ю? Ці гэта ўжо бліжэй да журналістыкі? Ці гэта все-таки важна для вас, як, можа быць, для кафедры будзе важна, можа, для іншых беларусістаў? Ну, па-першае, гэта некалькі тут есть такіх важных момантаў. Першы момант, я ўвесь час разважаю, як цяпер пісаць навуковыя працы. Да, мне здаецца, што стрыкта такая, як бы, навука, якая толькі аперыруе, як бы, выкарыстоўвае гэту навуковую метадалогію і тэрміналогію, яна не даходзіць да чытача, а моя вот мэта, каб пісаць такім чынам, каб чытаў, вось, як бы, кожная асоба узяла навуковую кніжку. І я перайшоў пісаць, як бы, гэта не добра для мяне як навукоўца, а вось для нейкіх там справаздач, але мне гэта падабаецца як для асобы, якая піша для канкрэтнага чытача, а я вось калі
пачаў выкладаць, бо ведаеце, я паланісам, багеміст, чэшская, польская мова, а з беларускай літаратура звязана 2003 года. І я пачаў вось над гэтым шмат разважаць, і моя кніжка навуковая пра беларускія часопісы, прэзентацыя, якой будзе у іншым месцы пазней, менавіта такім чынам напісана. Мне хацелася вось как бы вось прасцей пісаць, як бы, і пісаць такім чынам, чтобы гэта закранала некія такія рэчы, якія ў навуковым не вельмі. І я думаю, што вось гэтыя гутаркі, якія вось як бы зроблены, я вельмі ўдзячны аўтарам, што большая частка іх захавала вось той такі натуральны, як бы, што ли, вось як бы стыль, як бы, што яны не перароблены, яны не там не зроблены з гэтых нешта такое навуковае. І ну, это, конечно, это важно для чытачоў, это важно для беларусаў, каб захаваць нашу памяць. Там ёсць некаторыя пытанні, адказы, якія могуць быць. Гэтыя паэты ніколі, яны бы нават здзіўляліся, што я пра гэта пытаюся, і гэта ім было цікава. Ну, это ўжо цуд інтэрв'ю. Да. Ну, гэта, да. І там вось нейкія ёсць фрагменты тэкста, якія могуць быць вельмі важныя, бо калі паэт гаворыць, калі не толькі паэт гаворыць пра тэмы, якія як бы, ну, такія важныя для кожнага, але таксама, калі паэт гаворыць пра гісторыю, пра тоеснасць, пра свой удзел у гісторыі, я думаю, там можна шмат матэрыялу, які можна выкарыстоўваць для далейшых навуковых прац. Так што там для мяне гэта велізарная колькасць інфармацыі. У нас паціху ўжо заканчваюцца пытанні і час, але я, можа быць, хацеў перадаць слово публіцы. Можа быць, ёсць у вас пытанні да аўтара гэтай кнігі. Тут ёсць гаспадарыня Ванда, яка напісала рэцэнзію на гэтую кніжку, якая будзе выкарыстана, дзякуй вялікі, што яна была першай чытачкай гэтых усіх гутарак у адной кнізе. Да. Добре. Дзякуй вялікі за давер, што мне далі пачытаць. Прачытала не адзін-два разы. І, напэўна, пытанняў няма. Пытанні ў мяне ўзніклі да аўтараў, і гэтае пытанне я, напэўна, буду шукаць, адказы на гэтае пытанне я, напэўна, буду шукаць у вершах. Магчыма, не знайду, буду думаць, але гэта нармальна. Вось, што я хацела дадаць? Што я хацела спытацца? Я хацела спытацца, вось вы сказалі, што з Хадановічам у вас не атрымалася. Вось, з кім яшчэ вы хацелі пагаварыць? І у вас не атрымалася. Да. Вось як бы я планаваў, конечно, Алесь Разанов, да, як бы, але з ім была крышачку праблема, што я з ім размаўляў, ён прасіў даслаць пытанні. Ну, это крышачку іншая форма, бо я хацеў бы сустрэцца, і я цягнуў, вось трэба сесці, як бы я выбраў верш, і вот сфармуляваць гэтае пытанне мне лягчэй вось такім, ну, такая была задумка, каб размаўляць. І вось не атрымалася, ён памёр, і я думаю, што гэта велізарная, конечно, шкада і трагедыя для ўсіх. Ну, таксама для мяне і для кніжкі, бо калі быў Алесь Разанов, гэта таксама быў. Да, вось толькі таму, што ён хацеў, каб пісьмова адказаць, як бы, на гэтае пытанне, не размаўляць. Да. Зразумела. Яшчэ хацела спытацца таксама, ну, вось, сапраўды, задумка, як арганізаваць гэтую кніжку, як яе зрабіць, вельмі цікавае, пытанні вельмі глыбокія, мова, палітычныя погляды і таму падобнае. Але вось прайшло столькі часу. Калі б сёння вы рабілі гэты праект, ці змянілі бы вы штосьці? Не, я бы нічого не змяніў, я толькі бы дадаў, конечно, дадаў вось пра падзеі, пытаўся пра сітуацыю, якая адбывалася ў апошняе. Конечно, гэта было бы уже гутаркі шлі бы у больш сучаснасць і датычылі канкрэтных вось як бы здарэнняў, якія як бы адбываюцца цяпер. Андрей, пытанне. Я хацеў запытаць, вы казалі пра гутарку са Знічом. Гэта адбылося ўжо, калі трансфармацыя яго свядомасці пэўная адбылася, ці это раней было? Это ў Жыровіцах уже? Да, ў Жыровіцах, калі ён быў у монастыры, прыехаў, я прыехаў да іх. Да, і ён з вамі размаўляў пра сваю паэзію ранейшага часу, разумею? Да. Цікава будзе пачытаць. Што ж, дзякуй вялікі. Я думаю, што гэта вельмі важная будзе кніга, яна скора з'явіцца, пакуль што ў нас вось анонс. Шукайце гэтыя гутаркі ў інтэрнэце.
Такого жанру кніг у нас вельмі мала. Вось пасля смерці Александра Тамковіча іх стала адчувальна не хапаць таксама. І заклікаю ўсіх журналістаў, якія, можа быць, нас чуюць, рабіце гутаркі з паэтамі. Гэта вельмі важна сёння, не заўтра, сёння. І дзякуй спадару Андрэю за гэтую працу. Дзякуй вам, што прыйшлі, і дзякуй Ціхану, што прачытаў і пагадзіўся паразмаўляць са мной. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Я думаю, каштоўныя гутаркі не толькі з паэтамі, з празаікамі, навуковымі дзеячамі. І гэтую тэму трошкі працягне тэму асобы, біяграфічных нюансаў працягне спадар Алесь Смолянчук. Запрашаю. Добрый день. Рады бачыць усіх, каго цікавіць Скірмонт і беларуская гістарыяграфія. Размова пойдзе пра Скірмонта. І пачну, можа, з таго, з чаго рэдка пачынаюцца біяграфічныя працы. Пачну з яго смерці. Скірмонта забівалі двойчы. Першы раз это было 7 кастрычніка 1939 года каля яго роднай вёскі Парэчча, каля маёнтка парэчскага. Забіты быў так званымі савецкімі актывістамі, вяскоўцы гавораць мясцовыя хуліганы. Вось, і забіты, безумоўна, па загаду камісараў НКВД, якія былі ў гэтай вёсцы. Другі раз забівалі яго пазней, забівалі ўжо беларускія савецкія гісторыкі. Гэта была трактоўка яго як буржуазнага нацыяналіста. Гэта адно, а другое, што это была проста такая вось доўгі час завеса маўчання. Бо размаўляць пра Рамана Скірмонта гэта значыла размаўляць таксама пра Беларускую Народную Рэспубліку. У савецкія часы гэта была тэма табу. Ось. Зараз гэта асоба вяртаецца з нябыту. І мне здаецца, гэта вельмі важна, што яна вяртаецца з нябыту, бо гісторыя Рамана Скірмонта гэта гісторыя Беларусі і адносін з Польшай. Гэта гісторыя адносінаў беларусаў да тых духоўных каштоўнасцяў, на якіх трымаецца еўрапейская цывілізацыя сучасная. Гэта, нарэшце, вельмі важнае слово ў сучаснай дыскусіі наконт беларускай нацыянальнай ідэі сутнасці. І першае выданне выйшла ў 2018 годзе. Это была зусім іншая Беларусь, не падобная на сённяшнюю Беларусь. Чаму другое выданне? Другое выданне, таму што, ведаеце, памянялася сітуацыя. І мне падалося, што адна з такіх унутраных маіх матывацый, што пасля 2020 года мы ўсе перажывалі такое расчараванне неспраўджанымі надзеямі на дэмакратычную, сапраўды незалежную Беларусь. І нешта падобнае перажываў Скірмонт, калі не атрымалася з Беларускай Народнай Рэспублікай. Гэта адно. Другое тое, што кніжка пасля выдання, мінскага выдання, зажыла сваім уласным жыццём, і адбываліся даволі цікавыя рэчы. Мяне знаходзілі людзі, якія мелі нейкія адносіны да Скірмонта, да Парэчча, нейкія яго далёкія сваякі пісалі да мяне. Вельмі цікавая рэч была, калі папросту ананімныя людзі дасылалі мне фотаздымкі мэблі з маёнтка Парэчча, з маёнтка разрабаванага. Не пазначалі свайго імёна, і імён не пазначалі. Былі кніжкі, дасылалі фотакніжак з бібліятэкі з экслібрысам Скірмонтаў.
То есть вот эта разрабаваная маёмасць недзе яшчэ ў Пінску жыве ў кагосьці. І зразумела, людзі не жадалі прызнавацца, хто яны і што яны. Ну, для меня гэта быў нейкі знак, што кніга жыве сваім жыццём. Вось, і таму захацелася это працягнуць. Ну, яшчэ была, конечно, такая іншы быў момант, што кніжка атрымала 5 рэцэнзій. Рэцэнзіі былі вельмі добрыя, але былі заўвагі. І я гэтыя заўвагі ўлічыў. Трохі памяняў структуру, дадаў больш ілюстрацый, зрабіў бібліяграфію, якой не было ў першым выданні, ну і яшчэ некалькі такіх рэчаў, ад якіх кніга толькі выйграла, насамрэч. І вось тут, да, я казаў пра гэту нацыянальную ідэю. Вось адна з цытатаў з Кірмонта, слова, які ён напісаў сам па-беларуску ў 1918 годзе, якія гучаць дастаткова, мне здаецца, актуальна для сённяшняга палітычнага жыцця Беларусі. Ну, картинка просто з Палесся, з Парыжжа. Частка Парыжжа, парыжскі сад, у якім пахаваны Скірмонт. Пахавалі его, дарэчы, забілі ў 1939 годзе, пахавалі ў 1941 годзе, калі ўжо была нямецкая акупацыя. Некалькі слоў просто пра Скірмонтаў род пачынаецца. Першыя звесткі пра гэты род у Беларусі, гэта першая трэць 16 стагоддзя, калі Богуш Скірмонт атрымаў землі ад каралевы Бона, атрымаў землі на Парыжжы. Вось здымак таксама Александра Скірмонта, малодшага, это бацька Рамана, ну і вось унізе таксама іх палацы. Палац Александра Старэйшага у Моладаве, і той, што палацам не назавеш, маёнтак Александра Скірмонта. Тут вельмі цікавая рэч, я коротко скажу, пра трансфармацыю шляхты ў 19 стагоддзі. Час шляхты ўжо мінуў. І Александр Скірмонт, бацька Рамана Скірмонта, ён гэта выразна адчуў. Ён стаў такім, ну, стаў прадпрымальнікам, вельмі багатым прадпрымальнікам. Яго маёнтак, цэнтр маёнтка, гэта суконная фабрыка, якая атрымлівала ўзнагароды, то есть яны зажылі зусім іншым жыццём. Шляхта по-рознаму адказваў на выклікі часу. Нехта спрабаваў спыніць час, а нехта проста встраиваўся ў яго, і вось сям'я Скірмонта – гэта прыклад менавіта таго. І думаю, менавіта і гэта паўплывала на яго погляды, на яго стасунак проста да жыцця і, урэшце, на яго палітычную дзейнасць больш позняга часу. Ну, таксама, здымак, які бачыце злева, это вельмі цікавая рэч. Калі Александр Скірмонт, бацька Рамана, перасяліўся ў Парыжжа, яны не сталі нават будаваць палаца. Гэта вот будынак, які бачыце, дом сядзіба Скірмонтаў, гэта будынак адзін з гмахаў фабрыкі суконнай, які пераабсталявалі пад жылы дом. Раней палац это была візітоўка роду, як это палац, а не мець самы палац, павінен быць самы прыгожы ў мяне. А тут навошта? Грошы – это больш важная справа. Ну і не было такой фанаберыстасці. Раман Скірмонт – это краёвая ідэя. Належаў да краёўцаў, якія разумелі нацыю як палітычную катэгорыю, дзе галоўным крытэрыям нацыянальнай прыналежнасці былі не этнічныя катэгорыі, там родная мова, культура ці сацыяльнае паходжанне, а была папросту усведамленне гістарычнай Літвы, то есть беларуска-літоўскага края, як сваёй айчыны. Айчыны, прычым у ідэалагічным сэнсе, не проста земля, дзе нарадзіўся. Не, гэта моя ідэалагічная айчына, ідэалагічная радзіма, што вельмі важна. Ну, таксама некалькі такіх думак Рамана Скірмонта пра тое, што характэрна, што павінна быць для палітыка. Это пачатак 20-го стагоддзя, самы пачатак 20-го стагоддзя. Наогул-то краёвая ідэя паўстала ў сяроддзі так званых літоўскіх палякаў. Это такая вельмі цікавая катэгорыя польскага насельніцтва на Беларусі і Літве, якія належалі да польскай культуры, але іх радзіма была не каралевства польскае, а радзіма была беларуска-літоўскі край. І калі на пачатку 20-го стагоддзя паўстала магчымасць нейкай палітычнай дзейнасці, бо раней да 1905 года ніякага палітычнага жыцця ў Расіі не было ніколі, то яны пачалі выступаць з пазіцыі менавіта інтарэсаў беларуска-літоўскага края. Яны спрачаліся з польскай эндэцыяй. Это польская эндэцыя, расійскія шавіністы былі галоўнымі праціўнікамі краёўцаў. Яны прынялі беларускі і літоўскія нацыянальныя рухі, пагаджаліся з імі, лічылі, што гэта важны працэс для будучыні ўсяго края гістарычна Літвы. Ну, Раман Скірмонт у расійскай дзяржаўнай думе. Раман Скірмонт 1915-18 год, уже ідзе Першая сусветная вайна, ён выехаў з Парыжжа ў Менск разам з сваёй маці. Гэты дом належаў да княгіні Марыі Магдалены Радзівіл у Менску.
Дом вельмі вядомы, гэта вось побач з чырвоным касцёлам у Мінску, сёння сучасны здымак. На другім паверсе была кватэра, якую здымаў Роман Скірмунт і яго маці, і кантактавалі з княгіняй. Вось. І ён тады быў вельмі важнай постаццю, быў Роман Скірмунт. Ён адказваў за забеспячэнне харчаваннем усёй мінскай губерні, прыфрантавой мінскай губерні. Это была вельмі важная пасада, ну, адна з найважнейшых, потому што, ну, вайна, голад. І ў яго гэтай вось арганізацыі, у тым бюро працаваў Максім Богданович. Ён быў сакратаром. Это апошняе месца працы Максіма Богдановича, дарэчы. Адтуль ён уже паехаў потым лечыцца і ў Крыме, і уже не вярнуўся. Вось. І калі я думаю пра то, чаму Роман Скірмунт далучыўся да беларускага нацыянальнага руху, ён далучаецца ў снежні 1916 года, то, думаю, не абышлося без уплыва Максіма Богдановича. Богданович, між іншым, быў вот, вельмі такім красамоўным агітатарам, прапагандыстам беларускай ідэі. Адбылося гэта. Таксама это была рэч такая незвычайная. То есть прадстаўнік роду Скірмунтаў, чалавек, ну, вот я знайшоў яго перапіску, калі ён быў гэтым адказным за харчаванне мінскай губерні, то, ведаеце, пісалі лісты на яго адрес, якія былі падпісаны так: Мінск Скірмунту. І все, і не трэба было там нейкі адрес указваць. Постаць вельмі вядомая. І вось эта постаць далучаецца да беларускага нацыянальнага руху. Што такое беларускі нацыянальны рух у Мінску ў канцы 1916 года? Адна маленечкая арганізацыя. Беларускае таварыства помачы ахвярам вайны. І ўсё. Якая не фінансуецца нікім, якія самі шукаюць сродкі. Чаму такі выбар зрабіў? Адна з такіх галоўных пытанняў для мяне в маёй кнігі, на якія я спрабую даць адказ. Вось. І мне здаецца, это вельмі важна зразумець. Матыў абсалютна, то есть яго далучэнне была такая рэч нейкая унікальная, таму што, ну, што выбіралі іншыя Скірмунты? Константин Скірмунт потым стане міністрам замежных спраў адроджанай Польшы. Констанцыя Скірмунт, сестра, яна не кантавалася на Літву. На Літву з гістарычнай Літвы вылучала так этнаграфічную Літву, падтрымлівала літоўскі нацыянальны рух і літоўскую дзяржаўнасць літоўскую гэты час. І тут такі нечаканы выбар яго. Выбар, які абернуўся тым, што пасля лютаўскай рэвалюцыі, калі Расія стала адной з самых свабодных дзяржаў Еўропы, ну, зверглі царызмі, там проста свабода зашкальвала. Шла вайна, Расія даволі свабодная краіна. Праходзіць у Мінску той самы з'езд 25 сакавіка 1917 года, выбіраюць беларускі нацыянальны камітэт, у якім пераважаюць сацыялісты. Беларускім нацыянальным руху, беларуская нацыянальная ідэя, вот у спалучэнні сацыялістычнай ідэі, ну, на жаль, толькі з гэтай ідэі пераважна дамінавала ў той час. Гэты з'езд ініцыяваў Роман Скірмунт. І на гэтым з'ездзе выбіраюць беларускі нацыянальны камітэт, які ён жа ўзначальвае. Сацыялісты пагадзіліся на кіраўніцтва з боку Романа Скірмунта, які быў вельмі далёкі ад сацыялістычнай ідэалогіі. Это быў такі кароткі, але важны перыяд адзінства беларускага нацыянальнага руху. І галоўная задача, якая ў той часы паўстала, гэта была аўтаномія Беларусі. Аўтаномія Беларусі ў межах дэмакратычнай федэратыўнай Расіі. Вось. І, ну, сацыялісты таксама падзялялі гэта, зразумела. Ну, хоць сацыялісты не давяралі Скірмунту ніколі, гэта ўвесь час будзе сказвацца на яго пазіцыю беларускім нацыянальным руху. Але ў красавіку 1917 года дэлегацыя беларускага нацыянальнага камітэту едзе ў Петраград размаўляць пра аўтаномію Беларусі. Ну, для палітыкаў новай дэмакратычнай Расіі, ведаеце, это быў такі самы шок, як вось для сённяшніх палітыкаў Расіі незалежная Украіна. Якая Беларусь, якая аўтаномія там? Ну, вот, адзін з тых, хто быў у гэтай дэлегацыі, он потым раскрыў пэўныя нюансы гэтых размоў. Размоў з міністрам унутраных спраў Расійскай Рэспублікі ўжо. І пачуў адказ: з намі стаіць вялікая маральная сіла. Ну, вот, зразумела, якая рэакцыя. То есть, калі б нейкія дывізіі, пару дывізій, размова была больш канкрэтная. Так, вялікая маральная сіла. Окей. Ідэя правалілася, таму што не падтрымала. Абсалютна Расія падтрымаць не збіралася. На Скірмунта разлічылі, бо меў свае кантакты. Чалавек быў вядомы ў Петраградзе, у Маскве, ён мог гэта ўсё лабіраваць. Гэта абернулася крызісам гэтага беларускага адзінства. Сацыялісты дамагліся выгнання папросту Скірмунта з беларускага нацыянальнага руху. Хоць ён вельмі шмат розных важных рэчаў зрабіў. Вось газета «Вольная Беларусь», Язэп Лёсік, якую рэдагаваў, якая фантастычна цікавая, нават сёння, калі я чытаеш, это была ініцыятыва Скірмунта выдання гэтай газеты.
1918 год ён падтрымаў і адным з першых выказаў ідэю незалежнай Беларусі. Хоць трэба сказаць, што краёвая ідэя даволі моцна ўвайшла ў беларускі нацыянальны рух. І калі я аналізаваў дзейнасць таго ж Антона Луцкевіча, можна сказаць, што беларусы былі федэралістамі весь час. Федэрацыя з Літвой. Галоўны был лозунг, ідэя, гэта трэба аб'яднацца з літоўцамі і разам ствараць сваю дзяржаўнасць. Это можа быць дзяржава такая, ну, канфедэрацыя можа быць, беларуска-літоўская, нейкія іншыя варыянты. Але весь час нават, ну, фактычна толькі абвяшчэнне прызнання незалежнасці Літвы ў лютым 18 года гэта все перакрэсліла, хоць і нават пасля гэтага у тых, хто ствараў БНР, былі надзеі, што все ж таки з Літвой мы можам быць разам. І вось і таксама Роман Скірмунта падтрымліваў, вось там ёсць частка дакумента, хіба наступная. Ну это ўжо вось хіба цытата, якая была на пачатку. Падчас крызісу ўрада Язэпа Варонкі, калі грошай зусім не было ні на што, вось вырашылі перадаць уладу Роману Скірмунту. Сацыялісты вырашылі перадаць уладу Скірмунту, бо ён нібыта знойдзе грошы, і потым ведалі пра яго кантакты з нямецкімі акупацыйнымі ўладамі. Аднак, калі гэты ўрад Скірмунта паўстаў, гэта частка праграма ўрада Скірмунта, калі гэта все паўстала, то першымі те ж самыя немцы заявілі, што ніколі не прызнаюць нейкага беларускага ўрада, што ўсё, што адбываецца ў Беларусі, толькі з дазволу нямецкай акупацыйнай адміністрацыі. Немцы не збіраліся падтрымаць Беларусь, хоць гралі такія нейкія свае гульні. Ну і сацыялісты гэтым скарысталіся, і тут такі вельмі сумны раздзел ёсць у маёй кніжцы, які называецца «Дваеўраднасць». Два ўрады былі ў Мінску. Урад Скірмунта, які паводле закону прыступіў да паўнамоцтва, і ўрад Язэпа Варонкі. Скірмунт добра разумеў, хто такія бальшавікі. Для яго гэта была пагроза ўсёй еўрапейскай цывілізацыі. Это адзін з момантаў, магчыма, былі нейкія іншыя, но я на гэта звяртаю ўвагу. Вось міжваенны час, жыццё ў сваім маёнтку, напісаў працу пра творчасць славутага польскага паэта Славацкага. Вось, што для мяне была нечаканасцю трохі. Но калі чытаў ту працу, то быў здзіўлены, таму што ён разглядаў творчасць Славацкага ў вельмі шырокім кантэксце, параўноўваючы з паэзіяй нямецкай, з паэзіяй ангельскай, з паэзіяй, трохі паэзіяй расійскай, но в меншай ступені. То есть чалавек вельмі адукаваны, быў чалавек такого гуманітарнага складу. Вось вярнуўся да палітычнай дзейнасці, ужо калі да ўлады ў Польшы прыйшоў Пілсудскі, быў сенатарам Другой Рэчы Паспалітай, то есть за сваё кароткае жыццё палітычнае меў, фактычна прадстаўляў, ну, 3 дзяржавы. Калі БНР лічыць дзяржавай, то расійскай імперыі, быў у Беларускай Народнай Рэспубліцы і ў Польшы, Другой Рэчы Паспалітай. Ось. І яго клопатам было асабліва была Парэчча, і сад, які ён там пасадзіў, сад яшчэ жыве, хоць в такім даволі цяжкім стане. Там шмат вельмі такіх экзотаў, унікальных дрэваў. У тым садзе ёсць нават тюліпанавае дрэва, якое пару гадоў таму яшчэ нечакана зацвіло, хоць уже вельмі старое. Это здымкі з таго міжваеннага часу, палеская вёска. Для мяне, дарэчы, вельмі важным эпізодам напісання кніжкі былі размовы з людзьмі. Бо калісьці, толькі пачынаючы гэту дзейнасць, падумаў, ну, все, што ў Беларусі, чаму не паехаць, не паразмаўляць з людзьмі. Гэта размоў далі вельмі шмат. Цікавая інфармацыя і трагічная інфармацыя. Ну, людзі найбольш распавядалі пра яго трагічную смерць, часта плакалі. Ты, хто распавядаў. Да, тут хацеў проста сказаць, што савецкая ўлада сачыла за ім. Нават ён, адышоўшы ад палітыкі, а вось тут ёсць інфармацыя, такая картачка, унізе картачку такую, бачыце, это яго асабістая справа ў беларускім архіве, у Мінскім была скапіравана слова ў слова. Архівамі ведала НКВД ў той міжваенны час. Это было ведомство, все архівы належалі да НКВД. Трагічны здымак Моладава, жнівень 39-го года. Все Скірмунты. Бо Скірмунты з Моладава, яго блізкія сваякі, Парэччы, там іх дзеліла 8 кіламетраў. У жніўні яны яшчэ сустрэліся, вельмі цікавы здымак. Загінулі ўсе. З гэтага здымку фактычна выжыў толькі вось з крайні злева, гэта Константин Скірмунт, бо яго не забілі толькі таму, што ён быў паралізаваны і падумалі, што сам памрэ. Все астатнія фактычна загінулі. Вось жанчына, якая ў цэнтры сидзіць, это сястра Романа Скірмунта Хелена. Яе не забілі ў 39-м годзе, забілі ў 42-м годзе партызаны. Ну і Роман Скірмунт, ён крайні справа тут. Вось. А гэта людзі, з якімі мы размаўлялі пра Скірмунтаў, іх эта памяць вельмі добра жыве. У Парэччы тут вельмі цікава, што, ведаеце, тут
Гэта Палессе. Тут шмат такіх вельмі цікавых рэчаў, якіх можна і не верыць, а ну, слухаючы людзей паверыш. Напрыклад, гісторыя пра тое, што Роман Скірмонт мог словам спыняць полымя. Калі здараўся пажар у вёсцы, то беглі да Скірмонта расказваць. Ён прыязджаў, прыходзіў там, нешта шаптаў, хадзіў вакол этой хаты, і агонь згасаў. Ну, слухаеш, это ў першы раз, ну, смеешься, другі раз смеешься, трэці смеешься, потым перастаеш смеяцца, таму што пра гэта расказваць у навакольных вёсках таксама гавораць. Я спрабаваў знайсці як гісторык нейкае такое, ну, дакументальнае пацверджэнне гэта, калі магчыма. Ну, знайшоў толькі інфармацыю пра тое, што калісьці ён ствараў пажарную дружыну. Хіба слова не заўсёды дапамагала. Але гэта ўсё ёсць, гэта ўсё жыве. Вось. І, ну, апошнім часам трохі з этой памяці стала лепш. Вось такі вось камень стаіць там у парижскім парку з шыльдай памяці, прысвечанай памяці Романа Скірмонта. Здаецца, ён яшчэ стаіць, яго яшчэ не знішчылі. І вось гэта знішчаныя могілкі, родавыя могілкі ў Моладаве. Лежыць разбіты, там і склалі, зусім быў разбіты помнік яго бацьку з надпісам, што ён вельмі дапамагаў спрыяў зваленню сялян ад прыгодніцтва. І такі красамоўны камень з красамоўным надпісам, вось там справа прачытаеце пра тое, быццам сімвал усёй беларускай гісторыі. Даволі сумны надпіс з Евангелія. То, што сёння засталося, капліца, бровар, вінакурня. І вось вельмі цікавая рэч, якая таксама сведчыць пра нашу гісторыю. І гэта фактычна две магілы Романа Скірмонта у Парыжы. Одна магіла ад крыж на польскай мове і 25-30 метраў ад яе крыж, драўляны крыж з надпісам па-беларуску. Сябры з Пінска павесілі там свой час такую прыгожую шыльду, бронзавую шыльду з цікавым надпісам пра Скірмонта, знікла на наступныя суткі, знікла. То есть барацьба працягваецца, гэта ўсё. Но тут так атрымаўся чалавек, які, ну, вот, у нас шмат хто з беларускіх дзеячоў наогул не мае магілы, а Скірмонт мае дзве магілы. Одну по-польску, другую по-беларуску. То есть быццам барацьба ідзе, но як вот это, як беларуская польская гісторыя. Доўгі час это было фактычна супольнае такое, вось, супольны поток гістарычны. Так моцна разышлося, што сёння вось так это все выглядае. Гэта здымак з архіва Скірмонта, які я знайшоў з адной са сваячаніц. Такі вельмі цікавы здымак. Это Палессе, весна. І вось там, калі прыглядзецца, там у цэнтры групка людзей. Вось, і двое ў белымі, кабета ў чорнымі. Я падазраю, што гэта вось якраз Скірмонт 30-х гадоў. Кабета гэта будзе Хелена Скірмонт, а там, магчыма, будзе Роман Скірмонт і яшчэ нехта. І вось это Палессе, якое разлілася, якое рэшце рэшт, так все гэта 20-е стагоддзе разлілася і знішчыла Скірмонтаў наогул. Але Скірмонты вяртаюцца, і от хачу закончыць на такой пэўнай пазітыўнай ноцы, таму што гэта вяртанне Скірмонта сёння ў беларускую памяць. Працэс, які, ну, сведчыць пра тое, што пра нейкую неўміручасць той Беларусі, мне здаецца. Які не знішчае, але ўсё роўна неяк прарастае тая Беларусь, і спадзяюся, будзе і далей жыць, і не так, як мы сёння ў Мінску будзе жыць. І хіба на гэтым закончу. Так, калі ласка, пытанне можа ёсць. А перавыданне там павінна прадавацца на стале Андрэя Янушкевіча, калі яшчэ ёсць. Ведаеце, з нашчадкамі Скірмонта непасрэдных не. Бо там наогул фантастычна цікавая і дзіўная толькі гісторыя гэтага рода. У сям'і Романа Скірмонта было 10 дзяцей. З гэтых 10 дзяцей толькі старэйшая, яго дачка першая, якая нарадзілася, мела сям'ю. І нашчадкі потым выехалі ў Нямецчыну. Можа, там яшчэ нехта застаўся, ну, хіба застаўся, напэўна. Вось. А ўсе астатнія, ну, от яго Хелена, яго малодшая сестра, она выйшла замуж, калі ўжо мела 60 гадоў. Альбо не мелі шлюба, альбо нейкія трагічныя гісторыі. З мужчын ніхто наогул не ўзяў шлюбу. І калі я сустракаўся са сведкамі, ну, то есть са сваякамі, то вот, тему романа как-то осторожно обыходили, бо ну, думали, что он, его ориентация не тая была, сексуальная ориентация. Ну, мои доследования показывают, что у него была звычайная сексуальная ориентация, так скажем. Ну, может, звычайно, сегодня не зусім тое слово, але традыцыйная для мужчынская ориентация, так скажу яшчэ, можа, пагоршу свою ситуацию. Вось, я знайшоў нават дзяцей Романа Скірмонта, то есть згадкі пра іх, бо
Яго былі раманы з мясцовымі. З Кацярынай Цярэшкі быў раман. Вось, і казалі пра 3 дзяцей, якіх звалі Раман, Александр, імёны, якія ўвесь час былі в сям'і Скірмонта, ён нікога не прызнаў, але дапамагаў. Усім згадвалі, і калі аднойчы запытаў, ну чаму вы лічыце, што гэта дзеці Рамана Скірмонта? Падобныя к партрэты. Дарэчы, все былі рэпрэсаваныя, калі саветы прыйшлі. У 1939 годзе. Хтось з іх потым выехаў у Польшу, ну тут уже цяжка шукаць, таму што это прозвішча Цярэшкі было за імі, і невядома, вось, і гэта цікавая, дарэчы, гісторыя, калі я шукаў, ну, для мяне была важна не проста палітыка зразумець, таксама зразумець чалавека і мужчыну. А хочаш зразумець мужчыну, шукай жанчыну. І я жанчыну знайшоў. Ну, было даволі цяжка, таму што я пытаўся пра гэта у вяскоўцаў у Парыжы, Палішуку. Ніхто мне не казаў, гады 3 маўчалі. Таму што, ну, такі народ, і как-то раскрываць нейкія свае таямніцы ніхто не жадае. І нейкі момант я просто справакаваў гэту размову, так зрабіўшы выгляд, што я ўжо нешта ведаю. І пасля гэтага плаціну прарвала. Ну, калі ён нешта ведае, то можна расказаць. Ну, і расказвалі, як сцемнее, платок на галаву, і ў маёнтак бяжыць. Так, а што муж? Ну, а муж яе быў кучарам у Рамана Скірмонта і загінуў трагічна. Вось, так што, магчыма, там былі дзеці, і вось, ну, гэта неяк супакоіла сваякоў Рамана Скірмонта. Гэта інфармацыя. Так, калі ласка. 2 хвіліни. Нечакана тим, значить, скончить тим, чим скончив Олесь, так я хочу сказати про ті традиції, можна прочитати у щенячі годи, чим займалася, як жила шляхта. А я хотів би вернутися до теми, яка у Олеся вельми дорогая, і у мене от недавно, на вот сьогодні взяв і вот так это зникає, одну хвилину. Краёвасць. Вот Олесь говорит, что это было только переважно у сяродку польской интеллигенции. Хочу сказать, что это было и у... Одно з першых, что я сустрэў сведчанне, как раз было у сяродку, ну, як мы теперь кажем, жмуцкой, литовской интеллигенции. Так вот, працуючи апошнім часам по розных архівах над спадчынай Віленскай часовай археаграфічнай камісіі, ну, я завадатарам быў Тышкевич, і гэтая камісія не тая, што до 1915 года, я і уважаю Муравьёўскай, а тая, бо яна паўстала на крыві разгромленых паўстанцаў, а тая, што была ўзнікла ў 855 годзе, трапіўся мне надзвычай цікавы документ з надзвычай дарагім для Смаленчука словам «краёвец». І здаралася, і гэта вот літаральна 2 месяцы таму, калі я сустрэў у Смаленчука запіс у Фейсбуку «Краёўцы Беларусь». Беларусь у праектах. Я учора скончыў гэтую працу. Я акурат хацеў і напісаць такое пытанне, калі ўпершыню зафіксавана слова «краёвец». І я на такое трапіў, вот калі я некалі ў Парыжы глядзеў там архіў Алеся Ірыпінскага, то там якраз успаміны, ну, адну з першых, калі я і пабачыў, Алесь Ірыпінскі пасля паўстання 831 года скончыў подпісам сваім, што Александр Рыпінскі беларусін. Дык вось, а у краёвым дакуменце подпіс стаіць такі: Язэп Чулда з былой Віцебскай губерніі ў Дрысінскім і павеце. Это 858 год. І кароткая тады вытрымка у перакладзе з польскай мовы. Віленскай археаграфічнай камісіі заява. Наша радзіма Літва слушна ганарыцца такім надзвычайным таварыствам грамадзян, якія шануюць памяткі гістарычнай славы сваіх продкаў. Кожны краёвец павінен паводле сваіх мажлівасцяў спрыяць у дапамозе гэткім высакародным памкненні. І сапраўды ў перыядычных выданнях чытаем пра зробленыя ахвяраванні. Я, Жмудзін, нягледзячы на свае самыя шчырыя жаданні, магу ахвяраваць мізэрную колькасць кніг са свайго збору, пераважна надрукаваных на літоўскай мове, як паказана ў далучаным спісе. Сярод іх мая ўласная праца
Рукапіс на жамойцкай мове. Манускрипт в языку жмуцкім, невялікую паэму апісання 4 год пора, гекзаметрам пруска-літоўскім. Твор незвычайны сваёй прастаце, які па праву можна лічыць рэдкасцю на гэтай мове. Ксёндз Юзеф Чулда, капелян Сарыянскі, губернія Вітэбска, повет Дрыщінскі, 1858 року, дня 9 лютага. Так што я адчуваю, што у Алеся Смоленчука будзе і трэцяе перавыданне ці працяг гэтай цікавай тэмы. Прабачце, што доўга. Дякую. Был Язып Янушкевич. Я хочу дадаць трэцяе наўрад ці будзе, але вот я думаю, што пра гэту краёвасць, як я працягнуць, я звярну увагу такі, ну, для мяне тут трохі нечаканы сюжэт на Украіну. Бо справа ў тым, што, ведаеце, вось ёсць розніца сітуацыі Беларусі і Літве на пачатку 20-х стагоддзя і пазней, калі з'яўляецца гэта магчымасць палітычнай дзейнасці, з'яўляецца ў Беларусі і Літве краёвая партыя Літвы і Беларусі і Украіна. Украіна – гэта гістарычная традыцыя такога вельмі вострага польска-украінскага канфлікту. І мясцовая паланізаваная там, ці шлях такая наехала, прыехала з Польшы там, на тэрыторыю Украіны, не прымала фактычна гэтай ідэі. Але тым не менш, яна там жыла. Быў такі Вячеслаў ці Вацлаў Ліпінскі, які ў 1909 годзе пачаў выдаваць «Пшэглюнд краёвы». Вот пра яго дзейнасць я ведаў, но то, што выдавалася газета ў Кіеве, а газета гэта значыць уже нейкі асяродак, значыць ёсць аўтары. То есть вот это было б цікавы такі вось варыянт паглядзець на краёвасць уже ў украінскай сітуацыі. Вось ён то даволі вядомы палітык і дзеяч гісторыі Украіны Ліпінскі, Вячеслав Ліпінскі, а вот адносна краёвасці тут нейкі можа быць цікавы новы аспект. І краёвасць, аказалася, яшчэ можа на гэтым я спынюся трохі, краёвасць была вельмі важнай для беларускай нацыянальнай ідэі. Бо, ведаеце, чытаючы нашу ніву, уважліва бачыш пэўнае расчараванне дзеячоў нашай нівы, таго ж Ластовскага, найчасцей пра гэта піша, тым, што не прымаюць беларусы ідэі нашай нівы. Не з'яўляецца іх каштоўнасцю беларуская мова. Ну, не з'яўляецца таму, што она не ўвайшла ні ў царкву, ні ў школу не ўвайшла, і проста няма сацыяльна рэйтынг нізкі. То есть агітаваць будьце беларусамі, таму што вот ваша родная мова не дзейнічае гэта на беларускую вясковую масу. Нікі іншыя мовы таксама не дзеюць. І беларусы шукалі на розных шляхах. Вось спалучэнне ідэі нацыянальнасць, краёвай ідэі быў адзін з варыянтаў умацаваць беларускі рух. І не проста умацаваць, ведаеце, беларускі рух, пашырыць яго, бо краёвая ідэя яшчэ вырашала праблему сацыяльнага канфлікта. Мы гаворым часта традыцыйна, стэрэатып, беларускі нацыянальны рух быў вельмі талерантны. Ён быў талерантны, але мы забываемся у адносінах да іншых народаў, так можна, адносна талерантны. Але забываемся пра тое, што гэта беларуская ідэя была заснавана на сацыялістычнай ідэалогіі. Якая талеранцыя ў сацыялістычнай ідэалогіі? Схірн пры ўсіх яго намаганнях заўсёды быў чужым. Падазрывалі там, Некрашевіч напісаў артыкул «Сфінкс Роман Скірмун», то есть загадковы сфінкс Роман Скірмун. Так сацыялісты все робяць чалавек для незалежнасці, але все роўна вось ён нейкі такі не той і не наш. А краёвая ідэя давала магчымасць размаўляць людзям з розных сацыяльных слаёў папросту. І тут Скірмун мог становіцца сваім таксама для беларусаў. Ну і, канешне, гэта міжнацыянальны канфлікт. Краёвая ідэя – это актыўныя канфлікты беларускай эліты, палітычнай на пачатку 20-го стагоддзя з літоўцамі, з палякамі, з дзеячамі жыдоўскіх арганізацый у Вільні. Вось, ну, пра расійскіх нічога не скажу, таму што хоць Луцкевіча, нават прапагандуючы краёвую ідэю, выдавалі газету на расійскай мове, вечерняя газета, і спрабавалі прадставіць гэта, што гэта орган расійскай дэмакратычнай супольнасці Вільні. Ну, не было такой супольнасці, рэальна такой супольнасці не было. Адзін там найбольш, скажем так, Краскоўскі так себя мог ідэнтыфікаваць. То беларус, то украінец, то нават расіец там. Вось. Ну, гэта была такая ўжо гульня, якая вось, то, што называю такі, ну, віленскі маскарад. Калі людзі выступаюць могуць выступаць у некалькіх іпастасях, в залежнасці ад сітуацыі. Дарэчы, такая там маскарад пэўны характэрны, можа, і для беларускай нацыі ў нейкіх момантах, калі в залежнасці ад сітуацыі можна быць выступіць як беларус, нейкай іншай сітуацыі, як паляк, застаючыся такім вось тутэйшым, можа, у ідэалагічным сэнсе гэтага слова. Ну, наогул, та кніга, она вельмі тоўстая, канешне, і цяжкая. Вось. Але мне здаецца, што яе варта, тым, хто цікавіцца гісторыяй Беларусі апошніх стагоддзяў, варта і ведаць.
Дзякуй за ўвагу. Можа, яшчэ пытанні ёсць, яшчэ, ці ўжо ўсё? Дзякуй, спадар Алей. Сапраўды ёсць у нас яшчэ пара хвілінак на пытанне, таму Вялікі дзякуй за кніжку, за расповед. Вось вы расказваеце, і такая думка ў галаве, што быццам бы Роман Скірмунд жыў у не той час. Быццам бы вось хацелася б яго пабачыць у нейкім іншым часе, калі б больш прымалі яго ідэі, а пасля думаеш, а ў які такі час? Такога часу і не было яшчэ для гэтага Романа Скірмунда. Ці думаеце, вы былі нейкія дзесяцігоддзі, калі б яго ідэі былі больш прымальнымі для людзей, калі б ён неяк больш водгуку атрымаў на свае дзеянні, думкі? Ці гэта быў самы лепшы час для яго жыцця? Вельмі складанае пытанне задаеце. Ну, от ён свой час не выбіраў. Ён нарадзіўся ў тым часе, гэта і для яго гэта быў найлепшы час, бо іншага часу ён папросту не меў. А вось яго ідэі папросту яны жывы, яны сёння таксама, я так адчуваю, што яны маюць нейкі сэнс. Краёвасць, пра якую варта размаўляць, можа, не зусім такіх катэгорыях, як ён размаўляў, але проста вось гэта разуменне нацыі як палітычнай катэгорыі, а адмова ад нейкіх такіх вельмі жорсткіх рамак нацыянальнага наратыву. Это вельмі важная рэч, асабліва для нас сёння. Ну, для нас сёння, для нас заўсёды, для беларусаў гэта важная рэч. А сёння, калі свет мяняецца, ўсё ж такі так непазбежна нешта адыходзіць ад такіх нацыянальных вось наратываў, свет адыходзіць ад гэтага, гэта асабліва важна. Зразумець, як можна быць беларусам, пры гэтым быць вось чалавекам польскай культуры, пры гэтым марыць аб адзінства і нейкую незалежнасць гістарычнай Літвы. Вось, і быць польскім сенатарам, пры гэтым заставацца вот нейкім такім важным чалавекам для беларускай гісторыі таксама. Беларусы беларусам, вось калі там я з палякамі, тут я з літоўцамі, а што тады робіць беларусам? Што робіць беларусы беларусам? Ну, сітуацыя з Кірмонта, ведаеце, сітуацыя з Кірмонта просто гэта велізарная адказнасць за тую землю, на якой ты жывеш. Думаю, менавіта гэта прывяло яго да праскаравасць, прывяло да беларускага руху. Гэта была адказнасць спачатку за жыхароў таго Парэчча, якім ён апекаваўся вельмі моцна. Адказнасць за Палессе, адказнасць потым за ўсю гэту Беларусь, якая адрадзілася, якая будуе сваю дзяржаўнасць. Пазней, калі адышоў ад гэтай дзейнасці, таксама гэта была адказнасць, можа, ўжо за Палессе, бо ён ваяваў супраць польскага цэнтралізму, крытыкаваў польскую нацыянальную палітыку. Вось я аналізаваў яго публіцыстыку міжваеннага часу, ён так стараецца не згадваць сваю беларускую мінулае, але ўсё роўна ўвесь час прысутнічае тое, што гэту палітыку трэба мяняць. Это палітыка злачынная, это палітыка кончыцца трагедыяй другой Рэчы Пасвалітай. Спадар Алесь, вы сказалі, што беларускі рух часоў Скірмонта меў выразна сацыялістычны характар і дадалі «на жаль». А якія былі яшчэ альтэрнатывы, ці маглі яны быць у той час? Ну, ведаеце, цяжка казаць. Тут, гаворачы пра сацыялізм, это ж сацыялізм не быў сацыялізм Маркса, Энгельса, там Леніна. Это быў сацыялізм такі, скажем, разлічаны на вясковую масу. Это быў хутчэй народніцкі варыянт сацыялізму. Вось. Іншы, яны выкарыстоўвалі гэту ідэю збольшага, ведаеце, асабліва, калі казаць пра пачатак беларускага адраджэння, нашу ніву выкарыстоўвалі гэты сацыялізм трохі, каб проста заахвоціць, прыцягнуць людзей да нацыянальнай ідэі. Праз гэта зрабіць папулярнай беларускую нацыянальную ідэю. Ці было нешта магчыма іншае? Ну, от, судзячы па Скірмонту, было магчыма. Бо Скірмонт, калі існаваў той беларускі нацыянальны камітэт, калі ён яго стварыў, ён запрасіў у камітэт Антонія Радзівіла, княгіню Марыю Магдалену Радзівіл, князя Ераніма Друцкага-Лебедскага. І пра гэта можна казаць, што спрабаваў стварыць такую беларускую абшарніцкую партыю нават. Нейкі іншы варыянт быў. І калі ён стаў на чале ўрада БНР, разумееце, то быў нейкі варыянт. То есть Беларусь, БНР магла выглядаць зусім па-іншаму у Европе. Ну, але тут вельмі неспрыяльныя знешнепалітычныя абставіны, пры тым, што беларускі рух, конечно, быў такі слабы ў параўнанні з літоўскім, там зусім слабы ў параўнанні з польскім. Ну, але разлічвалі, гісторыя Скірмонта, гісторыя таксама знешняй падтрымкі, што вельмі важна. Вось, а ў тыя часы, у часы БНР, урад БНР атрымаў падтрымку толькі рэальную падтрымку толькі з аднаго боку, з боку Украінскай Народнай Рэспублікі, якая сама ледзь-ледзь трымалася, але фінансы падтрымала, нават спрабавала адчыніць консульства Беларускай Народнай Рэспублікі, адчынілі нават 5 консульств. Но калі в Берліне пра гэта даведаліся, окрык з Берліна,
І кіраўнікі Украіны заяўляюць, што не, мы нічога не адчынялі, гэта прыватная справа людзей. Ну, не мелі такой магчымасці, фактычна яны самі прамаўляць як незалежная дзяржава. Але ну, нейкія такія былі варыянты, ведаеце, і асоба Скірмунта была вельмі папулярная. Ён сваёй папулярнасцю мог прыцягнуць і прыцягу іншых людзей. Вот толькі не было глебы, бо 17-й год, калі ўсё гэта ствараецца, гэта час вельмі хуткай радыкалізацыі настрояў людзей. І тыя ж сацыялісты, якія ваявалі са Скірмунтам, казалі, зараз час, калі мы не можам быць князямі, з радзівіламі, бо ішла бальшавізацыя всей гэтай велізарнай масы пострасійскай папросту насельніцтва. Бальшавізацыя вельмі выразная. Трэба было дыстанцавацца. Ну, самыя разумныя казалі, мы не адмаўляемся ад Скірмунта, но ён будзе запасны варыянт. Ён будзе на другім плане. Яго двойчы выкідалі з беларускага руху, а яго хапала проста амбіцыі заставацца ў ім усё роўна. Не на першых пазіцыях, на другіх, трэціх. Ну, 19-й год уже і такія падзеі, як і фактычна раскол гістарычнай Літвы, абвяшчэнне Літвы незалежнай, БССР, там, ОССР, это все, і перамога бальшавікоў на той час света, она уже перакрэсліла краёвую ідэю, і тут было зразумела. Думаю, што яшчэ далучыўся да беларусаў таму, што спадзяваўся, што з дапамогай беларускага руху краёвая ідэя будзе жыць далей. Вот гаворачы пра гэты стасунак беларусаў да всей гэтай вялікай радзімы беларуска-літоўскага краю. Дзякуй, спадар Алесь. Падзякуем нашаму выступоўцу. А наш фестываль няўмольна працягваецца, і я запрашаю на гэтую сцэну спадарыню Ванду, спадарыню Альму, і ў нас прэзентацыя новай кнігі паэтычнай «Таямніцы высокага двара». Калі ласка. Що працює? Ви можете. А нам нічого не треба. Ну, далі. Вітаю вас, дарагія сябры. Сёння мы пазнаёмім вас з нашай новай, ужо другой сумеснай працай, якую мы робім разам з перакладчыцай Алмай Лапінскіне, доктарам гуманітарных навук, чалавекам, які больш за 40 гадоў афіцыйна, як працу, перакладаў з беларускай мовы, пераклаў дзесяткі кніг, напэўна, сотні меншых артыкулаў, выданняў, і таксама ўжо, напэўна, каля 10 гадоў на пенсіі валюнцёрам, так сказаць, добраахвотна ўсё роўна перакладае з беларускай мовы, і я маю такую гонар і шчасце з ёй працаваць. Гэта супадае якраз з маімі перакананнямі, што ўсё, што робіцца ў Літве, павінна выходзіць і на літоўскай мове. Прынамсі, для мяне гэта вельмі важна. І гэтая кніга таксама, акрамя таго, гэта не проста як спадарыня пані Алма, яна не проста перакладчыца, яна моя суаўтарка. Гэта чалавек, з якім я і наконт вокладкі буду раіцца, і наконт назвы, і я прыдумаю 20 назваў, і ў канцы канцоў мы выберам тую, якую пані Альма прапанавала. Таму што яна самая лепшая. Добра. Ідэя гэтай кніжкі, нават не памятаю, у каго нарадзілася, напэўна, у мяне. Таму што жыву я ў мястэчку, якое, дзякуючы маім вершам, ведаюць беларусы, таму гэта як бы і для беларусаў кніга. Але больш за ўсё гэта кніга для маіх суседзяў, для местачкоўцаў, якія ў невялікім літоўскім
поселку, скажу так, дзукійскім поселку. Вось, мяне 10 гадоў назад вельмі гасцінна прынялі. Пакуль не было перакладу на літоўскую мову, яны цярпліва на ўсіх мерапрыемствах слухалі мяне, як я там, размахиваючы руками, каб для іх было зразумела, чытала свае вершы на беларускай мове. Вось. Старэйшае пакаленне падыходзіла да мяне і казалі, асабліва, калі гэта былі з вёсак людзі, і казалі: а мы разумеем гэтую мову, таму што ў дзяцінстве у нас размаўлялі на вельмі падобнай мове. І я так зразумела, што там было спалячванне крышку, не крышку, а добра было спалячанае насельніцтва. І якімсьці чынам, калі літоўцаў спалячваюць, то атрымліваецца беларуская мова. Ну так, усё роўна не так мягка яны выгаворваюць, а атрымліваецца больш падобная да беларускай мовы. Разабрацца таксама, як і ў іншых мясцінах, дзе гавораць па-беларуску, немажліва. Бо там такая трасянка, беларуска-польская трасянка. Гэта мястэчка, дзе я цяпер жыву, вельмі цікавая, гістарычна. І калі я вырашыла напісаць эту кнігу, вядома, там шмат вершаў проста пра прыроду, таму што там я жыву на ўскраіне рэгіянальнага парка. Вельмі прыгожая прырода, шмат азёраў, рэчак, курганоў старажытных. Але калі я вырашыла ўжо выдаваць кніжку, я пайшла ў бібліятэку і прачытала шмат матэрыялаў пра гісторыю гэтага мястэчка і напісала цэлы цыкл вершаў менавіта пра гісторыю. Прачытала ўсе міты, там ёсць, ну, па-першае, у гэтым мястэчцы не заснавалі гэта мястэчка, яно вельмі старажытнае, але ім валодала сям'я, якая быў гэты час як войнаў Масковіі і Вялікага княства Літоўскага. І тады з абоіх бакоў арыстакратыя, ну, былі такія, якія перабягалі, тыпа Глінскага, там, князя Курскога, а ў гэты бок таксама перабягалі. І вось адным з такіх перабежчыкаў быў Ляцкі. І вось гэтыя Ляцкія шмат, ну, як вядома, шмат фундавалі касцёлы, фундавалі гэтыя кляштары і шмат чаго і цяпер у гэтым мястэчку ёсць, захавалася, але захаваўся і гэты род слаўны. І вось мне пашанцавала ці не пашанцавала жыць якраз сярод Ляцкіх. І самая, напэўна, вішенька на торце было, калі падчас прэзентацыі устала Сінюня, стараста гэтага шматгадовая гэтага мястэчка, і сказала: прызнаюся, калі 10 гадоў назад гэта жанчына пасялілася паміж двух Ляцкіх, я ніколі не думала, што яна ужывецца тут. Так што, але я не толькі ўжылася, але гэтыя Ляцкія вельмі удзячныя мне за тое, што я пра іх пішу. Усе прыйшлі на прэзентацыю, і нават мой 82-гадовы сусед, які, напэўна, ніколі ў сваім жыцці не быў на паэтычнай імпрэзе, таксама прыйшоў пан Генрык. Добра, і пачытаем трошачкі вершы. І пачнём якраз з мітаў. Ну, адзін з мітаў, які мне спадабаўся, гэта там курган ёсць, і што на гэтым кургане калісьці стаяў замак, і ў гэтым замку жыла князёўна, і вось аднойчы гэта князёўна вырашыла збегчы. І яна такая была практычная, разумная, набіла скрыню залатымі, узяла сабачку і там на чацверыку ці шасцерыку коней выправілася ў дарогу. Але коні з гэтага
крутого стоцяга пагорка разнеслі яе. І вось няшчасце здарылася, яны ў возера уваліліся, і цяпер кажуць, што часам у такую, калі месячная ноч, то можна бачыць не князёўну, але скрыню з сабачкай на ёй. Вось верш пра гэта будзе першы. Азарае мінушчыны поўня, замка здань на сівым кургане. Бледны твар прыгажуні князёўны, беляхціць у маленькім акне. Не ўнікнуць мне казачнай плыні, капялюшек, сабачка і паж, і з ілгасей з набітою скрыняй уніз князёўную імчыць экіпаж. Вось у дрэмцы чуткой наваколле скалануў немароспачны крык. Экіпаж за сялібай у полі сытых коней панёс чацвярык. Прухкі час не дае наўпаміну усцяж спыніць дзікіх коней і глядзь, зноў князёўню з сабачкам і скрыняй праглынула азёрная гладзь. Па начах, калі сціжмай люстэркаў, месяц возера гладзь серабрыць, кажуць, плавае ў хвалях куфэрак, а на вечку сабачка сядзіць. Можа, гэта і пустыя балачкі, чмуціць голову дрыготкі туман, без князёўны, мары і сабачкі не жывее самотны курган. Алло, ага. На вимпелio legenda. Pilnatis amžių uždanga skrodžia, vėl ant pilka pėdunkso pilis. Ten valdovo dukra reto grožio, o langelyje jos atspindys. Prieš akis tartum pasaka plaukia, skribelaitė, šuniukas, gūnia. Karieta lekia šuoliais per lauką su ilgųjų pripilta skrynia. Leidžia smiego marškan sodybų, sapną perplėšia riksmas aidus. Ekipažą, lyg būtų paklydęs, arklių ketvertas neša nartus. Laikas nekeičia to, kas praėjo, sustabdyti žirgus galios nėra. Vėl tamsiojon gelmėn nugarmėjo karieta su valdovo dukra. Kai naktėme ežere raibuliuoja bangos, takas mėnulio šviesos, šneka žmonės, skrynia plūduriuoja, išsigandė šuniukas ant jos. Gal tos kalbos ir tuščios, susuko galvas burtais slaptingos miglos. Be valdovo dukters ir šuniuko trūktų pilkapi dvasios gyvos. Наступны верш мы почитаем Аукштадварис «Пагорак Шибенец». Там есть такая гора, где паводле паданняў, гэта не установлена гістарычна, где пасля паўстання каралі шыбеніцай паўстанцаў. Ну, але тут толькі мае згадкі. Я кожны год некалькі разоў падымаюся на гэту гару. Помніка там ніякага няма, але там адкрываюцца вельмі прыгожыя краявіды на азёры, на усю гэтую прыгажосць навакольную. Па прыступках у гору стаяў там даўней эшафот, і ў зямлі неасвенчанай косці злажылі паўстанцы. Волю долю прыдбаць не адзін і пакутлівы год прарасталі з іх спеўнымі соснамі шанцы. На заходзе чародку бухматых аблокаў пярын, быццам палкай крывёю чырвоніць зараба граніца. Вось і ў лапік маленькі сцягнуўся мой лёсу шчыгрын, на зямлі, дзе былое не дасць пачуваць чужаніцай. У паветры азяблы на часе настояны боль, і яліна ўківаюцца змрочныя лапы сутаны. Тут лілася шчадротліва смерць, як карболь, на пакутлівых жыццяў скразныя пякучыя раны. Віскуцень на угодкі заводзіць свой плач, перасохлае лісце уецца над долам, як злёткі. Золкім ранкам загрумкае ў дрэве крумкач.
Бы-з-пад шыбеніц услых, крумкачысе, чытае улёткі. Augstadveris kartuvių kalnas. Veda laiptai į kalną, ten kartuvių būta kadais. Ir sukilėlių gretos nešventinto atgulė žemėn. Ant jų kaulų išaugusios pušys, šviesos pažadai, o šie vilti, ne viską vien prievarta lemia. Saulė leidžias, dangui debesų kamuolinių vora, jos vakarė žarna lyg krauju karštų purpurų taško. Čia manoji lemtis, susitrauku šagrenė soda, man neleis pasijust svetima prašalaitė šio krašto. Vėjų gairinta, amžiais brandinta kančia, skaromis apsigobusios eglės it našlės linguoja. Lėjos mirtis degutų ant gyvenimo čia, ant žaizdų jos skaudžių ir jos lygi šioliai kraujuoja. Metinė šiandien mirties ir vėjas pratrūksta rauda. Virš kapų sukas lapai, paukštukai iš lizdo iškrytę. Žvarbų rytą ten medyje rėkauja varna juoda, lyg nuo kartuvių ji sukilėlių šūkius skaitytų. Наступны верш я написала у першы год, калі вярнулася назад з Великабрытаніі. Гэта тут, нам здаецца, тут розныя краіны, там Польша адрозніваецца, Літва, Беларусь. Ведаеце, дзесьці з Амерыкі, з Великабрытаніі, яны не так ужо адрозніваюцца. І калі я ўбачу, ежа тая самая, якую мы любім з дзяцінства, прывыклі, падобныя абрады, падобныя звычкі, хаты, драўляныя хаты, я так па іх сумавала. І гэта такі трошкі ностальгічны верш. І таксама там атрымалася трошачкі смешна, калі мы перакладалі, паколькі кругом шмат усякіх ляцкіх і паноў з дварцамі, і простых сялян, суседзяў маіх. Я пісала пра сваіх суседзяў, сялянаў, а поня Альма пераклала як пра палац. Але мы потым вырашылі пакінуць. У мяне па-беларуску гэта будуць сяляне, мае суседзі, а па-літоўску гэта будуць паны, якія жывуць у палацы. Больш шырокае гучанне будзе па-літоўску. Часовы прытулак. Прасторны дом, што будаваў пан Ляцкі, зямля і лес, ля сажалкі хлявы, пакорліва абрала лёс прымацкі, зямелькі той, я толькі вартавы. Хто ведае наканавана колькі лёсам, і ў іншы свет паклічуць нас калі. Пакуль чакаем позвы ад бязносай, сябе прынадзіць варта да зямлі. Да пору года мне прывыкнуць трэба, гаворку родную прыпомніць зноў, і дотык стрыманы пясчанай глебы, і камарэлі назольных камароў. Зліюцца разам пачуццё і словы, што не скажы, усё будзе не зашмат. Ад водараў зямлі раўсці гатова, і фарбаў выцвелых драўлянных хат. Шуканы доўга край, чужы і родны, ружавашчокі, гаваркі спакой. А прагнуць больш, чым ёсць, не мэтазгодна, бо ўсё на свеце гэта тло і гной. Laikinas prieglobstis. Ten pono Leckio dvaro rūmai šviesus, laukai ir miškas, tvartas, tvenkinys. Likimas savo nuolankiai priėmęs, esu tik laikinas šio žemės užkurys. Kada lemtis nutrauks gyvybės siūlą, nežino nieks dienos nei valandos. Kol esam čia, kol šiam pasaulį būnam, priglusti verta prie žemelės šios. Prie vasarų žiemų turiu priprasti, gimtinė šneka reikia prisimint, uodų zyzimą tenka vėl pakęsti, dirvoj smėlėtoj pėdas čia įmint. Ir liejas iš širdies jausmingi žodžiai, nebus per daug, ką besakytum tu. Nuo žemės kvapo, senų pirkių grožio, suspaudžia širdį ir kažkaip graudu. Ilgai ieškotas kraštas tapo savas.
Jau kišnė ramybė ir šviesa, kvailystė būtų trokš daugiau nei gavus, nes viskas juk sunyks, tokia tiesa. Хацела яшчэ дадаць вельмі, што калі першую кнігу, якую мы рабілі разам з Алмай Лапінскіне, як бы ацанілі перакладчыкі, паэты, мы рабілі прэзентацыю у літоўскім доме пісьменнікаў, і там было шмат перакладчыкаў, іх вельмі хвалілі пераклад пані Альмы, то гэту кнігу вельмі ацанілі нашы вяскоўцы, і таксама чую вялікую заўсёды словы падзякі, што так прыгожа гучаць вершы па-літоўску. Наступнае не так лёгка было пані Альме перакладаць, таму што тут былі такія як бы чартаўшчына беларускай, і трэба было яе перакласці чартаўшчынай літоўскай. У канцы канцоў мы дзукійскіх чарцей не знайшлі, і мы як бы прыцягнулі жамойцкіх, але мы спыталіся ў дзукаў, яны нічога супраць не маюць. А былі гэтыя чэрці, гэтыя былі злыя духі, гэта былі начніцы, якія, як вядома, калі мы не спім, асабліва калі дзеці не спяць, яны вінаватыя, нячысцікі гэтыя. Ну дык вось. І яшчэ, калі я ўжо зусім недавно, эта кніга ўжо выйшла, людзі чыталі, і я зразумела, што шмат якія з маіх параўнанняў, метафораў людзі не разумеюць, таму што я вясковая дзяўчына, у мяне ўсе гэта з вёскі, пра коней, там, пра кароў, і вось пытаецца, кажа, вельмі прыгожы верш, але чаму такое параўнанне? Чаму там штосьці п'е і бы цяля з рукі, гэтае поле п'е месяцовае святло, як цяля з рукі. І я зразумела, што людзі цяпер не ведаюць, як калісьці адвучалі цялёнка ад кароўскага вымя, што трэба было там згатаваць нейкую ці семя, ці, ну, пойла, карацей кажучы, малачко з семенем, і трэба было руку тады ўсунуць з пальчыкам. І гэта цялёнак спачатку саў гэты пальчык і піў гэта малачко разам з тваім пальчыкам. Вось так прывучалі. Але цяпер людзі гэта не ведаюць. Вось. Начніцы. Зноў начніцы мае злакаманныя не даюць вока звесці спрэс. За вакном таямніцы прызнанні, пагудасты шапоча лес. Паміж воблакаў поўня п'яная, і куліне не паб'е бакі, а лугоў дываны забіраныя п'юць святло, як цяля з рукі. Ды тут блукаюць да зоркі ранішняй безліч сэнсаў, намінак і слоў, і хаваюцца на курганішчы у паганскіх багоў старасхоў. І люляецца у часе роўнядзі човен мой, не жыццё, а фантом. Замірае душа, як на споведзі, перад чыстым паперы лістом. Ragainos. Vėl ragainos nelabusios mano, nesumerkti neleidžia akių. Slaptis paslaptis tyliai šnabždena miško dvasios anapus langų. Rytinėjas apgirtusi, vartos, pilnatis debesų apsupti. Geria šviesa laukai, pievos margos, lyg ištroškęs keleivis naktį. Lygi auštant klajoja aplinkui tiek užuominų, žodžių prasmių ir nusklendžia piliakalnio linkui, kur senoji slaptynė dievų. Laiko plyniai siubuoja pasviręs luotas mano, jaučiuosi sapne, kaip klausykloj širdis man apmirus, lapas popieriaus laukia manęs. Учора з вялікай цікавасцю слухала пераклады Індрика, так, паэта, украінскага паэта, які, ну вось, рысай, адметнай рысай якога, паэзія якога з'яўляецца, вось, у яго вайна
прысутнічае толькі як бы на заднім плане. Вось у мяне атрымліваецца, што таксама так. Калі я пішу пра вайну, яе тут ні слова гэтага няма, але яна негдзе там ёсць. І урываецца ці там злавесная ценню над гэтымі вершамі вісіць. І вось верш наступны, гэта у першую вясну вайны напісаны, такі трошкі трывожны, напэўна. Даруйце, ёсць і вясну, але я выбрала якраз восень, даруйце. Не вясенне, восеньская. На анямелы ад адчаю свет, знянацку, хоть не позна і не рана, у абдоймах мляўкіх векавых прыкмет абрынулася восень нечакана. У яе вятрах чужадалёкі плач і лютасці разгон раней не чуты. Заходзяцца хрыпотай, моў дзяргач, сабраўшы свету цэлага пакуты. Ляцяць вятры праз гвалт, праз смерць ўгаць, праз кроў і гной, што точаць з ранаў рваных, і гоніць восень у карак, намятаць лісцё на свежы дол неўтрамбаваны. І хоць жыццё бывае, што палынь, малю багоў, каб не раптоўна згасла. З тугіх жмутоў бярозавых галін шалелы вецер круціць перавясла. Rudeniškas. Lyg nelauktai, nors metas kaip tik tas, apstulbusi pasaulį šį kartvėliai, iš naujo pasiženklinės valdas užgriuvo margalapis rudenėlis. Jo vėjos tolimų kraštų rauda ir įniršis, kaip niekada pašėlės, ko neužkimusi grėžlė ruda vis čarška grėžia šio pasaulio gėlą. Praskrėja vėjai pro mirtis, kapus, negyjančias baisias žaizdas ir kraują. Rudojos gena šluot ir šluot lapus ant šviežio kapo kas minutę naujo. Nors būna man gyvenimas kartus, meldžiu dievų, kad nestaiga nutrūktų. Beržų šakelių stverės atkaklus padukęs vėjas, kad grįžtės susuktų. Дякую. У нас трошечки, ми пазней почали, ці ёсць у нас яшчэ крышачку часу? 3 хвілінкі. Добра, тады апошні верш, ён якраз невялікі, але гэта як бы мой маніфест таго, як трэба, такі цяпер свет, што людзям рэдка даводзіцца жыць, нарадзіцца ў адным месцы і жыць да канца жыцця ў гэтым месцы. Таму гэта мой маніфест, як я лічу, трэба жыць, калі ты як бы госць у гэтай краіне, у гэтай вёсцы, у гэтым горадзе. Думкі падчас посту. Мільгане ўсё часцей, асабліва вяльканцавым постам. Думка, што між людзей жыць утульна і злагадна проста. Разумець, памятаць, што мы тут не нагуляваць тлушчу, а падол падаткнуўшы, у працы дрыгвятнік залезці ў самую гушчу. І што где б не жыла, за якою пыхлівай мяжою, а ніколі я людзям добра не была і не буду чужою. Mintis pasninkų metu dingteli mintis, kad su žmonėmis sutarti lengva ir gyventi jauku. Suprasti, dovanoti, atsiminti, kad tu čia ne tam, kad gulėtum ant šono į alų midų gertum, bet pasiraitojęs rankovės į darbą visą galvą pasinertum. Kad ir kur aš gyvenčiau, kurioje svarbios sienos pusėje ir nebūsiu. Яшчэ раз дзякую і тым, хто слухаў, і пані Альме за тое, што яна прыйшла, і за пераклад, і за дружбу, і за супрацоўніцтва, за ўсё іншае. Часу на пытанне, напэўна, у нас няма, але я цэлы дзень тут буду, і можна да мяне будзе падысці. Вось, да, мне так лёгка. Але ўсё ж такі, спадарыня Альма, я ведаю, што вы пачыналі з перакладаў з беларускай проза была, нават акадэмічны перазовы галасоў, там Адам Мальдзіс ці там Караткевіча, а вот як вам цяжар перакладу з беларускай паэзіі на літоўскую, калі вот так?
Андрэеву, выдавецтва Гутенберг, якая з аўтарам Артёмам Шуканавым паразмаўляе пра тое, ці мараць айцішнікі пра беларускі кіберпанк. Калі ласка. Добрый день. Добрый день всех, хто прыйшоў на нашу сённяшнюю сустрэчу. Яна была запланаваная як прэзентацыя рамана і адначасова дыскусія па такім пытанні. Вельмі хацелася ўбачыць тут тэхнічных спецыялістаў, тых самых праграмістаў, айцішнікаў, якія склалі вельмі важную, я лічу, групу у нашым беларускім соцыуме. За апошнія гады адыгралі вельмі немалую ролю у самаарганізацыі беларусаў пасля 2020 года, у самаарганізацыі і ў знаходжанні сябе ў добрым стане тут у эміграцыі. А ў той жа час, здаецца, ніхто так асабліва не пытаўся ў іх, што ім цікава чытаць. І беларуская літаратура, я лічу, досыць доўга ігнаравала гэтых людзей як чытачоў. Але сёння я маю гонар прадставіць вам і павітаць тут на фестывалі інтэлектуальнай кнігі «Прадмова» Артёма Шуканава, які літаральна год таму напісаў у выдавецтва і даслаў фантастычны раман вельмі вялікага аб'ёму у стылі, пра які мы на сёння яшчэ спрачаемся, як яго назваць правільна, ці гэта посткіберпанк, ці гэта тэхнапоп, ці гэта навуковая фантастыка проста. І фактычна адразу адказаў на пытанне, што вось мне як праграмісту падабаецца вось гэта. І што яшчэ цікавей, адразу пасля таго, як я атрымала гэты раман, і мы рашылі, што гэта здорава, чытаецца выдатна, напісана на суперузроўні, я атрымала яшчэ некалькі прапановаў ад іншых праграмістаў. Я зразумела, што мы стаім перад нейкай вялікай хваляй добрай фантастычнай літаратуры. І вось хацела паразмаўляць з чытачамі і найперш з Артёмам пра феномен беларускай фантастыкі, беларускага сай-фай, беларускага посткіберпанку. Артём, раскажыце некалькі слоў, як вам прыйшло ў галаву і адкуль вы такі ўзяліся, што взялі і напісалі раман, які, я пазней скажу, які ў яго быў аб'ём на пачатку гэтага рамана. Чаму посткіберпанк по-беларуску? Па-першае, чаму па-беларуску? Ну, таму што я беларус, у меня беларускі пашпарт, нібыта ніяк пытанне не стаяла, на якой мове пісаць, напісаў па-беларуску. Вось. Чаму менавіта посткіберпанк? Проста мне падабаецца гэты жанр. Ну, чытаў посткіберпанк Стывенсона, абчытаўся і вырашыў, што сам таксама магу нешта такое падобнае напісаць. Ну, як вырашыў? Яно за мяне вырашыла, таму што аднойчы у якім годзе ў нас выйшаў «Ла-Ла-Ленд» у кінотэатрах у Мінску? Ці 16-й, ці 17-й. І ў той жа год выйшаў «Blade Runner 2049», так ён, здаецца, называецца, так? Вось гэта ўжо сапраўдны кіберпанк. «Ла-Ла-Ленд» не, але 16-й, ну, напэўна, 16-й. То бок, вось пасля менавіта «Ла-Ла-Ленду», а не «Blade Runner», які кіберпанк, мне вось першая та ідэя капнула галаву, якая стала потым гэтай кнігай. Яна цягам 10 год, напэўна, абрастала усялякімі сэнсамі, там, новымі паваротамі сюжэту. Жыла, развівалася і, ну, па выніку атрымалася вось кніга. На пэўным этапе яна ўжо перастала ад мяне залежаць, я проста нічога не кантраляваў і толькі паспяваў запісваць тое, што аднекуль прыходзіла ў галаву. Прыйшлося напісаць, бо першыя 5 год я яшчэ не верыў, ну, нешта ў галаве круціцца, ну, ў галаве не круціцца насамрэч, нешта там, нейкія бздуры цэлы час у ўсіх. Вось. Але
калі ўжо пачаў складацца тэкст і яго асноўная структура, ну я зразумеў, што трэба запісаць неяк, а калі ўжо запісаў, то трэба можа неякаму камусьці паказаць ужо, ну паказаў ось і дажыліся. Я вам хочу сказаць, што в пачатковай версіі рамана было приблизно 1,5 мільёна знакаў. Гэта лакацыі ад Лаоса, ад Мінска да ўвогуле невядомай планеты Джуніпер, дзесьці далёка в космосе. Індыйскі акіян. Індыйскі акіян, так. І у выніковай версіі рамана аўтару ўдалося скараціць яго умоўна на траціну, то бок выніковая версія ў 2 кнігах. Мне здаецца, ведаеце, што 1,5 мільёна мы неправільна палічылі з вами. Ён быў такі трошачкі просто больше, чым гэта. Але не ведаю, я вже не памятаю. Трэба падняць з нашых e-mailаў сакрэтных нашы рукапісы, які там дагэтуль недзе валяюцца. Можна я раскажу трошачкі пра e-mail, так? Я выслаў яго з ананімнага e-mailу на Proton-Mail, які там такі суперхакерскі нейкі загадкавы, там быў ні імя, ні прозвішча маё, а просто нейкі выгенераваны радок сімвалаў гуіт, калі хто ведае. Вось гэта было вельмі падазрона, нават іншыя выдавецтвы глядзелі, што спам. Ну спам, канешне, спам. Ну удалося пераканаць людзей, што гэта не спам нарэшце, але не ўсіх. Некаторыя так і засталіся на доўгі тэрмін невызначанасці. Думаю, што гэта спам. Але уже на спам не падобна. Ну, толькі, відаць, в спаме цяпер можна знайсці такі раман. Вось, і што мяне цікавіць, я хацела крышачку пра лабараторыю, бо напісаць добры тэкст – гэта задача не з адной зорачкай. Напісаць тэкст, у которым складзена стройна і дапасавана храналогія, геаграфія, і яшчэ, што важней, тэхналогія, бо ў гэтай кнізе вельмі шмат тэхналогій. Гэта задача проста невыканальная, на мой погляд, для аўтара, які ніколі, ну, прынамсі, нічога не ведаю пра тое, што пісаў Артём перад гэтым раманам. Навуковы часопіс БНТУ у нейкім годзе, які нават я не магу нават узгадаць, нейкі дзіцячыя гады, там быў нейкі артыкул пра светадыёдныя лямпы на вытворчасці. Вось гэта, напэўна, быў папярэдні мой апублікаваны тэкст. Ну, ён не быў мастацкім відавочным чынам. Ну, то бок, ну так, гэта першы тэкст, што зрабіў такі. Проста так атрымалася, што ён гіганцкі. Я нічога не мог гэта рабіць. Прафесіянал бы, канешне, здолеў бы скараціць, неяк паменшыць гэта, сціснуць словы ў нейкія сэнсы, уціснуць у маленькія словы ў недоўгія. Ну, я пакуль што не прафесіянал, так што... Але як гэта ўдалося? Гэта agile, сакрэтныя метады праграмістаў? Часткова так, agile. Напэўна, досвед працы з вялікімі праектамі, з вялікімі аб'ёмам дадзеных, я думаю, дапамог мне, таму што я уяўляю сабе такую працу, як проста нейкі шматмерны аб'ект, то бок у некалькіх вымярэннях, у 5-6 аспектах розных, і адначасова прыходзіцца думаць пра іх усе, і неяк кампанаваць іх, узгадняць адно з адным, каб яны не разыходзіліся, каб яны не канфліктавалі. Гэта рысы як і айцішнага праекту, шмат у чым коду, ці там, дзе айцішны праект, это не толькі код, там працуюць і людзі, і машыны, і адносіны людзей з машынамі, і людзей паміж сабою, што самае цяжкае, таму што міжсабовыя канфлікты ў такіх праектах, напэўна, самае цяжкае. Тут у мяне не было ніякіх міжсабовых канфліктаў унутры мяне, таму мне было трохі лягчэй, але удалося структураваць гэты тэкст, раскласці яго, потым зноў скласці ў такой ужо скончаны твор, які можна было паказаць людзям і не баяцца, што яны проста скажуць, што гэта спам ці неяк слоп, там, як зараз кажуць. Мне яшчэ падабаецца ў гэтым тэксце, што нягледзячы на такую геаграфію, на міжзоркавыя, фактычна касмічныя палёты, на заангажаванасць Азіі, Еўропы, Індыйскага акіяну, Інтэрмарыум, гэта асобнае. Гэта тое, я б сказала, пра што мы хацелі б марыць, але не заўжды сабе дазваляем. Мы часта глядзім у мінулае і думаем пра тое, што ж там паправіць, каб мы цяпер жылі добра, але рэдка разважаем пра тое, якую будучыню мы б хацелі, ці якую альтэрнатыўную рэальнасць рэальна мы маглі б збудаваць, зыходзячы з таго, што ў нас па дзве рукі. І як вам удалося абмінуць у гэтай ўсёй гісторыі Амерыку? В гэтай кнізе няма ні слова пра Амерыку. І гэта мяне ўразіла. А я не ведаю.
Пытанне не Ну, ўзнікне. неяк там іншае цікавіла просто. Так, Амерыка такая тэма, разумееце, што яна даволі складана, і я не вельмі з ёй знаёмы. Ну, я не з водных гэтай краіны не быў знаёмы, але там трохі лягчэй было мне неяк больш цікавіла Амерыка. Хацеў бы напісаць, але мне здаецца, гэта цяжка, таму што мне пракачацца прыйдзецца шмат у якіх тэмах, якія вельмі папулярны, вельмі прапрацаваны іншымі аўтарамі, і просто цяжка будзе пазбегнуць інкансістэнцыі, так бы сказаць. Это я таким способом абыходжу, каб не заспойлерыць вам сюжэт, то рассказываю вам про тое, чаго няма ў кнізе. Вось. І яшчэ чаго ў кнізе няма. У кнізе вельмі шмат тэхналогій зброі, але ў кнізе няма смерцяў. То бок у кнізе так, ніхто не памірае, ніхто сур'ёз Драма не мне ў жыцці пакутае. хапае, таму мне не хацелася нікога забіваць персанажу, тому можна праспойлерыць, ніхто не памрэ. Можаце чытаць спакойна. Каханне вельмі спецыфічнае. Калі вы можете сябе ўвидеть каханне тэхнароў-праграмістаў, якія не могуць адзін да аднаго падступіцца, то там такое трошачкі ёсць. Яны не ведаюць, што адбываецца, не вераць у тое, што нехта кагосьці хоча, і па выніку канфуз. Ну там па сюжэце так трэба было. Але адна з маіх любімых сцэн гэта сцэна ў Мінску. І я Трамвайчык? зараз хачу расказаць, што задаць пытанне пра тое, што Мінск і чаму Мінск паказаны такі, як ён ёсць. Справа ў тым, што я, канешне, гарачая апалагетка называння Мінска Менскам, і строга кажучы, в тых творах, у якіх гэта дазваляецца, я заўжды аўтарам раю, прапаноўваю, так, нагадваю, што, а магчыма, чаму не, альтэрнатыўная рэальнасць, можа, там наш Мінск можа называцца Менскам, і гэта тая кніга, у якой я пра гэта падумала, але дачытаўшы кнігу да канца, я сказала аўтару, не, мы пакінем гэтую назву такой, як яна ёсць, таму што гэта відавочна адна з альтэрнатыўных рэальнасцяў. І сапраўды адна з маіх любімых сцэн у гэтай кнізе апісвае Мінск-3, нейкі мегаполіс, які паўстаў. Можа, хто чуў Токіо 3 ёсць такое недзе было. Вось Мінск-3 па аналогіі просто такі, нешта футурыстычнае. Нешта футурыстычнае, 3 заўсёды што такая добрая здарылася з лічба для Мінскам. футурызму для горада, версіянаванне гэтае, ну так. І адзін з галоўных герояў бежыць па вуліцах зусім безаблічных, пералічваюцца нейкія аб'екты, і толькі ўжо бліжэй да канца пагоні нейкай невялічкай дэталлю аўтар вельмі выразна паказвае, што ўласна гэта Мінск. І ты пачынаеш адкручваць у галаве всю сцэну назад і разумееш, што ты ведаеш кожную з апісаных папярэдняй лакацый, што ты хадзіў па гэтых лакацыях, што ты уяўляеш сабе, якога колеру там цэгла і якога колеру там тратуарная плітка, і ад гэтага мурашкі бегуць па скуры. Што Мінск для вас? Мінск для мяне... Адкуль вы Калі з Мінска? шчыра... Не, я ў Мазыры нарадзіўся. Вось. А ў Мінску я вучыўся і жыў апошнія гады перад тым, як вымушана з'ехаць, так бы мовіць. Вось. Што я хацеў сказаць пра гэтую сцэну, менавіта тое, што Мінск вельмі кепска размаплены на Google-картах. І калі я пісаў гэтую сцэну, мне спатрэбіліся ўсе дробязі тых вуліц, па якім там адзін з галоўных герояў бегае, і на Google-картах там проста няма, бо па Мінску не ездзяць эти Google-машыны з дашкамі, з відэакамерамі. Ва ўсіх іншых лакацыях кнігі ўсё гэта было, то бок я мог прыйсці на Google Maps, паглядзець, ага, ідзем сюды, ідзем туды, асабліва ў Кіёта. Там па Кіёта я ўжо палазіў, канешне, капец як. Уже ведаю ўсё, як экскурсіі, напэўна, магу вадзіць па пэўных раёнах. Вось, у Мінску няма. Мапа пустая, то бок мне прыходзілася ўзгадваць, нейкія фоткі гугліць, там тое, што я не памятаю, дзе я, можа, быў, але не заўважыў нешта. Вось Мінск такі, ён як бы трошачкі чорная дзірка ў гэтым сэнсе. Я его, можа, і памятаю, але ён ужо нараўне з віртуальнымі нейкімі для мяне прасторамі і месцамі, якіх я ніколі не бачу. Почитаем? Ну, конечно. Почитаем. Артём? Зараз. Зараз хвіліначку, ёсць адзін фрагмент, які я хацеў бы пачытаць. Ён не пра Мінск. Пра Мінск самі потым пачытаеце.
Ён пра будыйскі манастыр у Лаосе. Вось. І ён трохі медытатыўны. Гэта кніга, канешне, можна лічыць баявой фантастыкай, але яна трохі медытатыўная ў пэўных сэнсах. Тэнхуават гэта манастыр буддійскі. Учора непадалёк ад Тэнхуават убачылі лясную антылопу Саолу. Звера вельмі рэдкага, асцярожнага і палахлівага. Саолу доўгі час лічылі вымерлай, але гадоў 5 таму маладая самка трапіла ў фотапастку біёлагаў у лесе недалёка ад вёскі Банфомі. А ўчора баязлівую жывёліну заўважылі манахі недалёка ад манастыра. Вярнуўшыся з лясных прац, яны пакідалі рэчы ды сталі наперабой апісваць даўжыню вітых рагоў і асцярожнасць звычак ляснога цуду. Манахі палічылі з'яўленне Саолы радаснай падзеяй, якая нясе ўдачу. Яны бачалі жывёліну здалёк, калі тая выйшла на край падобны да шнару лясной прасекі пад электралініяй, якая сілкуе манастыр. Электралінія была перакінутая праз гару, над вяршынай якой з залысіны прасекі тырчала ажурная апора лэп, нібы шкілет гіганцкага дрэва. Правады цягнуліся над схілам, правісаючы глыбокімі дугамі, чапляліся за гірлянды шкляных ізалятараў, падвешаных да раскінутых галін апор, аб'яналі вяршыню гары і хаваліся з вачэй на супрацьлеглым баку. Яны неслі ў манастыр святло штучных сонцаў у ядрах стэларатараў у Хонгсе і энергію каламутных водаў Меконгу, якія круцілі турбіны тысячатонных генератараў гідрастанцыі Сайнябулі. Чуючы песню хатняга духа Наэба, які жыве ў Прангу, Кхам часта задумаўся пра крыніцы энергіі для манастыра і пра тое, што ўсё ў свеце звязваюць тонкія ніткі, якія несуць энергію як у электрычнай сістэме. Ну, і там усё, в прынцыпе, такое там. Ідзе монах і вакол яго тэхналогіі, якая, в прынцыпе, там і існуе, як аспект рэальнасці, якая вакол яго. І гэтымі тэхналогіямі прасякнута ўся кніга. Вось. Нават калі медытатыўная, казалось бы, сцэна, там усё роўна нейкая лэп улазіць, там нейкая электрычнасць, генератор тысячатонны. Вось. Ці ёсць вось таксама адзін момант, які я ў кнізе хацела задаць пытанне аўтару, карыстаюся момантам першай задаць. А што калі все гэтыя тэхналогіі з нейкай прычыны стануць недаступныя? Не ведаю, грошы ў людзей скончацца банальна, і яны будуць адключаныя ад вось гэтай тэхналогіі. Ці магчыма гэта ў гэтай рэальнасці? Бульбу будуць вырашваць, напэўна, ўжо я не ведаю. Ну, натуральна, гаспадарка толькі. Без тэхналогій мы ў вёсцы будзем жыць спакойна, я думаю, менш нерваў будзе. І яшчэ важны аспект, который варта гаварыць, што адзін з галоўных герояў гэтай кнігі гэта звыш шыі. Ну, я галоўнымі героямі ўсё ж лічу 3 людзей там, а шыі яны як такі пабочныя персанажы. Даже я іх не называю там шыі штучнымі інтэлектамі, бо па сюжэце яны сабе самі клічуць штучнымі асобамі. Індывідуаліс электроніка, скарочана ІЛ, і на працягу ўсёй кнігі гэтыя штучныя асобы называюцца ІЛамі. То бок такое слово сабе прыдумаў, нібыта яны самі так захацелі, ну, канешне. Просто сам тэрмін штучны інтэлект мне трохі не падабаецца. Яго ўжо даўно пара расшчапіць на некалькі розных аддзелаў, на некалькі розных аспектаў, гледзячы па тым, як ён ужываецца, ці ў якім кантэксце ён прымяняецца. То бок шыі гэта такі амбрэла-тэрм, які ўжо састарэў, мне здаецца. А як вы ставіцеся да вось всяго гэтага комплекса інтэлекту штучнага? Страшна, мне калі шчыра. Я вельмі нервовы чалавек, у мяне так трохі трывожны разлад у мяне, і на гэтым фоне ён яшчэ больш. Ну, мне не падабаецца, конечно, сам штучны інтэлект. Што мы робім, калі мы размаўляем з чатам ГПТ? Мы размаўляем з відэакартай, па сутнасці. То бок нічога кепскае нам не зробіць. Але то, як гэта ў свеце ўспрымаецца як замена людзям, ну, то бок для мяне гэта непрымальна. Як можна замяніць людзей нейкім стосам відэакарт? У пэўным сэнсе, можа быць, і можна, але мне не падабаецца як камерцыйны погляд на гэта. Погляд такі, які адмову ад працы людзей выстаўляе як скарачэнне проста выдаткаў. То бок у кнізе пра гэта таксама трошкі ёсць, таму што вот эти ІЛы, яны ніколі не скарачалі масава людзей у сваіх фірмах, якімі яны валодалі. То бок масавыя скарачэнні гэта такая прэрагатыва як бы людзей, толькі яны так да людзей адносяцца як да слоікаў з тушонкай, там такая аналогія. Вось. Ну, такі крык душы трошачкі. Ці карысталіся AI пры напісанні? Не, ніяк. Усё вось гэтымі вось рукамі напісана.
І на кнізе написано чалавекам Так, там знак для такі людзей ёсць. і знак ёсць Фірмовы знак вот і нават мы размаўлялі вокладка таксама гэта не AI, гэта фота са стокаў апрацаванае графічным рэдактарам, але гэта не вокладка, которую мы попросілі чата GPT намалюй нам вокладку. Ну так, ніякі То бок- тэкст не згенераваны. Адзінае, як я карыстаўся, гэта нейкі рэсёрч, як Гуглам, то бок, напрыклад, якія існуюць марскія кантэйнеры, 20-футовыя, 40-футовыя, там нейкі іншыя. То бок такі рэсёрч я рабіў, мог загугліць, мог спытаць, але я рабіў і то, звычайна. Там просто шыі выдае нейкі агульныя звесткі, якія трэба верыфікаваць, бо ён набрэша і дзякуй не скажа. Вось. І потым выгугліваеш это ўсё ў Вікіпедыі, дзе яшчэ, і ўжо кампануеш. Можа яшчэ пытанне? Бо я баюсь, калі ласка, заняць увесь час ваш на пытанні. Не чуваць. Можа, так зараблю. Дзякуй вялікі, вельмі цікава. А скажыце, калі ласка, да каго падобная ваша кніга, да якога аўтара, з кім перасякаецца? Гэта каб не пытацца пафасна, кім вы натхняліся ў сваёй працы. Дзякуй. Стывенсон, па-першае. Ніл Стывенсон, які вось, ну, лавіна. Напэўна, Snow Crash па-ангельску, па-рускай лакалізацыі была лавіна. Напэўна, першае, што прыходзіць у галаву, гэтым натхняўся, бо яна мяне так уразіла. Эстэтычна гэта Ghost in the Shell, але не тая, што галівудская версія, а старое аніме першае, яшчэ там, які 80 якога року, не памятаю. Вось, і чым больш я пра гэта думаю, тым больш мне здаецца, што я нешта скраў у Гіперыёнаў Дэна Сіманса. Вось, не хацеў, але атрымалася. Яшчэ ёсць магчымасць адно ці паўтары пытаннічкі. Тут у кнігі Падлеткам можна, там такого ўжо просто трэшу няма, што вочы на лоб. Не, ну трошачкі такой, як там, эротыка, гэта ж не эротыка, это просто там такое. няма эротыкі, там адно Так слова секс сабе. на всю кнігу. І адзін мацюк маленькі, вы нават не заўважыце. Ваша задача прадаваць кнігу, а не спойлеры так, каб яе не І чыталі. калі чалавек хоча гэта там заўважыць, ён, канешне, вымысліць там неверагодныя сцэны, але ну гэта ўжо прыгажосць у вачах, так сказаць. Я хачу, каб ён быў. То бок гэта сама па сабе кніга, гэта тое, што я здолеў сфармуляваць пакуль што з адной вялікай гісторыі. То бок калі нехта будзе чытаць, ведайце, што не тое, што працяг, а это просто частка адной вялікай гісторыі, якую пакуль што здолеў напісаць. Цяжкая праца, канешне, закалябаўся, капец, калі шчыра. Вось, ледзь не памёр там. Цяжка гэта пісаць, я нікому не раю. Пачынайце з нешта маленькое, возьмите там хотя бы 100 сторонок, одразу 1 000 000 знаков не пишите, бо не для слабых духов, скажем так. Калі можна яшчэ такое філасофскае пытанне. Вядома, што вось сам гэты весь жанр, ну ці яго паджанры, гэта вельмі такая філасафічная насамрэч тэма, бо за гэтымі тэхналогіямі, за баявымі там нейкімі штукамі звычайна хаваецца такі роздум нагулам, да, куды ідзе там чалавецтва, да, што з намі адбываецца, Я наогул больш скажу, галоўнае пытанне это што такое чалавек наогул, галоўнае пытанне філасофіі, наколькі я разумею. Вось і зараз яно вельмі востра стаіць, таму што сістэмы, якія вельмі нагадваюць людзей і могуць нават іх замяніць у некаторым сэнсе, зноў здымаць гэта пытанне, што такое чалавек. Яно тут таксама ёсць, але я не акцэнтуюсь на ім моцна, таму што ну заскладанае пакуль што для мяне пытанне, можа быць потым завастрым яго ў іншых публікацыях. Але я так зразумеў, у вас там ёсць такі хутчэй этычны аспект, што а хто прымае рашэнне, напрыклад, на кім ляжыць адказнасць за гэтае рашэнне, калі заўсёды чалавеку прасцей гэта скінуць альбо на іншага чалавека, альбо на тыя штучныя сістэмы, якія за яго распішуць як трэба, і за іх шырокай спіной можна ўжо схаваўшыся рабіць што хочаш. У мяне наадварот там робяцца, то бок штучныя сістэмы, яны не заўсёды могуць прыняць рашэнне і вымушаны прасіць аб гэтым людзей, калі рашэнне звязана з нейкімі этычнымі маральнымі аспектамі, то бок з іншага боку я там падышоў. Адна з асноўных праблем там ёсць, што штучныя асобы не маглі вырашыць нейкія глобальныя пытанні, вымушаны былі чакаць, пакуль людзі самі вырашаць, нават не прасіць іх, а проста чакаць
умора на дворе, так бы мовіць. Вось. Ну, гэта, відаць, яшчэ з часоў Азімова, калі гэта 3 правілы роботатэхнікі, першае з іх типа не нашкодзіць чалавеку. Ну, Азімова добрыя былі правілы, але кіберпанк і посткіберпанк — это суцэльная шкода чалавеку з боку такіх машын, таму Азімов, конечно, меў рацыю, фармулюючы свае правілы, але не заўсёды іх прытрымліваюцца. У тым ліку людзі, якія канфігуруюць такія сістэмы і ствараюць іх. То бок это все это праблемы людзей, а не машын, потому что машина толькі малаток у нашай руцэ. Шчыра дзякуй, Артём. Дзякуй слухачам. Вялікі дзякуй за гэтую прэзентацыю і дыскусію. Запомніце, Артём Шуканов, магчыма, будучы беларускі Ніл Стівенсон. У любым выпадку гэта вельмі добрае пачынанне, калі па-беларуску выходзяць свае арыгінальныя прадукты ў гэтым папулярным сёння жанры. Калі ласка, кніжкі ёсць на стэндзе выдавецтва Гутенберг і, адпаведна, аўтар ёсць, якога гэтай кніжкі можна падпісаць. Карыстайцеся. Пакуль нашы ўдзельнікі дабягаюць, запрашаю, а ўсім ахвотным яшчэ б хацела сказаць, што упэўненая, што у скарыны прэс у Ігора Іванова для продажу ёсць не толькі вось гэтая файная кніжка, але і вось гэтая чмурэнная цішотачка. Ігор, а можна вас спінай папрасіць? Там супер цудоўны слоўнічак. У мяне такая ж цішотка ёсць, я прям в захапленні. Калі ласка, калегі, пачынайце. Сябры, вітаю. У нас сёння прэзентацыя кнігі, якая выйшла сёлета ў выдавецтве «Скарына прэс» у Лондоне пра аршанскі футбол ці ножны шпурляк. І сёння у наступныя колькі там 40 хвілінаў мы даведаемся, чаму ножны шпурляк, адкуль гэта ўсё расце і адкуль гэта ўсё з'явілася на Аршаншчыне, і чаму і паўсюль. І гэтую прэзентацыю правядзе з аўтарам кнігі, з Артёмом Сейзінцевым, правядзе журналіст і заўзятар Ігор Казьмярчак. Добрый день. Увогуле, наша размова заяўлена як дыскусія, ці існуе спорт па-за палітыкай. Калі мы пачалі з Артёмам размаўляць на гэтую тэму, аказалася, што па вялікім рахунку нам няма пра што дыскутаваць. У нас агульная пазіцыя на гэтую тэму, што спорта па-за палітыкай не існуе, і нам патрэбна ваша дапамога. Но, можа быць, нехта ў зале лічыць, што спорт бывае па-за палітыкай. Мы хочам, каб вы таксама выказалі сваё меркаванне, але мы думали, галасаваць, не галасаваць, вот паднятыя рукі, падліковую камісію тады трэба ствараць, фальсіфікацыі адсочваць, назіраем. Все гэта вельмі складана. Давайте правядзем рэальна галасаванне, але самае надзейнае галасаванне рублём. Я зараз паставлю на сцэну 2 слоечкі. Калі вы лічыце, што спорт па-за палітыкай існуе, вы кидаете любую копейчину, купюрочку у один слоек. Калі лічыце, што спорт і палітыка могуць быць разам, з другой пазіцыі, то кидаете любую копеечку у другі слоек, і такім чынам мы пабачым, як лічыць наша публіка. Номінал копеечкі не прынцыповы.
мы будем подлічваць по колькасці копеек менавіта, а не по номиналу. Что тычыцца маёй пазіцыі, то я перакананы, што спорта па-за палітыкай не існуе. Ёсць гістарычныя прыклады канкрэтныя, скажем, набіўшы аскоміну ў Савецкім Саюзе яшчэ паўстанне Спартака. Да, гэта было паўстанне рабоў, але ж Спартак быў спартсменам свайго часу, больш затое зоркай спартовай. Альбо, калі ўзяць усходнюю рымскую імперыю, якую мы Візантыі называем, то там было ў 6 стагоддзі паўстанне Нікі, так званае, якое учынілі ўвогуле фанаты спартовыя. То есть гэта як бы у нас зараз футбольныя фанаты сарваліся і пашлі б граміць прэзідэнцкія палацы. Вот тое самае было ў 6 стагоддзі ў Візантыі. Так што я сваю пазіцыю агучыў, я зараз таксама прагаласую капеечкай. Артём, а выкажы сваю пазіцыю і абгрунтуй, калі ласка, гістарычнымі прыкладамі. Ёсць спорт па-за палітыкай ці няма? Калі гаварыць пра гістарычныя прыклады, агулам гэта даволі складанае пытанне, бо іх процьма, прыкладаў процьма, і няма ніякіх прыкладаў, якія бы сведчылі яскрава, што спорт і палітыка існуюць паасобку, што большасць клубаў, большасць арганізацый, таварыстваў у свеце спорту створаныя з рознымі пэўнымі палітычнымі сацыяльнымі мэтамі. Таму спорт і палітыка гэта неразрыўная сувязь, штодзённая сувязь. Калі гаварыць пра прыклады, просто, прынамсі, на пачатку 20-го стагоддзя, у канцы 19-го стагоддзя велізарная колькасць клубаў, якія ствараліся па ўсёй планеце, яны ствараліся вельмі часта на грунце рэлігіі, на грунце нацыянальнасці, на грунце палітычных поглядаў. Велізарная колькасць клубаў, якія маюць, нават у назве маюць пэўныя палітычныя сцверджанні, пэўныя палітычныя погляды. І калі мы зараз будзем далей рухацца і гаварыць пра далейшыя прыклады, далейшыя пытанні, мы так ці іначай выйдзем на гэта, і няма проста, немагчыма сцвердзіць, што спорт існуе па-за палітыкай. Магчыма, гэта толькі ў нейкім дваровым ножным шпарліку, калі дзве каманды гуляюць, неважна ва што, могуць яны гуляць у пытанк. Яны могуць не грунтавацца на нейкіх там палітычных падзеях ці існаваць без палітычнай прывязкі. Могуць. А калі гэта спорт болей-меней высокіх пэўных дасягненняў, не. А давай вот на конкретных прыкладах. Вот кніга, которая стаіць на стале, яна вельмі каштоўная, сапраўды вялікай колькасцю фактаў, якія раней так ці іначай не даследаваліся. Напрыклад, у цябе там крыху закранаецца пытанне габрэйскага футбола ў Беларусі. Як ён ствараўся, і некаторыя прыклады там ёсць. Давай больш шырока. Што такое спартовы клуб «Макабі», который існуе да гэтай пары, як ён ствараўся і пры чым тут палітыка? «Макабі» агулам гэта шырокае таварыства, якое заснаванае было шмат дзе ў якіх мясцовасцях свету. І «Макабі» гэта рух, сіянісцкі рух, калі яшчэ толькі жыдоўская нацыя прыходзіла да ўсведамлення, што нам неабходна вяртацца, ствараць сваю зямлю, аднаўляць Ізраіль. Нават на этапе, калі яшчэ сіянісцкі кангрэс не вырашыў канкрэтна, што будзе аднаўляцца дзяржава Ізраіль, але было ўжо ўсведамленне, што нацыя павінна жыць у асобным нейкім месцы. Нават разглядалася Аргентына тады. І гэта абсалютна палітычны рух, калі людзі дамовіліся, яны зразумелі, яны сказалі, што мы ваяваць за сваю зямлю, і агулам нават акультурваць яе, прыязджаць на новую зямлю, засяляцца, будаваць там новыя паселішчы. Мы здольныя толькі тады, калі нацыя будзе здаровай, калі нацыя будзе атлетычнай. І вось з такой мэтай стваралася таварыства «Макабі». Іншыя таварыствы былі з іншымі палітычнымі поглядамі. І палітыка мела не проста велізарнае значэнне, а дзякуючы палітыцы гэтыя таварыствы агулам паўсталі. Без палітыкі людзі маглі бы проста сказаць: ну гуляем і гуляем усе нацыі разам, хаця гэта таксама палітыка, это даволі палітычнае сцверджанне. Але наконт стварэння таго ж «Макабі» у Воршы ў 1909 годзе паўстала таварыства «Макабі» спартовае. Яно было заснаванае акурат з такой мэтай. Людзі займаюцца спортам і паказваюць, што іхная нацыя нічым не горшая за іншых, яны гатовыя змагацца за сябе. А партыя «Бунт» пры гэтым?
А партыя бунт пры гэтым мела іншыя таварыствы, іншыя каманды паўставалі на тэрыторыі Польшчы, на тэрыторыі Беларусі, на тэрыторыі Украіны. Была, напрыклад, каманда Крафт, была каманда Ючэнка у Кракаве. Крафт існаваў у Лідзе, у Беларусі. Тады гэта былі польскія розыгрышы, польскае першынство, але гэта каманда створаная ў беларускай лідзе, і гэта была сацыял-дэмакратычная, такая больш сацыялістычнага кірунку таварыства, якое таксама было заснаванае дзякуючы палітыцы. Палітычныя дзеячы сталі ініцыятарамі проста ўтварэння гэтага клубу. Без палітыкі не было паміж імі нават процістаяння. Паміж імі неўзабаве паўстала звада, бо зразумела, сіяністы гавораць адно, сацыялісты гавораць іншае, процілеглае вельмі часта. У іх былі розныя погляды на развіццё сваёй нацыі, хто куды ў які бок рухаецца, хто дзе у якіх удзельнічае маршах. У іх былі маршы, у іх былі розныя імпрэзы, розныя канцэрты. І, напрыклад, даследнік беларускай музыкі, выбітны даследнік беларускай музыкі Віктор Сямашка успамінае ў адной з сваіх перадачаў «Кракатук», як у таварыстве Макабі, у сядзібе таварыства Макабі ў Гародні ігралі музыку, і гэта было менавіта сядзіба спартовага таварыства. То бок непасрэднае дачыненне да музыкі, да культуры. А ў Варшаве, напрыклад, таварыства Макабі займала месца, спартовае таварыства Макабі займала месца пакойчык на сядзібе палітычнай партыі, сіянісцкай палітычнай партыі. Тое самае было ў сацыялістаў, тая самая Ючэнка. Это была фактычна, это можна гаварыць, калі так абагульніць, гэта было спартовае крыло палітычнай партыі. Добра, ну можа быць, калі няма палітыкі ў краіне, можа быць, тады і спорт мае шансы быць па-за палітыкай. У Савецкім Саюзе, ну реально, барацьбы за ўладу такой публічнай, як у дэмакратыях, не існавала. Але ты нешта казаў пра Берыю, не? Нагадай. Так, безумоўна. І прычым тут футбол і Берыя? Ну, напрыклад, Берыя. Агулам змагання за ўладу, можа быць, найвышэйшую не было, бо людзей выкасілі, не давалі такой магчымасці, але было процістаянне паміж 15 рэспублікамі. Былі міжсобныя розныя канфлікты, звады у мясцовых там ЦК. У мясцовай арганізацыі камуністы змагаліся таксама хто што, і ад паспяховасці спорту, ад паспяховасці клубу непасрэдна залежала ўспрыманне гэтага палітычнага дзеяча. Напрыклад, Берыя вельмі стараўся, пры тым, што яго тады ўжо лічылі катам, безумоўна, пра гэта не гаварылі, але зразумела было, адкуль вецер. Ён быў патронам спачатку тбіліскага, а затым ужо маскоўскага «Дынама», і яму было прынцыпова, незвычайна прынцыпова, каб маскоўская «Дынама» перамагала. Для яго быў ворагам у палітычнай барацьбе хутчэй за ласку Сталіна і агулам за пазіцыю савецкай іерархіі быў кіраўнік камсамолу Косараў, ад якога залежаў клуб «Спартак». І калі ў Берыі з'явілася першая магчымасць знішчыць Косарава, ён гэта зрабіў адразу. А прычына была ў тым, што праводзіўся парад пэўны і свята, спартовае свята, з мэтай паказаць Йосіфу Сталіну неабходнасць правядзення супольнага першынства Савецкага Саюзу ў ножным шпурляку, бо на той момант такога не існавала. Рэспублікі там вызначалі, і гэтая сістэма яшчэ не ўсталявалася, было незразумела, ці будзе такое першынство. І атрымалася так, што гэты парад на Краснай плошчы ў Маскве ладзілі перад вачыма самога Сталіна. І «Спартак», дзякуючы гульням, розным інтрыгам, дамогся таго, што менавіта гульцы «Спартака» выходзілі на Красную плошчу, а не гульцы маскоўскага «Дынама». Берыя адразу зразумеў, што ну вось Косараў мой вораг цяпер ужо да канца, або я яго, або ён мяне. І калі ў Берыі з'явілася магчымасць, ён адразу Косарава адправіў куды трэба. Ну, куды трэба было яму, безумоўна. Это найчысцейшая палітыка і вельмі жорсткія гульні, якія уплывалі істотна на гісторыю савецкай дзяржавы агулам. Хацеў бы цябе, карыстаючыся магчымасцю, павіншаваць з тым, што ты паступіў на чарговую адукацыю, да? Артём недавно паступіў у аспірантуру і будзе вывучаць у тым ліку харвацкую мову.
не хорватскую мову на грунте пуризму. Моўны пуризм и лику хорватская. Да, а вот расскажи про югославские войны. Политика чистой воды, а что футбол, что спорт, что каля футбола? Хто ствараў першыя баявыя групы, так сказаць, у той вайне? У той час яшчэ перад гэтым папярэднія дзесяцігоддзі існавала дакладная такая прывязка, фактычна, ну, у Сербіі яшчэ не так, бо там было некалькі камандаў, былі там Спартак Суботыца, Црвена Звезда Белград, Партызан Белград, але была каманда, напрыклад, Вардар Скоп'е. Гэтая каманда на той момант была фактычна зборнай Македоніі, бо іншых македонскіх камандаў у вышняй лізе югославскага першынства не было. Адпаведна, все залежала ад таго, як выступіць Вардар. Уся Македонія, настрой усіх македонцаў залежаў ад гэтага. Гэта была фактычна нацыянальная зборная. А потым, безумоўна, калі ўжо наступила эпоха дзельбы, і калі стала зразумела, што дзяржавы такой больш не будзе, Хорватыя заявіла пра свае незалежніцкія, Хорватыя заўсёды так ці іначай заяўляла пра свае незалежніцкія памкненні, але калі наблізіўся гэты момант, яны адразу гэта сцвердзілі, тое самае зрабілі славенцы, і пачалася вайна. Безумоўна, Сербія, Белград як цэнтр не хацелі адпускаць іншыя рэспублікі, яны бачылі будучыню толькі як адзіную такую Югославію. Хорватскія фанаты сталі ствараць баявыя атрады, тыя самыя баявыя атрады сталі ствараць у Сербіі. Людзі, фанаты менавіта, як такая найбольш актыўная частка грамадства, прыйшла да высновы, што мы павінны ствараць баявыя адзінкі, загоны пэўныя і змагацца за незалежнасць. І яны ў выніку мелі таксама згулялі такую ролю у змаганні за хорватскую незалежнасць, якую наўрад ці бы згуляла нейкая іншая супольнасць. Ну, безумоўна, я не бяру тут прафесійных вайскоўцаў, якія і так мусілі ваяваць. Хаця на той момант таксама хорватскае войска фармавалася цягам вайны, як мы зараз назіраем у час украінскай вайны, расійска-украінскай вайны, калі войска не мела ў сваім распараджэнні той колькасці ўзбраення, у тых самых фармаванняў не мела у такой колькасці, такой арганізаванай, то яны сталі гэта рабіць, яны прыдбалі гэтую магчымасць і зброю тую самую сталі прадукаваць менавіта ў час вайны. Тое самае было ў час балканскіх войнаў, і тут нават самі клубы удзельнічалі. Была публікацыя у адной з хорватскіх газетаў, было напісана, настойвалі, што казалі скацыгама, значыць, мы будзем праводзіць сваё першынство нават у касках. Калі гульцам трэба будзе выходзіць на траўнік у касках і пад бамбаваннямі гуляць, мы будзем все адно гэта рабіць. Зразумела, што гэта быў патас, і зразумела, што ніхто бы не дазволіў правядзення паядынку пры бамбаванні, калі ракеты бы ляцелі. Напрыклад, там стадыён Осіяка вельмі моцна пацярпеў у той момант, градскі вырт абстраляны быў, і Осіяк вымушаны быў гуляць у іншай частцы Хорватыі. Яны не маглі ў сваім месцы гуляць. Ну, прыкладна, як цяпер там Донецкі Шахтар, Луганская Зара не могуць гуляць у сваіх местах, бо яны проста выгнаныя адтуль. Але агулам у хорватскім грамадстве панавала настойлівая такая думка, што мы павінны праводзіць сваё першынство, мы павінны сцвярджаць сваю незалежнасць паўсюль. У нас павінны гуляць каманды з вінкаўцаў, з Осіяку, з Дуброўніку, са Спліту, з тых асабліва мясцовасцяў. Той самы Дуброўнік, ён зазнаваў атакаў вельмі сур'ёзных паветраных сербскіх войскаў. Частка рэгіёнаў Хорватыі была пад акупацыяй. Ім было вельмі важна паказаць шырыню геаграфіі, тое, што Хорватыя вялікая дзяржава, і тое, што Хорватыя змагаецца за сваю незалежнасць, праводзячы сваё незалежнае першынство. Гэта было незвычайна, гэта было надзвычай важна для хорватскай нацыі. Ну, а для кожнай нацыі таксама паасобку гэта было вельмі-вельмі важным. Ну, ты ўжо некалькі разоў згадаў Украіну. Я ж правільна разумею, што ў прынцыпе, калі пачалася агрэсія Расіі, па вялікім рахунку фанацкія групы і сталі першымі, хто пайшлі ваяваць. Так, той же Азоў, гэта, по-мойму, якраз першапачаткова фанацкая група.
Так. Як тут становішча гэтае практычна такое самае паўтарылася, як 30 гадоў таму было ў Харватыі. Фанаты зразумелі, што ад іх шмат залежыць. І ў грамадстве таксама змянілася думка, хаця яна змянілася крыху раней у час Майдану, калі людзі зразумелі, што фанаты гэта не проста тыя людзі, якія там, ну як прэса пісала, што вось яны могуць разграміць, яны заўсёды п'яныя, розныя стэрэатыпы навязвалі. Тут зразумелі, што гэта якраз людзі гатовыя падняцца за сваю нацыю, змагацца за сваю зямлю, просто адбіваць урадавыя будынкі. Хто? Фанаты, добраахвотнікі. Безумоўна, прафесійная войска таксама, але гэта іхная прафесія, гэта тое, чым яны займаліся і так. А тут добраахвотнікі менавіта паказалі вось імкненне ісці ў добраахвотнікі, якраз фанаты найперш яны. Мы говорим про палітику і спорт, при гэтым пастаянна там то войны, то рэвалюцыі, але былі і пазітыўныя моманты. Скажам, калі вы помните фильм «Форест Гамп», да, там ёсць сюжэт, калі Форест едзе ў Кітай гуляць у пінг-понг. А гэта тое, што называецца пінг-понг дыпламатыя, калі ЗША паспрабавала адарваць Кітай ад СССР, зрабіць сабе новага саюзніка такім чынам, то яны паслалі якраз спартсменаў у Кітай, да, кітайскія спартоўцы і амерыканскія гулялі ў пінг-понг, а за іх спінамі адначасова ЦРУ і дыпламаты абмяркоўвалі, як бы гэта Кітай зрабіць саюзнікам ЗША. Добра, у нас трошку мало часу. Дзякуй за ваше галасаванне, але давай крышачку пра кнігу. Спадарства, кніга сапраўды афігенная. Тут ёсць, здавалася б, да, Орша, футбол, хутка і з першай лігі вылецім, на жаль. Што можна было б цікавага напісаць, але у гэтай кнізе праз гісторыю футбола ў адным канкрэтным рэгіёне распавядаецца і гісторыя Беларусі. Напрыклад, Артём, давай крышачку раскажы пра беларусізацыю ў беларускім спорце 20-х гадоў, 20-го стагоддзя. Пра перыяд беларусізацыі, безумоўна, все ведаюць, і ў спорце ён таксама адбіўся на спорце. Напрыклад, каманды, розныя таварыствы, функцыянеры, як модна казаць, спорту мусілі дасылаць тэлеграмы у розныя арганізацыі на беларускай мове. Ліставанне ішло на беларускай мове. Там было, безумоўна, шмат памылак. Сустракаецца, калі ты сядзіш у архівах, даследуеш гэта, ты бачыш, наколькі недасканалы, мякка кажучы, іхная беларуская мова ёсць. Але людзі імкнуліся, людзі развіваліся, калі б яшчэ дзесяцігоддзе далі гэтай беларусізацыі. Зрэшты, гэта не толькі пра спорт, так гавораць, а агулам у вымярэнні агульнабеларускім была б зусім іншая гісторыя. Але захаваліся афішы, ёсць тэлеграмы з пералічэннем складу каманды, якая адпраўляецца на спаборніцтвы далей там у Менск, у Віцебск, кудысьці яшчэ. Всё гэта на беларускай мове стваралася. І да пары, калі гэтаму патурала дзяржава, тады было все файна. Но потым, безумоўна, гэта все згубілася. Но там же не просто дзяржава не просто падштурхоўвала, гэта был прям адміністрацыйны загад, што тэрмінова перайсці. Тэлеграма, по-моему, ёсць у кнізе. Я гаварыў пра тое, што калі разбіраць архіўныя звесткі, то адразу бачыш недасканаласць мовы, але гэта недасканаласць вельмі моцна злавала, мабыць, там пэўных чыноўнікаў зверху, з Менску. Яны разумелі, што, безумоўна, мы павінны паляпшаць свой ровень ведання беларускай мовы, і яны дасылалі дырэктывы гэтым арганізацыям, у тым ліку Аршанскі спартовы камітэт, што тэрмінова ладзьце курсы, развівайцеся, каб ваши супрацоўнікі валодалі беларускай мовай і паляпшалі яе веданне, каб наступным разам не было памылак у тых тэлеграмах. Но пры гэтым у кнізе апісваюцца і цікавыя факты пра габрэйскі спорт у Беларусі. Не помню, ці ўвайшло гэта ў саму кнігу. Артём знаходзіў афішу з горада Пінска, дзе у футбол гуляюць две габрэйскія каманды, і афіша гэта на ідышы. То есть арганізатары матчу нават не паклапаціліся на тое, каб перакласці яе на нейкую яшчэ мову, типа, ну а навошта, габрэі гуляюць з габрэямі, прыйдуць глядзець габрэі, і вот цікавы сам дакумент гэтай афіша на ідышы ў Пінску.
насамрэч розныя былі афішы, розныя стылі і пісалі па-польску, падпісвалі. Это ж быў польскі час такі яшчэ, але на ідыш так, безумоўна, ну, бо вялікая колькасць насельніцтва таго ж Пінску, яна размаўляла на ідыш, зразумела, што афіша для іх была цалкам сваёй, цалкам зразумелай, натуральнай у тых умовах. Калі гулялі з польскімі камандамі, пераклад гэты быў абавязковым. Але у Воршы, ва ўсходняй Беларусі была крыху іншая сітуацыя. Я пра гэта якраз пісаў і ў кнізе, пра тое, што даволі доўгі час аршанскія каманды ў афіцыйных спаборах не сустракаліся з камандамі заходняй Беларусі. І каманды ўсходняй Беларусі, каманды заходняй Беларусі праз палітычны чыннік, а мы якраз гаворым пра палітыку, пра тое, што улады цяперашнія беларускія агулам вельмі шмат. Гэта такая фраза «спорт і палітыка несумяшчальная, гэта розныя рэчы, божухна». А пры гэтым прымушаюць спартсменаў пісаць лісты. Так, ну і гэта таксама. Але калі мы проста звернемся да беларускай гісторыі, дзесяцігоддзі, некалькі дзесяцігоддзяў беларускія каманды толькі пасля Другой сусветнай вайны сталі гуляць у адных спаборніцтвах, у адных і тых жа чэмпіянатах, кубках, толькі пасля, а да таго не было. І тыя беларусы з усімі там прыкідкамі таго, што як тагачасная польская дзяржава успрымала беларускую, украінскае змаганне за незалежнасць. Але нават пры гэтым усім все адно было відавочным, што палітыка настолькі моцна лезе ў спорт. Гэта наўпрост дачыненне, без якога мы просто не можам адмаўляць. Вось гэты момант, што дзяржава беларуская так моцна лезе ў спорт, я да гэтай пары не магу дараваць нашаму неданочы будзе ўпамянутого галоўнаму нашаму палітыку, да? Ну сапраўды, вот, царь Мідас наадварот, той, да чаго не дакранаўся, пераўтваралася ў золата, гэта да чаго не дакранаецца, ўсё пераўтвараецца у брыдкую субстанцыю, да? То есть нармальны быў футбол, 3 прафесійныя лігі, батэ там на міжнародных спаборніцтвах зоркі, а як толькі гэта суванула нос і сказала, а що это у нас мільянеры по полю бегаюць, так у нас засталося толькі 2 прафесійныя лігі, і то другая набіраецца з дублёраў, з юнацкіх зборных і гэтак далей. Но тое, што зараз адбылося з футболам беларускім, гэта вот заслуга канкрэтна аднаго палітыка, который пераўтварыў нават футбол у тое, за што сорамна становіцца. У нас час выйшаў. У нас цыгель-цыгель, да. Дзякуй за ўвагу, дзякуй за галасаванне. Все сабраныя грошы будуць сумленна і благародна прапіты прямо сёння. Яшчэ раз звяртаю увагу на кнігу. Гаспадарства, гэта сапраўды цудоўны фаліянт. Паглядзіце хаця б на колькасць ілюстрацыяў. Тут і архіўныя фотаздымкі і архіўныя дакументы, нават калі вы мала цікавіцеся спортам, нават калі вы нічога не ведаеце пра аршанскі футбол, паверце, гэта кніга зрэз беларускай гісторыі 20-го стагоддзя праз позірк аматара футбола. Заклікаю купляць, яна ёсць на стэндзе з Карыны. І у тым ліку і маечкі хорошыя. Сапраўды, там вельмі шмат цікавых словаў, якія раней не сустракаліся. Нет, раней сустракаліся, але ўпершыню ў 21 стагоддзі гэтыя словы вяртаюцца ў спартовую лексіку Беларусі. Так, менавіта так. Дзякуй. Дзякуй усім за ўвагу. Дзякуй, сябры. Нагадваю, што спорт гэта не толькі пра здароўе, а яшчэ і пра барную культуру. Сапраўды можна ўжываць напоі прям тут у павільёнасе, далёка не дыходзячы. А мы працягваем пра палітыку. Я запрашаю сюды удзельнікаў імпрэзы «Салідарнасць і рэвалюцыя. Беларус беларусу беларус». Дыскусія вакол кніг «Абуджэнне Беларусі. Студыі з фенаменалогіі рэвалюцыі і салідарнасць уражаных». Найперш Паўла Баркоўскага, які будзе і мадыраваць гэтую сустрэчу, і будзе яе удзельнікам, калі ласка. Так, ну а я буду запрашаць маіх калег. Сюды Тетяна Щецова,
калі ласка. Анджей Гнездовский и Владимир Маскевич. Так, у нас сёння такі не зусім можа гендерны баланс атрымліваецца, але затое вельмі канцэптуальнае спалучэнне. Я, можа быць, тады пачну просто трошки акрэслю фармат гэтага мерапрыемства, а пасля ўжо пяройдзем да нашай размовы. Можна сказаць, гэта такая вельмі незвычайная дыскусія, прэзентацыя кніжак. Так атрымалася, што падзеі 2020 года яны шмат каго з нас закранулі, шмат каго ўскалыхнулі, але, як не дзіўна, аднымі з самых хуткіх на рэакцыю аказались філосафы, хаця, здавалася б, ім па фармаце іх дзейнасці трэба быць, наадварот, запаволенымі, да, і думаць дзесяцігоддзямі пра тое, што трэба напісаць. Але вось за апошнія гады выйшла некалькі такіх кніг падсумаванняў, кніг канцэптуалізацыі. Ну, адной з першых, напэўна, была кніжка нашай калегі Вольгі Шпарагі пра рэвалюцыю, якая мае жаночы твар. І яна выйшла і у свой час і па-расійску, і па-нямецку. Па-нямецку пасля, па-мойму, все-таки зрабілі і беларускую версію. Вось у Тацяны Шчыцовай мінулым годзе выйшла таксама кніжка, прысвечаная 2020 году, якое фактычна ставіць в аснову паняцця салідарнасці. Прычым салідарнасці, ну, па-рознаму можна перакладаць гэты тэрмін, які адсылае да філасофскага роздуму чэшскага філосафа-дысідэнта Яна Паточкі. Салідарнасць узрушаных можна перакладаць, салідарнасць тых, каго нешта закранула, уразіла, збянтэжыла, можна і так сказаць. Гэта такі таксама філасофскі роздум над тым, што адбылося ў 2020 годзе, што прывяло у нейкай ступені да падзей 2020 года. Пасля вось дакладней у той жа фактычна год выйшла і таксама кніга спадара Владимира Мацкевіча, які ў гэты час знаходзіўся ў вязенні, але дзякуючы яго сябрам, яго інтэлектуальная дзейнасць не спынялася нават у такой сітуацыі. І вось выйшла кніга, пра якую, відаць, яшчэ будзе пазней, асобная гаворка. Але, я думаю, яна таксама ў нейкай ступені датычыць той размовы, якую мы павядзем сёння. Гэта кніга «Свабода і мышление», фактычна разважанне пра грамадзянскую супольнасць. У чым, напэўна, мы будзем хутчэй за ўсё згодныя паміж сабой сярод аўтараў пра тое, што грамадзянская супольнасць беларуская гэта была адна з галоўных кампанентаў, адзін з галоўных складнікаў рэцэпту, які і прывялі да ўсіх падзей 2020 года. І вось літаральна ў гэтым годзе у нас разам з прафесарам Анджеем Гнездовскім, прафесарам Інстытута філасофіі і сацыялогіі Польскай акадэміі навук, выйшла таксама сумеснае даследаванне, сумесная манаграфія, якая называецца «Абуджэнне Беларусі. Эссе, дакладней, студыі з фенаменалогіі рэвалюцыі». Мы адзіныя, хто вырашылі ўжыць гэтае страшнае слово «фенаменалогія», якое, як казала нам наша калега амерыканская даследчыца Марсі Шор, я вельмі хацела ўставіць сваю кніжку слова «фенаменалогія», але мой выдавец сказал: не ставьте ніякім разе гэтае слово, вас не будуць чытаць і купляць. Вось, мы все ж таки наважились на гэтую авантуру, вставили слово «фенаменалогія рэвалюцыі». Я не шкадую, бо
сапраўды тое, што мы там робім, гэта такі вельмі спецыфічны філасофскі погляд на падзеі, і калі казаць пра метады, гэта, напэўна, сапраўды фенаменалогія бліжэйшая, што мы можам, скажем так, разглядаць як наш метад, да, разважання. І гэта кніжка білінгва. На жаль, калі кніжку Тацяны і кніжку, я думаю, Владзіміра можна знайсці на нашых кніжных вось гэтых кірмашах на стэндзе выдавецтва Логвінаў, я думаю, можна яшчэ пашукаць, знойдзецца колькі экземпляраў, то, на жаль, нашу кнігу мы вам можам прэзентаваць толькі віртуальна. Вось там ёсць, бачыце, такой QR-код. Ён вядзе на старонку адзінага месца ў інтэрнэце, дзе можна замовіць гэтую кніжку. Это сайт выдавецтва, дзе засталіся насамрэч лічаныя асобнікі, і хутка гэтая кніжка можа ўжо знікнуць з продажу. У нас сёння такая яшчэ незвычайная дыскусія, таму што будзе адбывацца яшчэ і мультылінгвістычны дыялог. У польскіх ужо асяродках, польска-беларускіх асяродках павялося так, што беларусы і палякі пачынаюць пераставаць перакладаць друг друга. Кожны пачынае размаўляць на сваёй мове, і в прынцыпе, аказваецца, і беларусы, і палякі могуць разумець адзін аднаго без перакладчыка. Што не заўсёды рэферэнтна, напрыклад, у выпадку з нашымі рускімі калегамі. Але натуральна, што сёння будзе ў нас такая, можа быць, трылінгва, можа быць, будзе уключацца і беларуская, і расійская, і польская мовы. І вось мы паспрабуем паразважаць не столькі пра самі кнігі, можа быць, сколькі пра ту сітуацыю, якая гэтыя кнігі натхніла, і, можа быць, нейкімі такімі рэфлексіямі будзем дзеліцца, які таксама знайшлі адлюстраванне ў нашых тэкстах. І таму давайце я так на правах самапрызначанага мадэратара звярнуся перадусім да сваіх калег, якія выдалі свае кніжкі раней. Ну, можа быць, з Тацяны пачну. Вось тэма салідарнасці, да, якая такая стрыжнявая для тваёй кнігі асэнсавання 2020 года. Вось чаму менавіта праз салідарнасць, як ты лічыш, можна найлепш зразумець, што такое 2020 год, і чаму ён такі унікальны у палітычнай і, можа быць, ментальнай гісторыі Беларусі, ну, можа, і рэгіёну ці ўсяго свету. Так, ці чуваць мяне? Толькі грамчэй трошкі. Добра. Так, дзякую за запрашэнне. Вялікая засалода сядзець тут разам з калегамі. Владзімір і Анджай, і Санджай мы ўжо шмат гадоў не бачыліся, таму вялікі дзякуй за запрашэнне, за гэты фармат. Перш за ўсё, адвакацыя фенаменалогіі. Дарэчы, у маёй кнізе таксама ёсць слова фенаменалогія у уводнай частцы, там крыху ёсць пра метадалогію. І мне падаецца, што фенаменалагічны, бо мы тут усе ўсё ж такі навукоўцы, перш за ўсё, фенаменалагічны метад вельмі пасуе для аналізу такога кшталту досведу, таму што фенаменалогія дае магчымасць засяродзіцца на тым, што, ну вось па-ангельску гэта life experience, жывы досвед, жывое пражыванне, непасрэднае пражыванне пэўнай сітуацыі. І фенаменалогія сфокусуецца на тым, каб выявіць і паказаць базавыя структуры таго, што мы пражываем. То бок гэта вельмі блізкае да паўсядзённасці, да жывога досведу, да сведчання навуковы метад. У сэнсе метадалогіі я дадам, што у маёй кнізе гэта не толькі фенаменалогія, а менавіта матэрыял, падзея, яна патрабавала таго, каб сумяшчаць фенаменалогію яшчэ з сацыяльнай крытыкай, то бок такая сацыяльна-крытычная перспектыва. І вось сёння такое сумяшчэнне ў сацыяльных навуках, не толькі філасофіі, мне падаецца вельмі
перспектыўным і плённым. Зараз гэта наконт метадалогіі і наконт кніжкі. Ну, я разумею, што у нас вельмі мала часу, таму я сапраўды не хачу зараз там пераказваць некаторыя тэзы кнігі. Сапраўды канцэпцыя салідарнасці, панятак салідарнасці ключавы, таму што галоўная гістарычная падзея, якая адбылася, гэта менавіта з'яўленне, маніфестацыя і самасцвярджэнне вось гэтага новага, можна сказаць, калектыўнага суб'екта. Можна тут пэўныя рабіць рэверансы альбо крытыку наконт слова калектыўны. Усе, хто маюць гэты савецкі камуністычны досвед, разумеюць, што тут трэба тлумачыць, і я ў кнігі тлумачу, што спецыфіку гэтага суб'екта. Бо сапраўды гэта і была та гістарычная падзея, якая распачалася і якая разамкнула прастору палітычнага жыцця, грамадзянскага жыцця і перазапусціла пэўныя працэсы пераасэнсавання нас саміх і індывідуальна у той прасторы, якой мы сябе знаходзім, і супольна, бо прастору, якой мы сябе знаходзім, гэта прастора, якую мы падзяляем з тымі, з кім мы выхадзілі разам на вуліцы, з кім мы спрачаемся, як павінна будавацца краіна і гэтак далей. Што я сёння хачу выкарыстаць гэтую магчымасць выказвання сегодня ў такім кароткім фармаце. Я хачу звярнуць увагу на тое, чым гэтая падзея і адпаведна гэтая кніга карысна ў сэнсе погляду ў будучыню. Таму што я сапраўды ўпэўнена, і спадзяюся, хто прачытае гэту кнігу, пагадзіцца тым ці іншым чынам, што гэта не проста апісанне таго, што адбылося, а тыя тэзы, якія я сфармулявала ў гэтай кнігі, яны дазваляюць нам разумець сябе ў сэнсе таго, як мы плануем, альбо на што мы спадзяемся у практычным сэнсе выбудоўвання нашай супольнай прасторы тут і зараз, улічваючы ту сітуацыю, якой апынуліся прадэмакратычныя беларусы па два бока мяжы. Вось, і на перспектыву. Бо наша будучыня гэта не тое, што... То бок наша будучыня з намі. Калі мы пачынаем яе асэнсоўваць, то яна вот зараз знаходзіцца ў прасторы нашага мыслення і нашага ўзаемадзеяння на карысць гэтай будучыні. Таму я не мыслю будучыню як нешта такое футуралагічна. Гэта не пра футуралогію, гэта пра тую будучыню, якая зараз мы яе ўжо паміж сабе начинаем распачынаць. І вось у гэтым сэнсе два моманты. Тэарэтычна, у тэарэтычнай такой плашчыні, гэта кніга падводзіць да мыслі, што з філасофскага пункту гледжання значимасць нашай рэвалюцыі ў тым, што яна паказала, мы можам паказаць, што наш практычны досвед, што ён паказаў, што патрэбна, і практычна мы гэта зрабілі, так вось гэтым абмяжуюся, патрэбна фундаментальнае пераасэнсаванне вельмі істотнай рэчы, якая адбылася ў межах мадэрніці, праекта мадэрніці. У межах гэтага праекта была зафіксавана пазіцыя суверэн пазішанэліты, пазіцыя суверэннасці у розных пластах. У палітыцы, гэта ад Гоббса да Шміта, у маральнай філасофіі, гэта Кант, фармальная рацыянальнасць Канта, канцэпт аўтаноміі, які базуецца на фармальнай рацыянальнасці, якая выносіць за скобкі афектыўны план жыцця, задзетасць, узрушанасць чымсьці вонкавым, іншы, траўма і гэты досвед. Гэта ўсё выносіцца за дужкі. І трэця плашчыня гэта фіксаванне гэтай суверэннай пазіцыянальнасці ў эпістэмалогіі праз дэкартаўскі дуалізм. Вось гэта тры, я не магу зараз на гэтым засяроджвацца, просто гэта такі анансую значнасць нашай рэвалюцыі для выбудовы будучыні.
у мысленным, у тэарэтычным плашчыні гэта фундаментальнае пераасэнсаванне пазіцыянальнасці суверэна, суверэннай улады. Гэта першае. А у практычнай плашчыні, мабыць, самае галоўнае для сённяшняй размовы, гэта тое, што тое, як адбывалася салідарызацыя, каардынацыя, наш палітычны грамадзянскі досвед паказаў, што нам мае сэнс яшчэ раз перачытаць Абдзіраловіча і падумаць аб тым, што наш досвед сведчыць аб тым, што нам трэба вельмі істотна улічыць вось гэту патрэбу дээтацізацыі у тым, як будуецца сацыяльны парадак. Дээтацізацыі ў сэнсе перагляду месца і ролі дзяржавы у тым, як ажыццяўляецца грамадскае жыццё. І ў гэтым сэнсе і актывізм нашых анархістаў, тое, што гэта адбылося, гэта ўсё не выпадкова. І апошняе, і я скончваю, і гэта наўпрост тычыцца панятка салідарнасці, гэтага мы, якое з'явілася, плюральнае мы, гэта актуалізацыя нацыянальнай агенды. І вось сёння мы знаходзімся ў такім кантэксце, калі разуменне таго, што такое нацыя і актуалізацыя нацыянальнай свядомасці оказывается вельмі такім праблематычным стане, таму што ў міжнародным жыцці і ў нашым рэгіёне таксама, і ў Еўропе наогул. Зараз мы бачым, што правалююць правыя тэндэнцыі і ёсць то бок гэта тренд на тое, каб аднавіць вось такое эсэнцыялісцкае разуменне нацыянальнасці, у пэўным сэнсе этнічную канцэпцыю нацыяналізма і вось галоўнае эсэнцыялісцкае разуменне таго, што такое нацыянальная ідэнтычнасць. І нам вельмі істотна зараз не папасць у гэту пастку, бо ёсць запыт на тое, каб мы калектыўна, плюральна пераасэнсавалі месца, ролю, разуменне беларусаў як нацыі, але вось ёсць сёння такая рызыка. Бо вакол так все палітычна адбываецца, што моднымі трэндамі у палітыцы з'яўляецца менавіта гэты рух. А мы ведаем з гісторыі Беларусі, што і ў нашым асяроддзі крыху раней і дасюль ёсць людзі, якія працягваюць прасоўваць тэзы, ну вось блізкія да гэтай эсэнцыялісцкай павесткі. Крыху спрашчаючы, мабыць, але проста каб было больш зразумела, вельмі важныя людзі ў нашай грамадзянскай супольнасці, да якіх я стаўлюся з вялікай павагай, яшчэ зусім недавно маглі фармуляваць нешта кшталту, калі ты беларус, гэта той, хто гаворыць па-беларуску. Ну, то бок калі мы фокусуемся на эсэнцыялісцкай разуменні ідэнтычнасці, мы придаем, мы здраджваем той магчымасці нацыянальнага развіцця і самасцвярджэння, якое распачалося ў 2020 годзе. Дзякуй. Так, дзякуй, Тацяна, што падзяліліся сваімі рэфлексіямі, разважаннямі. І тады да Владзіміра фактычна такое ж пытанне. Вы доўгую частку свайго жыцця, напэўна, жылі з лозунгам пра тое, што спачатку трэба вызваліць мысленне, а пасля мыслення вызваляе ўсё астатняе. За часы зняволення, напэўна, у вас была магчымасць паразважаць над тым, што адбывалася, як яно адбывалася, і таму пытанне, ці штосьці змянілася ў гэтым, і ці ёсць нейкая радыкальная інтэрпрэтацыя таго, што ж адбывалася ў 2020 годзе, і ці яно скончылася, ці працягваецца, на ваш погляд? Да. Ну, шчыра кажучы, для мяне нечакана, што і моя кніжка тут прысутнічае, бо я ішоў на дыскусію па вашых двух кніжках, адну з которых я не бачыў. Ось, а пра кніжку Тацяны, напэўна, быў бы задавальненнем, меў бы магчымасць што сказаць. Але ж, ну, паколькі пытанне зададзенае, то я шчыра кажучы, упэўнены у тым, што ўсе рэвалюцыі пачынаюцца з рэвалюцыі мыслення.
І Кант у гэтым сэнсе адказны за французскую рэвалюцыю, як і французскія мысляры эпохі асветніцтва, заклаўшыя там пачатак падмурак мадэрну. І калі рэвалюцыі церпяць часовую паразу, то вінаватыя ў гэтым тыя, хто не дадумалі. Не дадумалі краіну, не дадумалі соцыум, не дадумалі метад. А раз ужо тут усплыло слово феноменологія, то я нагадаю, што адзін з першых феноменолагаў, прынамсі як падыходу, увёў у абіход такі тэрмін з грэцкай мовы эпахэ. Эпахэ — это калі мы сканчаем працэс нейкі. У першую чаргу працэс дзеяння, а у другую чаргу, напэўна, працэс перажывання ці уключённасці ў нейкі працэс сам па сабе. Калі мы перастаем, перажыўшы, аджыўшы нешта, перастаем у гэтым удзельнічаць і можам звонку паглядзець на сябе як на іншага. Мы ў метадолагі карыстаюцца ў гэтым сэнсе тэрмінам рэфлексія, аналагічным гусарлівскаму эпахэ у дадзеным выпадку. Дык вось, мне падаецца, прынамсі, месяц, які я правёў па-за кратамі, падаецца, што шмат людзей і тут, у эміграцыі, у дыаспары, і там, за мяжой у Беларусі, не перажылі яшчэ, не аджылі вось гэты фактар, гэты шок 20-го году. І хоць тут у мінулы дзень Максім Жбанкоў з Антіпаўскім выдаўцом прэзентавалі серыю кніжак, якія называюцца «Пост-фікшн», з нагоды, нібыта, тэкстаў, якія з'явіліся менавіта ад гэтай падзеі 20-го года. Але вось эпахэ яшчэ не адбылося. А без гэтага эпахэ мы не маем досведу. Бо калі разглядзець высновы, вынікі з гэтай гусерлянскай феноменалагічнай катэгорыі, то досвед — это тое, што з'яўляецца толькі пасля эпахэ. Пакуль мы уключаны ў гэты працэс, пакуль мы перажываем, пакутуем ці махаем кулакамі пасля бойкі, ніякага досведу з 20-го года мы не атрымаем. І ў гэтым сэнсе тое, што сказаў Павел пра філосафаў, якія павінны былі б, напэўна, пазней пачаць асэнсоўваць гэтыя падзеі, пазней за непасрэдных удзельнікаў практычных, кіраўнікоў працэсаў, актывістаў і так далей, якія маглі б пачаць рабіць работу над памылкамі. Філасофія патрабуе прыцягнення усіх сродкаў мыслення для асэнсавання самых глыбокіх падставаў таго, што адбылося. І тут просто так сталася, што нашы беларускія мысляры, інтэлектуалы, дрэнна падрыхтаваліся да 20-го года, хоць пачалі гэта рабіць, толькі не паспелі. Вось, калі мець на ўвазе аўтарку гэтай кнігі, якая тут ляжыць, Тацяну, якая побач тут са мной, то яна была побач са мной, ці я быў побач з ёю на шэсцях, на мітынгах у 20-м годзе. Я памятаю, як яна і Тацяна Вадалажская чыталі філасофскія фрагменты філасофскіх тэкстаў з прыступкаў філармоніі на плошчы Якуба Коласа.
і потым раздавалі гэтыя фрагменты яшчэ надрукаваныя на аркушах, і натоўп людзей з здзіўленнем, з зацікаўленнем слухалі, і гэта было не менш значнае мерапрыемства, чым тыя 6 ці там нейкія мітынгі, іншыя акцыі і так далей. Вось гэта філасофія у, ну, не скажу ў народзе, у натоўпе. Да? Гэта такі анахранізм. Анахранізм не ў сэнсе састарэласці, а ў сэнсе змешанасці часоў. Часоў сканчэння мадэрну, пачатку постмадэрну, часоў савецкасці, часоў постсавецкасці і так далей. Усё гэта ў 20-м годзе вось як такі мікс, як такі коктейль вываліўся на ўсіх нас. Нам адкрылася нешта вось фенаменальна, да, праз пачуцце, праз бачанне гэтага там арганалептычна, скажем так. А мы не мелі назапашаных сродкаў фіксацыі гэтага, асэнсавання гэтага. І мы робім гэта зараз не ў рэжыме эпахэ, а ў рэжыме сканчэння перажыванняў. Мы яшчэ жывем гэтым. Пакуль мы гэтым будзем жыць, яно будзе працягвацца. Пакуль мы не спынім свой поток свядомасці, не прытупім боль ці, наадварот, там, эйфарыю, бо шмат людзей сапраўды адчулі ў 20-м годзе эйфарыю. Да сённяшняга дня я чую у людзей вось гэтыя рэшткі, гэтая эйфарыя ад таго, што было, ад таго, што адкрылася, як яны ўбачылі сябе і іншых. І вось зараз прыйшоў час спынення, вынесці сапраўды за дужкі, за скобкі, за рамкі пафас, эмоцыі, невызначанасць таго, ці мы мелі паразу, ці там маральную перамогу і так далей, паглядзець на сябе нібыта звонку тымі вачыма, якія мы набылі за гэты час. У тым сэнсе я, напэўна, меў перавагу, бо я не мог дзейнічаць. Больш за 4 гады я проста быў зачынены ў 4 сценах і мог толькі думаць, толькі разважаць. А тыя, хто апынуліся тут, тыя, хто пад ціскам там, на радзіме, ім прыходзілася жыць і перажываць наступствы таго, што тады адбылося. І мне лягчэй зараз гаварыць пра гэта і нават, напэўна, пачынаць працу, работу над памылкамі, у якую я хацеў бы ўцягнуць усіх тых інтэлектуалаў, якім гэта неабыякава і якія гатовыя да актыўнасці. Актыўнасці не ў сэнсе выхада на вуліцу, не ў сэнсе ўключэння ў кіраўніцтва палітычнай апазіцыі, а актыўнасці у асэнсаванні гэтага ўсяго, што з намі адбылося, менавіта новымі вачыма, новымі катэгорыямі. І я высока ацаніў бы спробу Тацяны прыцягнуць да асэнсавання шмат якія філасофскія, метадалагічныя, эпістэмалагічныя катэгорыі і метады, але ўсё ж такі, напэўна, выкажу незадаволенасць тым, што у гэтай кніжцы прадстаўлена, бо баюся, што патрэбны новыя. Вось усе старыя, назапашаныя намі веды, метады, падыходы, яны часта бываюць неадэкватнымі таму новаму, што адбываецца і нараджаецца гістарычна. А беларуская рэвалюцыя – гэта вельмі новая з'ява.
мы не падобныя. І як бы там ні наши апаненты, ворагі, ну і часта мы самі не характарызавалі тое, што адбылося ў 20-м годзе ў катэгорыях там памаранчавай рэвалюцыі, каляровых гэтых рэвалюцыяў, ці там, як у Партугаліі, рэвалюцыя гваздзік называлася там такая, ці ў Партугаліі, ці ў Кіргізіі. Не, у нас асобная сітуацыя. Я не хацеў бы, каб гэта было зразумела тое, што я кажу, як нейкая асабістасць, асаблівасць Беларусі, эксклюзіўнасць. Але мы сапраўды стварылі нешта такое, чаго яшчэ не было. І заўсёды вось творцы гэтага небывалага, новага, імкнуцца так легітымізаваць сваю інавацыю праз падабенства, упадабленне таму, што было. Нібыта гэта дае права на існаванне гэтаму новаму. Давайте зробім гэта менавіта як новае, да? Як тое, чаго не было. І гэта тое, што не было, гэта не гвалтоўны супраціў неабыякавых, можа нават людей потрясенных, как Татьяна піша, але гэта не падобна і на негвалтоўны супраціў. Там Гандзі, напрыклад, можа быць бліжэй да гэтага сіла бессільных там Вацлава Гавала, своеасаблівага вучня Яна Патачкі. Але нават гэтыя вельмі блізкія да нас катэгорыі і схемы асэнсавання, яны неадэкватныя сапраўды таму новаму, што мы бачылі самі, у чым самі удзельнічалі, і, можа быць, у тым, што самі ініцыявалі ў 20-м годзе. Але 20-й год быў цудам, а потым прыйшоў 21-й, 22-й, вось зараз цягнецца 25-й, а мы нібыта нібыта не кіруем гэтым працэсам. Мы ў яго цягнуты і ніяк не можам заняць вонкавую пазіцыю, каб узяць працэсы ў свае рукі. І вось у гэтым я бачу місію філасофскага сэнсавання, і праз гэта я читаю тыя кніжкі пра 20-й год, я яшчэ мала паспеў за гэты час, шукаючы менавіта вось такога падыходу. Дзякую, Владзімир. Гэта мне дазваляе лягчэй перайсці да наступнага пытання, бо фактычна ёсць гэты запыт на тое, чтобы разважаць пра беларускую рэвалюцыю 20-го года ў катэгорыях нейкай абсалютнай унікальнасці. І учора, нават калі была прэзентацыя кніга «Descent into the Marsh», сыходжанне ў балота, досвед такі асэнсавання, візуальнага асэнсавання рэвалюцыі ў Ганконгу і Беларусі 19-20-х гадоў. Там таксама аўтарка казала, што яе выбешваюць параўнанне, калі там беларускую рэвалюцыю параўноўваюць з салідарнасцю, напрыклад. Хоць і скончу, я дадам трохі. Вось глядзіце, калі Тацяна кажа, што нам трэба разабрацца з мадэрнасцю, бо шмат што ў нашай сітуацыі цягнецца адтуль. Я б сказаў, што нам трэба разабрацца яшчэ з сярэднявечным канцэптам двух ісцінаў і супрацьстаяння рэалізму і наміналізму. Я не стану настойваць на том, што беларуская сітуацыя унікальная як сама па сабе, аб'ектыўна. Я кажу, гэта падыходная характарыстыка. Мы павінны разглядаць яе як унікальную, бо як толькі мы нацягнем на наш уласны досвед, якога яшчэ няма, пакуль не было эпахэ, нацягнем нейкую схему, взятую з Ганконгу, Сербіі, Чэхіі, там каго заўгодна, мы упадобімся чамусьці іншаму, у той ситуации, у якой не была ни Сербия, ни Чехия, ни Киргизия, никто. Это наша, и только наша ситуация. И в этом сенсе, менавіта гэта
інавацыя, унікальнасць і патрэбна як метад падыходу да гэтага, а не сцвярджэнне пра тое, што мы аб'ектыўна такі актуальны, унікальны. Ну так, я думаю, збольшага все так правильно і зразумелі ідэю, якая была агучана вуснамі Владимира. Я бы хацеў вярнуцца тады да кантэксту ўжо нашай кнігі, якую мы сумесна рабілі з Анджеем Гнездоўскім. І мы якраз сыходзілі з вось гэтай банальнай гіпотэзы. Банальнай у тым, што вельмі яна напрошваецца. Гіпотэза пра тое, што, ну, глядзіце, у Польшы 80-е годы было штосьці падобнае. Ну, што падобнае? У 80-м годзе неяк нечакана для ўсяго астатняга свету, якая ўжо даўно махнула на Польшу рукой, раптам Польша выгукае магутнымі негвалтоўнымі пераважна. Бо да гэтага былі гвалтоўныя, яны ўсе жорстка падаўляліся. Рухам салідарнасці прафсаюза, які паўстаў у гданьскіх верфях, за паўгады аб'яднаў амаль всю Польшу. Там былі дзесяткі мільёнаў гэтых чальцоў гэтай салідарнасці, да? І казалася, все ўжо там, камуністы не ведаюць, што рабіць з гэтай навалай. Яны, аднак, збіраюцца, да, ідуць на нейкія саступкі спачатку, а пасля Ярузельскі прыходзіць са сваім жорсткім закручваннем гаек, фактычна з вайсковым становішчам, калі ўсё закатваецца пад асфальт, калі польскі ЗОМО, АМАП, фактычна гасіць все, і салідарнасць ператвараецца з шматмільённага руху зноў-такі амаль в дысідэнцкае кола десятка тысяч чалавек. І потым раптоўна зноў-такі в 89-м годзе, калі працэсы пэўныя ў Савецкім Саюзе падыходзяць да свайго заканамернага завяршэння, Польша раптам выходзіць на нацыянальны дыялог, на круглы стол і на змену, фактычна на змену рэжыму і змену палітычнай сітуацыі ў краіне, грамадска-палітычнай. І здавалася, вось ёсць гэтыя падобныя маркёры. Да, вось гэты ўздым, вось гэтае ваеннае становішча фактычнае. Вось гэтая надзея на нейкі там круглы стол, нацыянальны дыялог у будучым. Наколькі гэта, як бы, вось гэтая коўдра нацягваецца ці не нацягваецца адно на другое. І мы вырашылі гэта вось даследаваць. Даследаваць з нашых двух перспектыў, польскай і беларускай. Як на гэтыя падзеі глядзяць палякі, вось Анджэй быў якраз за палякаў, спрабаваў асэнсаваць, як гэта магло б выглядаць, да? І вопыт салідарнасці, і вопыт беларускі. І, адпаведна, я са свайго боку таксама спрабаваў разглядаць, як гэта можна было пасэнсаваць, і што насамрэч можна пашукаць у якасці там прычын і самога выхада беларусаў на вуліцы. І галоўнае таго, чаму гэта было нечаканасцю і пэўным уражаннем для заходняй дэмакратыі, для заходняй Еўропы. Чаму яны былі першыя, хто быў не гатовы да беларускіх пратэстаў. І вось фактычна ў нашай кнізе мы гэта і паспрабавалі зразумець. Я бы хацеў, Анджэй, цябе спытаць, вось як ты змог знайсці сваю оптыку, калі глядзеў на беларускія вось гэтай падзеі, і мне здаецца, такая вельмі геніяльная твая вось другі раздзел гэтай кнігі, дзе ты спрабуеш праз песеньку Яна Карчмарскага «Муры», якая, ну, пэўны час была візітоўкай беларускай рэвалюцыі 20-го года. Да, у перакладзе Андрэя Хадановича. Як ты паспрабаваў асэнсаваць, вось фенаменалагічна асэнсаваць, а што ж адбываецца ў гэтай Беларусі, і наколькі гэта блізка
вось ці далёка ад вопыта салідарнасці ў Польшы. Ну і магчыма таксама з нагоды тых круглых сталоў, якія мы рабілі з дзеячамі польскай салідарнасці, каб яшчэ больш пераканацца, ёсць ці няма вось гэтае падабенства. І нам все казалі ўтрапёна няма, а потым казалі, ну хаця і ў гэтым у нас, конечно, ёсць перасячэнне. Dziękuję za zaproszenie. Czuję się zawstydzony, że mówię po polsku, nie nauczyłem się jeszcze po białorusku, w odróżnieniu od Pawła, który po przyjeździe do Warszawy właściwie od razu mówił już po polsku i dlatego czuję się trochę rozpieszczony, że po prostu możemy rozmawiać po polsku i się nie nauczyłem. Ale to jest jeszcze przyszłość, bo rzeczywiście jeżeli chodzi o taką bierną umiejętność rozumienia, to dzięki spotkaniom polsko-białoruskim organizowanym przez Pawła w Warszawie już rzeczywiście nie jest dla mnie problemem rozumienie języka białoruskiego. Więc ja odpowiem na twoje pytanie krótko, dlatego że nie chcę tutaj nadwyrężać państwa cierpliwości rozumienia. No, dla mnie przede wszystkim to był wielki przywilej móc uczestniczyć w projekcie Pawła i zastanowić się z perspektywy takiej filozoficznej, naukowej, teoretycznej doświadczeniu, które zarówno dla Pawła, dla Tatiany, dla pana Mackiewicza było doświadczeniem bezpośrednim, osobistym. No i oczywiście patrząc na rewolucję białoruską z perspektywy polskiej, trudno było się wyzwolić od tych takich kategorii, tych klisz, które się natychmiast uruchamiają, kiedy patrzy się na to z perspektywy rewolucji Solidarności. Ale no, myślę, że taką głównym podobieństwem, które jakoś dla mnie było takim myślę, że takim punktem wyjścia jakiegoś porównania, to było to, że zarówno rewolucja Solidarności w 1980 roku, jak i rewolucja białoruska w 2020 roku poniosły klęskę. Natomiast to, co napawa nadzieją, to to, że po 9 latach od klęski rewolucji Solidarności doszło do takiego pełnego zwycięstwa, po którym właściwie Solidarność stała się w Polsce już tylko trochę historią i to wspominano trochę takim bólem, szczególnie z tej współczesnej perspektywy, kiedy społeczeństwo podzieliło się na dwa obozy, kiedy jakby Solidarność przestała być taką wartością w życiu społecznym. Znaczy trudno ją jakoś odtworzyć tę sferę publiczną współcześnie i Solidarność pozostała takim mitem, takim zawstydzającym mitem w Polsce. No ale to jest jakby, powiedziałbym, ból zwycięstwa. To jest taki trochę luksus demokracji as usual, z którym się mierzymy. I jakby nadzieja, która się jakby z tym doświadczeniem wiąże, jeżeli chodzi o rewolucję białoruską, ona też jakby wskazuje, że istnieje szansa, że ona również ostatecznie zwycięży. Innym takim jeszcze rzeczywiście taką kliszą, która tutaj domaga się pewnej refleksji, jest też właśnie kwestia tego, o czym mówiła Tatiana, tego kolektywnego podmiotu. Jak określić ten podmiot kolektywny rewolucji białoruskiej? Jak nie wpadać w tę pułapkę narodu, która z polskiej perspektywy ona jest właściwie taka dosyć oczywista. Chociaż z drugiej strony tym, co jakby było odbierane jako osobliwość rewolucji Solidarności, to był może właśnie nie ten element narodowy, tylko też tę kolektywność budowała z kolei religijność. To była właśnie specyfika związana z tym, że rewolucja, która
z reguły kojarzona jest z radykalizmem, ruchem społecznym, z subwersywnym właśnie obalaniem pewnych tradycyjnych wartości, autorytetów, no w Polsce akurat dokonała się w znacznym stopniu w taki sposób, znaczy i również jakby tą przesłanką tego braku przemocy, no właśnie było też to, że strajki były połączone też z mszami. Msza była też czymś jakby formą jakby takiej obrony. No, nikt nie będzie atakował ludzi modlących się. Może to było trochę też jakby taka jakaś nie ma intencja. No tutaj z kolei specyfiką rewolucji białoruskiej, która no, z polskiej perspektywy, ale no chyba też ze światowej perspektywy jest chyba najbardziej uderzająca i która mówi właśnie o tej osobliwości, no to jest ta specyfika, którą nasza przyjaciółka Olga Szparaga w swoim tytule swojej książki nazwała Rewolucja ma twarz kobiety. I rzeczywiście ten kobiecy, można powiedzieć, genderowy wymiar rewolucji białoruskiej no, jest czymś absolutnie unikalnym. No, myśmy oczywiście próbowali w naszej książce jakoś nazwać rewolucję białoruską w pewnych kategoriach, które już jakoś odziedziczyliśmy. Akurat w moim rozdziale ja odwołałem się właśnie do książki Charlesa Tilliego, który właśnie jest autorem no, takiej bardzo podstawowej publikacji o rewolucjach europejskich od 1492 roku do 1990. No i tam również jakby w tej książce, która jakby przyczyniła się do tego, że rewolucję Solidarności przestano nazywać rewolucją, ponieważ Tilly jakby wskazał, zdefiniował jakby w ogóle zjawisko rewolucji w takich kategoriach, w których rewolucja Solidarności się nie mieściła. Natomiast no trochę czytając Tilliego przeciwko Tilliemu, no można pokazać, że właśnie ten procesualny charakter tej właśnie rewolucji, o której Olga Szparaga z kolei mówiła jako revolution in progress, stosuje się zarówno do rewolucji Solidarności, rewolucji białoruskiej i no, ona również stwarza nadzieję na zwycięstwo w przyszłości. To może tyle. Dziękuję bardzo. Так, дзякуй, Анджей. Там сапраўды для нас адным з галоўных метадалагічных пытанняў было пытанне рэвалюцыі. Ці можна падвесці слова рэвалюцыя пад все гэтай падзеі, бо для нас таких марксістскі, хутчэй індактрынаваных яшчэ з савецкіх часоў, часто рэвалюцыя это вось взять Бастилию, там ці вось вялікая кастрычніцкая рэвалюцыя. То есть пэўны сорт вось таго, што можна назваць рэвалюцыямі. Вось Анджею, мне здаецца, удалося знайсці тую рыторыку, тыя словы, каб апісаць, як рэвалюцыя адбываецца на больш такім глыбокім метафізічным узроўні, чым проста вось пайсці ўзяць тэлефон, тэлеграф, пошту як бы, і усталяваць сваю ўладу. Ну і таксама я хацеў бы так праспойліць, што ёсць там цудоўны раздзел у кнізе, які датычыцца, напрыклад, усходняй палітыцы Польшы ў дачыненні да Беларусі. То есть мы там трошки яшчэ разважаем, візіянерствуем пра польска-беларускія стасункі, пра той самы праект Гідройца Мірашэўскага, які калісьці спарадзіў зусім іншую палітыку польскай дзяржавы ў дачыненні да ўсходніх суседзяў і якая тлумачыць часткова, чаму палякі сёння так ставяцца да беларусаў, як яны ставяцца, чаму яны сталі в нейкай ступені падтрымкай беларускага дэмакратычнага руху сёння. І да чаго гэта можа прывесці калісьці ў будучым. Але, на жаль, у нас ужо час амаль скончыўся, таму, можа быць, Тацяна, я бы даў магчымасць адно нейкае пытанне задаць і ўжо, ну, хто... Да, ну і літаральна па паўхвілінкі маглі бы падсумаваць. Калі ёсць, конечно, пытанне, тады можам адразу к рэфлексіям. Па-першае, падзякую спікерам за вельмі цікавую рэфлексію, але ўсё ж такі вы нас тут заінтрыгавалі этой кнігай
Якая яна па структуры, як вы вот будавалі там беларускую польскую частку, можа яшчэ пару слоў хаця б пра, калі ёсць, канешне, слайд які ці што, хаця б па зместу, да, па структуры. Таму што кнігу Тацяны я ўжо набыў, напрыклад, так, і Владзіміра чытаў, а вот пра вашу кнігу было б яшчэ пару, можа, слоў. Дзякуй. Дзякуй. Ну тады я спалучу гэта з уласнай рэфлексіяй. Фактычна, да, наша кніжка вось па тым QR-кодзе вы зможаце перайсці на сайт выдавецтва. Там, в прынцыпе, ёсць і кароткі змест, наколькі я помню гэтай кніжкі. Але калі казаць агулам, там 4 асноўныя раздзелы. Першы з іх тычацца агулам апісання, скажем, прычын і асноўных чыннікаў таго, што адбывалася ў 2020 годзе, праз, конечно, аўтарскую оптыку такого фенаменалагічнага погляду на тое, што там адбывалася. Другі раздзел тычыцца сапраўды асэнсавання самога паняцця рэвалюцыі і таго, наколькі падобнае слова можа дачыняцца да вось гэтых падзей. І там вось якраз Анджэй найперш разважаў і пра рэвалюцыю, і пра тое, што адбываецца ў Беларусі праз прызму вось гэтай інтэрпрэтацыі муроў. Трэці раздзел гэта хутчэй было пра тое, чаму беларуская рэвалюцыя была такой вось нечаканасцю для Захаду. І там яна складаецца з 2 падраздзелаў: заняпад Еўропы, да, і узрастанне Беларусі, скажем так. І апошні раздзел, ён якраз тычыўся больш дыялогу, больш стасункам на будучыню, больш нейкім прагнозам. І там вось ужо пра ўсходнюю палітыку Польшы і пра тое, ці існуе ў беларусаў свой вось нейкі план гідройца, але ўжо на заходнюю як бы частку. Вось гэта калі каротка пра тое, пра што кніжка. Таму, каму цікава, спадзяюся, у нейкі момант яна стане даступная яшчэ і як электронная кніжка, тады, я думаю, больш людзей зможа з ёй пазнаёміцца. А яна на беларускам і польскам, яна білінгва. То есть яна даступна і палякам, і беларусам, і ў гэтым сэнсе яе унікальнасць. Ну, можа, тады сапраўды літаральна па нейкай кароткай фразе, як бы кожны з вас хацеў падсумаваць, і будзем завяршаць. Да, для падсумавання. Ну, я, конечно, перш за ўсё дзякую Владзіміру за то, што знайшоў час пазнаёміцца з кнігай, і паколькі было анансавана пэўнае незадавальненне, я з цікавасцю чакаю на адпаведную крытыку для працягу дыскусіі, бо згодна з Паўлам, што змястоўнай дыскусіі гэта менавіта тое, чаго нам крытычна бракуе. І у парадку дыскусіі для завяршэння хачу сфармуляваць две кароткіх тэзы. Першая наконт чыстага эпахэ. Чыстае эпахэ ўжо давно было дэзавуалявана у парадку крытыкі нават у рамках самой фенаменалогіі і па-за яе межамі, менавіта як пэўная утопія мадэрнага ўяўлення. І у філасофскім сэнсе адна з мішэняў гэтай кнігі была якраз дэзавуяванне гэтага ўяўлення, калі мы уяўляем нейкую пазіцыю з пункту гледжання чыстага эпахэ. То бок гэта таксама і крытыка такога спадзявання. Імпліцытная крытыка. Другая тэза. Я не бачу сэнсу ў тым, каб супраціўпастаўляць ці адэкватна, ці трапна размаўляць пра унікальнасць і арыгінальнасць, гэта не трапна. Мне падаецца, зноў-такі, з навуковага пункту гледжання, што і тое, і другое важна. І параўнальная перспектыва важна, бо было б сапраўды дзіўна, калі б мы сцвярджалі нейкую абсалютную унікальнасць таго, што з намі адбылося. Гэта сацыяльна-гістарычныя працэсы, мы належым да адпаведнай
сацыяльнай логікі. Яна тычыцца мадэрна, яна тычыцца постсацыялістычных грамадстваў, яна тычыцца таго, што адбываецца ў ўсходняй і сярэдняй Еўропе. І ў гэтым сэнсе навука, прынамсі, канешне, павінна займацца параўнальным аналізам, каб выяўляць тэндэнцыі, паняцці, якія дазваляюць нам разумець тое, што адбываецца не наўпрост у нашай краіне, а ў пэўным кантэксце і гэтак далей. То бок параўнальны падыход абавязковы, неабходны і вельмі плённы. Адначасова культурныя прасторы адрозніваюцца. Яны фармуюць пэўную такую гістарычную, сінгулярную прастору. І калі мы улічваем гэтую унікальнасць кожнай культурнай прасторы, геакультурна, геапалітычна, геастарычна, як заўгодна. І калі мы ўлічваем, што жыццё кожнай супольнасці, яно так ці інакш будуецца на свабодзе, то бок свабода, вось гэты сапраўды унікальны феномен чалавечай экзістэнцыі і таго, як людзі аб'яднаюцца і вырашаюць альбо не вырашаюць нешта рабіць. То бок калі вось гэты складнікі перасекаюцца, сінгулярнасць культурнай прасторы, чалавечая свабода, гістарычны досвед пэўнай супольнасці культурнай, гэта ўсё дае падставу для таго, каб вельмі уважліва апісваць, навукова ці паэтычна, ці пісьменнікам апісваць менавіта унікальнасць. Тут няма выбару, і то, і другое важна. Дзякуй, калегі, я прашу вельмі сцісла, ваш час выйшаў 20 хвілін. Хоть я стары рэжымны чалавек, все роўна пра эпахэ не ведаю, хто там яго дэжывэў, За канцлю. без гэтага немагчыма мець сапраўды вопыт, досвед. Так што паспрачаемся. Дзякуй, спадар Уладзімір хутка працягне спрачацца, бо наступная імпрэза акурат прэзентацыя яго твораў. Да, таму спадар Владзімір можа і не сыходзіць, в прынцыпе, з гэтага подыума. Вось, фактычна, дзякуй вялікі ўсім, хто прыйшоў на нашу імпрэзу. Я спадзяюся, гэта сапраўды не канец нашай дыскусіі, а яе проста нейкі момант, можа быць пачатак, можа быць працяг. І спадзяюся, такіх працягаў будзе ўсё больш і больш. Купляйце тыя кнігі, якія былі сёння прэзентаваныя. Адна з іх толькі в інтэрнэт, на жаль, даступная, а другія цалкам даступныя вам тут і цяпер. Дзякуй вялікі, дзякуй усім удзельнікам падзеі. Дзякуй вялікі Анджэй, дзякуй вялікі Павел, дзякуй вялікі Тацяна. Кніжку Тацяны можна купіць у выдавецтве Ігора Логвінава, калі ласка. А спадара Уладзіміра шчыра прашу як мага хутчэй вярнуцца, бо наступная імпрэза, прэзентацыя кніг Уладзіміра Мацкевіча.
Так, шановне господарство, ви пам'ятаєте, що таймінг моє другое ім'я, я тут уже моцно завалила аж на 20 хвилин. Тому неяк ми по програмі будемо, звісно, раўняцца, але зараз час паслухаць спадара Мацкевіча. Владимир Владимирович, калі ласка, можете пачынаць. А там вось Павел яго персанальна ахоўвае. Ведаеце, я не вельмі падрыхтаваны да гэтага выступу, таму думаю, што мы сэканомім трохі часу. Шчыра кажучы, я думаў, што размова пойдзе пра іншую кніжку. Вось апошняя кніга, якая выйшла, пакуль я сидзеў у турме, бо гэтая кніга, уже іншы слайд, яна існуе сапраўды ў электронным выглядзе, і яе агучыў аўдыокніга, агучваў Голуб, наш актор Купалаўскага тэатра, які таксама вымушаны быў з'ехаць. І яна ў двух варыянтах існуе. І таму, не ведаю, як прэзентаваць кніжкі, якія не можна памацаць пальцамі, тым не менш. Мяне цешыла, конечно, пакуль я быў у турме, што выходзяць мае кніжкі, хай сабе ў электронным выглядзе, сябры адрэдагавалі, падрыхтавалі да выдання ў гэтай кніжкі, і я бачыў ужо две надрукаваных, вось гэтую кнігу, і яшчэ невялічкім накладам была выдадзена, амаль не кніга, а брашура «Глобальное потепление пасля холодной войны». Думаю, што яна больш актуальная і больш пасуе сённяшняй сітуацыі і постфікшн в 2020 годзе, бо гэты тэкст «Глобальное потепление пасля холодной войны» для мяне быў падрыхтоўкай да таго, што будзе ў 2020 годзе. Я, напэўна, буду супярэчыць шмат якім меркаванням пра нечаканасць таго, што адбылося ў 2020 годзе. Я сам і шэраг маіх калегаў не толькі чакалі, не толькі ведалі, што гэта адбудзецца, але і рыхтаваліся да гэтага. Мы не ведалі, як гэта адбудзецца, што будзе там кранаць людзей, што людзі будуць рабіць. Мы лепш і больш ведалі пра палітыкаў, пра публічных асобаў, лідараў меркаванняў і так далей, аналізуючы тое, што яны рабілі на працягу шмат якіх гадоў. Але тут я узгадаю канцэпт ці схему з гэтай кнігі «Глобальное потепление пасля холодной войны». Там у мяне ёсць падзяленне нацыі ці скажем, супольнасці, чалавечай супольнасці на три светы. Это не тыя светы, што миры, первый, второй, третий мир, как это было принято во времена Холодной войны, где Америка и демократычныя краіны, капіталістычныя краіны былі першым светом, сацыялізм, у першую чаргу Савецкі Саюз і Кітай, і частка ўсходняй Еўропы другі свет, і трэці свет — это недалучыўшыся страны, якія нібыта не ўваходзяць ні ў першы, ні другі, а вагаюцца паміж выбарам. Але не пра гэта ішла размова, таму гэта не мае дачынення да гэтага падзелу геапалітычнага, і гэта не мае дачынення да канцэпцыі Валерстайна, які таксама вылучаў першы свет, перыферыю і так далей, нешта падобнае на
толькі па-іншаму, як вось гэтая геапалітыка часоў халоднай вайны. Не, гэтыя светы, якія я вылучаў, яны тычацца, ну, яны сустракаюцца амаль вось побач, да, на адной вуліцы, у адным там шматпавярховым доме, можа быць. Гэта вызначае самавызначэнне людзей у прасторы і часе, дзе людзі жывуць. Вось першы свет – гэта тыя, хто жывуць у глобальным свеце, дзе, для якіх дом, радзіма – гэта ўся планета, і яны валодаюць кампетэнцыямі, кваліфікацыі маюць, пісьменнасць, дазваляе ім жыць, працаваць у любым месцы планеты. І яны разумеюць іншыя культуры, яны такія мультикультуральныя людзі, да, перасоўваюцца па ўсім свеце і аднолькава паспяхова і аднолькава эфектыўна могуць працаваць, жыць і працаваць дзе заўгодна. Другі свет – гэта людзі, укарэнёныя ў Беларусі, ну, ці ў сваёй краіне, калі гэта тычыцца іншых краінаў, для якіх нацыя, дзяржава, культура нацыянальная – гэта найвышэйшая каштоўнасць, якія могуць быць задаволены ці незадаволены тым, што адбываецца ў іх нацыі краіне, але ўсе іх мэты і самавызначэнне, яно ў гэтай прасторы меншай, чым планета, чым глобальны свет, гэта вось нацыянальны свет. Ну і трэці свет – гэта людзі лакальна вызначаючыся, местечкова, можа быць, там, у сваім горадзе, у сваім раёне. Ну, як кажуць, ты з якога раёну, да? Ось, калі горад падзелены там на пэўныя раёнчыкі, частачкі, і тыя, хто жывуць у іншым раёне, яны нібыта іншыя. Вось гэтае лакальнае самавызначэнне людзей, ну, таксама задае каштоўнасці, сетку каштоўнасцяў, мэтаў там, і разважанняў пра гэта. І вось, задаючыся пытаннем пра тое, ці будуць у Беларусі рэформы, я тады не казаў пра рэвалюцыю, бо кніжка пісалася ў 19 годзе, ці будуць рэформы ў Беларусі, я адказваў на гэта вельмі простым чынам, што калі будзе спалучэнне людзей першага свету і другога, калі імпэт другога свету, каштоўнасці нацыянальныя будуць спалучаныя з рэсурсамі, магчымасцямі, ведамі, кваліфікацыяй, актыўнасцю людзей першага свету, вось тады мы і будзем мець шанец у Беларусі на нейкае развіццё, на змены, на рэформы і так далей, і так далей. І я думаў, што абвастрэнне палітычнай, сацыяльна-палітычнай сітуацыі, якое ў Беларусі ўжо 30 год адбываецца менавіта ў год прэзідэнцкіх выбараў, бо парламенцкія выбары нас не вельмі хвалююць заўсёды, ну, в сілу пабудовы і дзяржавы самой, і ментальнасці і так далей. Вось гэты рытм пяцігадовай актыўнасці, ён, канешне ж, будзе ў 2020 годзе. Больш таго, будуць фальсіфікацыі і скажэнне самой электаральнай сітуацыі. Гэта выкліча абурэнне людзей, і людзі абавязкова выйдуць на вуліцы і выйдуць больш масава, чым у 10 годзе, у 6 годзе і так далей. 15 год в этом сэнсе выключэння трохі. Дык вось, мы чакалі гэтага. Больш таго, я ведаў палітычны бамонд беларускі, апазіцыю, і бачыў, што там няма лідараў, якія маглі б хоць на колькі-небудзь канкураваць з Лукашенко па папулярнасці, вядомасці, уплыве і так далей. То бок гэта такія рытуальныя кандыдаты, якія нібыта змагаюцца, хоць насамрэч проста вагавая катэгорыя іх не дазваляе ім даць бой усур'ёз гэтаму кандыдату, так званаму. Таму я тады высоўваў ідэю байкота і спрачаўся з тымі, хто ладзіў праймеріз, высоўваючы там Губаревіча, Кавалькоў, Северінца ці кагосьці яшчэ, як група
Статкевича увогуле там 50 кандыдатаў хацелі зарэгістраваць, невядома на што і што б дало б, калі там ніхто з іх не мог бы быць прывабным персанажам нават для невялічкай колькасці прыхільнікаў, не кажучы пра электаральную перамогу. Таму я тапіў за байкот, што называецца. Але як толькі высунулі кандыдатуры свае Цыпкала і Бабарыка, а это адбылося з інтэрвалам у адзін дзень, 9 траўня, здаецца, Цыпкала, 10 Бабарыка, адразу стала зразумела, што ўсё, ідэя байкота больш не актуальная, гэта будзе выбуховая папулярнасць гэтых людзей, яны прывабяць тых, хто раней не удзельнічаў у палітычным жыцці, это адбудзецца кшталту нешта падобнае Брэксіту і вось перамогам Трампа на выбарах у Амерыцы. Калі на выбары прыходзяць людзі, якія да таго ігнаравалі выбары, палітычна несвядомыя, прыцягнутыя да гэтай актыўнасці сацыяльна-палітычнай нейкім вось такім чынам незвычайнасці сітуацыі. Што за Цыпкала і за Бабарыка пацягнуцца людзі першага свету, але Ціхановскі, Статкевіч там і іншыя, яны абудзілі, Лосік, блогеры, абудзілі яшчэ і трэці свет. Таму моя схема эмпірычна была не тое, што абвергнутая, але ж трохі паінакш. Інакш все атрымалася. Адбылося спалучэнне першага і трэцяга свету, а не другога і першага. А гэта значыць, што мэты каштоўнасці нацыянальнага адраджэння, пабудовы суверэннай нацыі, барацьбы за сапраўднай барацьбы за ўладу адсутнічалі ў гэтым поле практычных дзеянняў 2020 года. Я нагадаю, што першыя спробы, піараўскія спробы штабоў Цыпкала і Бабарыкі, а потым і аб'яднанага штабу, яны цураліся чырвона-белай сімволікі, пагоні. Яны насілі стужачкі беленькія, нібыта, як там это было з Навальным там у Расіі, запазычаныя з Расіі. Яны баяліся нацыяналізму і баяліся палітычнай апазіцыі, старой палітычнай апазіцыі. Трымалі іх на дыстанцыі і самі не набліжаліся да іх. І ў гэтым сэнсе яны не хацелі ўлады. Гэтыя штабы вельмі добра падрыхтаваныя. Яны кіраваліся людзьмі першага свету, у іх былі рэсурсы, навыкі, кампетэнцыі, скілы, як кажуць, для таго, каб раскруціць гэтую сітуацыю, але яны не прагнулі ўлады. Ім улада не патрэбна была. І гэта паказаў тэстамент Віктара Бабарыкі, які ён падрыхтаваў, мяркуючы, што яго пасадзяць на паслявыбарчы перыяд. Ён не думаў, што ён атрымае перамогу, што перамога будзе. А будзе нешта кшталту 10-го, 6-го года і так далей, калі Лукашенко набярэ большасць галасоў, але кандыдат апазіцыйны таксама значную колькасць набярэ і з ім вымушаны будуць лічыцца. І ён прапанаваў вось на гэтым фоне стварыць партыю нейкую, разам яна, здаецца, там называлася і так далей, не ўзяць уладу. А я нагадаю, што вялікі ленінскі прынцып. Ленін, конечно, людажэр і злачынец, але ж у сэнсе стратэгіі і тэорыі рэвалюцыі гэта, напэўна, самая галоўная фігура 20-го стагоддзя, і ён заўсёды казаў, і я з гэтым сэнсе з ім згодны, што асноўнае пытанне любой рэвалюцыі – это пытанне ўлады. А калі людзі бунтуюць, пратэстуюць, там нешта робяць, не прагнучы ўлады, то гэта можа быць рэвалюцыя, але ж не палітычная рэвалюцыя. Палітычная рэвалюцыя вырашае найперш пытанне ўлады. Улада і гэтае пытанне, гэтая каштоўнасць, яна была уласцівая менавіта людзям
старой апозіцыі. Яны хацелі ўлады. Это іх каштоўнасць. Яна нацыянальная, нацыяналістычная каштоўнасць. І яны потым далучыліся да ўсіх гэтых дзеянняў, але ж са спазненнем, вялікім спазненнем. І ўжо калі немагчыма было кіраваць працэсамі. І тыя, хто хадзіў на мітынгі, часта, напэўна, чулі выказванне, што нам не патрэбны лідары, мы самі ўсё зробім. А што зробім? Будзем бадзяцца па вуліцах ад плоту і да абеду, без усялякай мэты, як тая прымаўка падлеткаў там 90-х гадоў. Сапраўды, бадзяліся па вуліцах без усялякай мэты, не імкнучыся захапіць уладу. І таму рэвалюцыя ментальная, рэвалюцыя ў розуме, яна адбылася у свядомасці, а вось палітычная рэвалюцыя, яна пацярпела паразу. І зараз мы павінны гэта вельмі добра зразумець, высветліць усе гэтыя памылкі і аднавіць структуры, можа быць, і рухі грамадзянскай супольнасці, бо палітыкі перамагаюць толькі пры моцнай падтрымцы, пры апірышчы на грамадзянскую супольнасць. І таму вось гэтая кніга, пра якую Павел нагадаў у папярэдняй дыскусіі, яна ў мяне была таксама прыкладна ў гэты ж час, 18-19 год, напісаная менавіта пра грамадзянскую супольнасць, прычым пра сучасны стан грамадзянскай супольнасці, які адрознівае грамадзянскую супольнасць часоў Канта, 18-19 стагоддзя і нават 20 стагоддзя. Гэта звязана і са сродкамі масавай інфармацыі, з медыямі, з тэхнічным прагрэсам і так далей, ну і са шмат якімі чыннікамі іншымі. Мы маем сёння стан грамадзянскай супольнасці, які не падобны на тое, што было 100 лет, 100 год таму, і нават 80-е, 90-е годы. Это іншая грамадзянская супольнасць, і гэтая грамадзянская супольнасць, як я это неаднаразова хацеў паказаць у сваіх тэкстах, эсэ, тэарэтычных работах і так далей, гэта тая частка супольнасці, якая існуе па-за НДА. То бок, у 80-е, 90-е гады еўрапейскія краіны, а потым еўразвяз, ведаючы сілу, магутнасць грамадзянскай супольнасці, пастараліся ўзяць яе пад кантроль. Стварылі адпаведнае заканадаўства, уціснулі грамадзянскую актыўнасць у такую пракруставую ложу, заціснулі ў рамкі НДА, і яна стала кіраванай. Кіраванай, ну кім? Дзяржаваю. І хоць это да сённяшняга дня пазіцыянуецца і дэкларуецца як недзяржаўны сектар, трэці сектар, тым не менш дзяржавам, а потым да гэтага далучыўся і другі сектар бізнес, цалкам кантралююць тую частку, якая патрапляе вось у арганізацыйныя формы НДА. Сучасная, сапраўдная грамадзянская супольнасць, ну, яе можна так метафарычна далучыць да чацвёртага нейкага сектару, то па-за гэтымі трыма, яна існуе і па-за юрыдычных формаў НДА. І на сённяшні дзень, калі мы тут, у эміграцыі, не зразумеем гэтых усіх хібаў, пакуль мы будзем спадзявацца на донарскія праграмы, якія вызначаюць насамрэч не толькі мэты для актыўнасці, а і шляхі дасягнення гэтых мэтаў, бо хто плаціць, то і замаўляе музыку, што называецца, да таго часу, пакуль мы не будзем абапірацца на свае каштоўнасці, выпрацоўваць свае спосабы дасягнення нашых мэтаў, мы не вырвемся з ціску дзяржаву і бізнесу, камерцыйных адносінаў, і таму не зможам стаць апірышчам для новага этапу рэвалюцыі, не зможам змяніць беларускі рэжым і вярнуцца на радзіму. Я не ведаю, як все тут прысутныя, але моя мэта вярнуцца на радзіму, моя мэта
і каштоўнасць. Гэта радзіма. Я чалавек у гэтым сэнсе цалкам другога свету. Мне не хапае кампетэнцыяў і рэсурсаў людзей першага свету, і я не засяроджаны на сваіх уласна-мясцячковых нейкіх патрэбах і праблемах. І мне патрэбна радзіма, мне патрэбна нацыя, мне патрэбна суверэнная дзяржава, і гэта галоўныя каштоўнасці, якімі я кіруюся ў сваіх тэарэтычных працах ва ўсіх тых, што выйшлі падчас таго, пакуль я сядзеў у турме. Яны ўсе былі напісаныя мною да турмы, але ж не падрыхтаваныя да печаці, да друку. Гэта ўсё зроблена маімі паплечнікамі, калегамі, сябрамі, за што ім вялікі дзякуй. Гэта не толькі падтрымоўвала мяне маральна ў турме, пакуль я сядзеў, але гэта мае непасрэднае дачыненне да таго, як нам рэарганізаваць нашу сумесную дзейнасць па рэалізацыі тых мэтаў, якія я агучыў. І спадзяюся, што знойдзецца шмат людзей і па гэты бок мяжы і па той, якія могуць падзяляць гэтыя мэты так, як амаль атрымоўвалася ў мяне ў арганізацыйнай працы падчас стварэння нацыянальнай платформы грамадзянскай супольнасці, потым падчас раздування вось гэтай кампаніі «Свежы ветер» супраць расійскай анексіі і так далей. Ну і было б вельмі недрэнна, калі б я мог проста працягнуць спачатку з тымі, хто падзяляе мае ідэі, а потым і з тымі, хто з'яўляецца іх праціўнікамі, інтэнсіўны, інтэлектуальны дыялог, можа быць, са спрэчкамі, канфліктамі на пачатку і так далей, потым да выпрацоўкі сумеснай стратэгіі парадку дзеянняў. Вось такі маналог, хутчэй не пра кніжкі, а пра тыя асноўныя матывы і каштоўнасці, якія я ў сваіх кніжках праводзіў. Дзякуй. Разумею, як цяжка прэзентаваць свае кніжкі без мадэратара, самому сабе. Таму я б не хацеў, каб вось гэтая кніжка неяк патрапіла ў цень папярэдніх, хоць яны вельмі важныя і, можа, ніхто іншы, як я, іх вельмі уважліва чытаў і каментаваў свой час. Але вось пра ўводзіну філасофію давайте яшчэ трошкі пагаворым. Раскажыце, як вам прыйшло ў галаву сама ідэя, можа быць, гэтай кнігі, чаму вы вырашылі, што беларусам сёння трэба ўводзіну ў філасофію, і вось у які манер вы гэтую кніжку пісалі? Нічога гэтага не было. Гэта не я прыдумаў гэтую кніжку, это Тацяна Вадалажская. Пакуль яе не пасадзілі на хімію, она падрыхтавала эту кнігу, хоць пачала яе рыхтаваць яшчэ задоўга да таго, бо гэта кніжка пабудавана на лекцыях, на стенаграмах лекцыяў 2009 года, здаецца. Можа быць, нават, я не памятаю, ты быў на гэтых лекцыях ці не, там яшчэ час ад часу у меня адбываліся спрэчкі з Акудовічам, з Мірашніченка, там са шмат хто, тых, хто хадзіў на гэтыя лекцыі. Цыкл лекцый быў прызначаны для тых, хто удзельнічаў у стварэнні нашага летучага універсітэту. Таму гэта досыць старыя лекцыі, уже 15 год, таму яны былі прачытаныя. У турме я таксама працаваў над філасофскімі тэкстамі. Можна сказаць, што існуе другі том, бо там я шмат што перасэнсаваў трохі іначай, хоць не адмаўляюся ад тых ідэй, якія ў гэтай кніжкі выкладзеныя. Ну і потым назву этой кніжкі таксама прыдумала і дала Тацяна Вадалажская, рэдактар. Ну і яна адбірала тэксты, бо там лекцый было ў 1,5 разы болей, чым увайшло ў гэтую кніжку. Яна адбірала менавіта тое, што патрэбна, як яна ў яе задумцы для этой кніжкі. Ну а я сам яе назваў «Вывядзенне з філасофіі», а не «Уводзіны ў філасофію». Бо хоць мяне натхняла у тых лекцыях менавіта гэтая назва, бо я калісьці пачынаў вучыцца філасофіі
праз кніжкі рускіх філосафаў, першую чаргу Лоскага, Чалпанова, дарэвалюцыйных, якія тады прыкладна до 1916 года выходзілі с такими назвами: «Введение в философию», «Введение в гносеологию». Бо рускай філасофіі і на той момант, і на сённяшні дзень не існуе, як і асобнай беларускай, пакуль мы ствараем толькі супольнымі намаганнямі гэтую беларускую філасофію. Натхнение — это натхнение, а вось тое, што я там рабіў у гэтых лекцыях, это сапраўды вывядзенне з філасофіі, бо я метадолог у першую чаргу. Гэта асобная інтэлектуальная дзейнасць. Яна вельмі блізкая да філасофіі, але ж не менш блізкая да інжынерыі, арганізацыйнай працы, менеджменту там, і так далей. І таму я хацеў ад філасофіі выходзіць на метадалагічны падыход, метадалагічныя нейкія катэгорыі. Я заўсёды так раблю і ў сваіх лекцыях па ўвядзенню сістэмны падыход і так далей. Тое, што я чытаў у летучым універсітэце. Можа быць, у самой адрэдагаванай кніжцы гэтая інтэнцыя на вывядзенне ад філасофіі да метадалогіі, яна не вельмі праглядаецца, не так яскрава праглядаецца, як, скажам, вось у тэкстах, якія зараз на схаваным сайце летучага універсітэту стаялі, не прачытаныя, просто падрыхтаваныя мною менавіта для электроннага выгляду. Это метадалогія для філосафаў летучага універсітэту. Я так назваў гэтыя тэксты. А інтэнцыя у іх усіх тая самая. Адна справа — это моя практычная грамадзянская актыўнасць і працы пра соцыум, культуру і грамадзянскую супольнасць. Іншая справа — гэта праца непасрэдна са зместам філасофскім і метадалагічным. Усё гэта цалкам я называю культурнай палітыкай ці падыходам культурна-палітычным. І ён прадугледжвае 3 такіх этапы паралельна паслядоўных: дэсаветызацыя, беларусізацыя, еўрапеізацыя праз інструменты ці інстытуцыі. Універсітэт, партыя, газета. Або універсітэт як цалкам сфера адукацыі, партыя — это не якаясьці асобная партыя, а гэта рухі, актыўнасць, грамадзянска-палітычная, сацыяльная актыўнасць у самых розных формах. І газета — гэта камунікацыйная прастора з пэўнымі ачагамі актыўнасці, то бок медыа, сродкі масавай інфармацыі і так далее. Ва ўсіх вось гэтых 3 сферах я імкнуўся дзейнічаць сам, накіроўваў на іх, на гэтыя сферы сваіх калегаў, вучняў і так далей, каб мы ўсе ва ўніверсітэце, у партыях і ў газетах працавалі на дэсаветызацыю, беларусізацыю, еўрапеізацыю. Вось Дзякуй вялікі, Владзімир. Зараз ёсць яшчэ магчымасць задаць некалькі пытанняў, таму у залежнасці ад вашай актыўнасці ці Владзімир можа працягнуць нейкі свой маналог, яшчэ узгадаўшы штосьці важнае, альбо адказаць на ваше пытанне. Лепш адказваць на пытанне, калі не ёсць, а калі няма, то я б на гэтым і скончыў. Што? Так, вось одну руку дакладна бачу. Добрый день, Владимир. Скажите, вы сказали, что у вас будет некий такой мораторий на интервью. Ці ён яшчэ продолживается, ці вы уже ведаете, калі ён скончится? Ведаю, ён скончается завтра. У меня завтра интервью для Еврорадио. Не интервью, а в прямым эфире, здаецца, выступ. Дамоўлена давно было, і таму я яшчэ да таго, як я абвесціў мараторый. Месяц скончыўся. Учора быў роўна месяц, як нас выкінулі з турмы і з краіны. Яшчэ пытанне, калі ласка.
У сённяшняй размове вы сказали про кнігу, якая называлась, ну там хутчэй за ўсё можа не кніга, такая великая статья пахаладання, потепление пасля холодной войны. Да. І вы казалі, што ёсць розніца тое, як вы планавалі да 2019 года і тое, што вы бачыце зараз. Ці плануеце вы дапрацоўваць, перапрацоўваць і ці унесці нейкія змены ў тую каардынатную сетку з 3 светамі, якія вы зрабілі? Бо зараз вы бачыце, ну, што многа што змянілася, і, напрыклад, тая самая еўрапеізацыя зараз не бачыцца як такая зорка, да якой трэба ісці. Ну, гэта такой сумнеў. Ну да, дзякуй за пытанне такое, бо я сапраўды дапрацоўваў ну і не тэкст, саму ідэю гэтай кніжкі ў турме пісаў, і там некалькі сшыткаў у мяне было менавіта на гэту тэму. Яно больш закранала і пытанне інавацыйнай гаспадарчай эканамічнай сістэмы, якая ўплывае зараз і на Беларусь у тым ліку, і некалькі геапалітычных пытанняў, і тым ліку і канкрэтызацыя вось гэтых канцэптаў 3 светаў. Бо калі кніжка гэтая выйшла, ну, з'явіўся інтэрнэт-тэкст, то некалькі маіх калегаў-сацыолагаў скарысталіся гэтай ідэяю і самім канцэптам, каб правесці пэўнае даследаванне і апытанне ў Беларусі. Ну і там не вельмі атрымалася. Не вельмі атрымалася, таму што, ну, толькі ў Гарадзенскай вобласці яны смаглі, ну, скажем так, валідна, адэкватна знайсці прадстаўнікоў 3-го свету. Да? А вось каштоўнасці ці самавызначэнне людзей 1-го і 2-го свету, яно плавала там. Да? Я больш канкрэтызаваў гэтыя рэчы і думаю, што якраз гэта можа быць канструктыўным унёскам вось у працу маіх калегаў-сацыолагаў, каб гэта даследаваць. Ну і я накідаў там такую матрыцу аналітычную, якую немагчыма рэалізаваць без штучнага інтэлекту, пра знаёмства з якім вельмі марыў, сидячы ў турме. Ну і гэтую працу, хоць у мяне і скралі ўсе гэтыя сшыткі, я працягну зараз, калі буду мець і час, і натхненне для гэтага. Ось. Так што, да, трэба, ну, не засяроджвацца і не супакойвацца на тым, што было, тым больш, што досвед 20-го года, ну, ён настолькі вымушае пераасэнсоўваць шмат якія рэчы, хоць і правільныя там на свой час, да, і прагнастычна можа быць пацверджаныя чымсьці, да, але ж шмат у чым проста змяніўшы і тренды, інтэнцыі, патэнцыі всех нашых дзеянняў. Так, яшчэ можна, да, одно пытаннечка. Вось вы казалі пра будаванне 4-го сектару, аўтаномнага ад дзяржаваў бізнесу. Добрая ідэя, але вось узгадаваны вамі Ленін добра ведаў, што трэба мець сродкі, каб нешта змяняць, так? Заняць у немцаў ці, не ведаю, рабіць экспрапрыяцыі, мець моцных саюзнікаў. І як у сучасным свеце вось будаваць аўтаномную грамадскую арганізацыю ці рух і адкуль узяць сродкі людзей. Кіхіра, я буду вучыцца ў анархістаў 19, 20 і 21 года у вас асабіста. Но жарты жартамі, так, але шмат што можна рабіць на тых ресурсах, калі мы маем выразна акрэсленыя мэты, то абапіраючыся на тыя ресурсы, якія мы маем. У першую чаргу это ресурс чалавечай актыўнасці, а не грошы, як мы прывыклі разважаць пра ресурсы. І таму ресурсаў у 20-м годзе мы бачылі, колькі ў нас. Але ж гэтыя ресурсы былі і раней. І да таго часу нацыянальная платформа, якую мы
так вырвалі у еўразвязу в свой час і заклалі падмурак для такой з'явы. І оно будавалася менавіта от у гэтым падыходзе четвёртага сектару. Раздзяржаўленне грамадзянскай супольнасці, грамадзянскай актыўнасці, пазбавіць яе кантролю і кіравання з боку дзяржаваў. Ідэя анархічная, напэўна, ці блізкая да анархістаў. І, ведаеце, там шмат было змаганняў, мы супраціўляліся, хтосьці змагаўся, каб вярнуць это ўсё ў межы трэцяга сектару НДА. І канчаткова сапсавалася нацыянальная платформа, як толькі Еўракамісія вырашыла падтрымаць яе грашыма. І ўсё. На гэтым свабодная актыўнасць і самадзейнасць грамадзянаў беларускіх скончылася. Ці яна была недастаткова моцнай, каб супраціўляцца арганізацыйным навязаным формам. Так што тут... Каб не заканчивать драматычна, давайте задам класічнае пытанне на сустрэчы з аўтарам. Якія ідэі, можа быць, ці планы на будучыя кнігі? Што-небудзь ужо ёсць у галаве, што гатова выліцца? Не, я вельмі шкадую пра згубленую працу, бо я не губляў час дарма, пісаў. Але ж, як хлусіць Булгакаў, рукапісы і гараць, і іх крадуць і знішчаюць. Так што, што шкадаваць і ліць слёзы па тым, што прапала. Усё аднавіць я не змагу, але што-нішто, у першую чаргу гэтая матрыца аналітычная і працяг канцэптуалізацыі грамадзянскай супольнасці для патрэбаў нашай перамогі нашай рэвалюцыі 20-го года. Дзякуй за нашу перамогу. Падзякуем спадару Владимиру за прэзентацыю. І нагадаю, што прынамсі пэўную частку кніг можна альбо, як ужо было сказана, знайсці в інтэрнэце ў фармаце аўдыабукаў, альбо набыць на стэндах беларускіх выдаўцоў і падпісаць у аўтара сёння. Дзякуй Владимиру Владимировичу, а мы працягваем нашу праграму. І наступны нумар — гэта прэзентацыя новага выдання кнігі «Майстроўня. Гісторыя аднаго цуду» з удзелам аўтара і герояў Вінцук Вячорка, Сергей Дубавец, Сергей Харэўскі і Сергей Шупа. Запрашаем на сцэну. А выдавец Ярослав Іванюк пабег за самой кнігай, каб мы на яе хаця б паглядзелі. 18:00. Почакаем. Давайте заполним паузу. 1, 2, 3. Tak, ja ведаю. Добрый вечер, добрый день. Я вельмі рады, што вы прыйшлі на прэзентацыю новага выдання кнігі «Майстроўня», якой аўтар тут з намі, Сергей Дубавец. Мяне завуць Ярослав Іванюк, я кіраўнік фонду «Камунікат.орг», які зрабіў гэтае перавыданне, выдаў нанава «Майстроўню». Гэта 1 да 1.
толькі перавыдадзеная кніга, нічога новага ў ёй няма, але мы палічылі, што гэта адна з тых кніг, якія варта прыгадаць беларускаму чытачу, якім, магчыма, нічога пра гэтую майстроўню не чуў. І нічога не ведае. Кнігі разам з, апрача Сергея Шупы, усе хлопцы былі, я адчуў, што гэта не толькі быў расказ пра гісторыю гэтага часу, гэтых паловы 80-х гадоў, але гэта было нешта такое, што да гэтай гісторыі можна было проста дакрануцца. І гэта, лічу, вельмі важна і спадзяюся, што вы сёння таксама гэта адчуеце. Калі ласка, перадаю голас аўтару Сергею Дубаўцу. Цікава, што Ярослав сказаў, што пра майстроўню можна было і не чуць, але тым не менш, гэта была такая з'ява ў Беларусі, з якой па вялікім рахунку ўсё і пачалося. Дакладней, пачалося яно з нейкіх падпольных асяродкаў, з прафесійных асяродкаў, замкнёных у сабе, дзе выспельвалася беларуская ідэя. Але тут адбылося тое, што гэта беларуская ідэя пайшла ў народ і стала прадметам для вялікай колькасці моладзі, якая знайшла такую форму нацыянальнай ідэі, а вы разумееце, што як і сёння, так і тады гэта была у палітычным вымярэнні забароненая тэма цалкам. Пра гэта не гаварылі, адбывалася тая самая русіфікацыя. І тут раптам сярод гэтага паўстала цудоўным чынам маладзёвае асяроддзе, якое пайшло ў людзі святкаваць каляды. Проста на вуліцах Менску, ў цэнтры горада. Нават міліцыя трошкі была прыгаломшаная ад такой з'явы, як такое магло быць. Тым не менш, такое адбылося і пачало адбывацца ў прынцыпе, бо майстроўня это ставіла народныя абрады на людзях, ставіла народныя драмы, ставіла, і заўсёды павінна было быць людзей. Часам было вельмі шмат народу, людзі далучаліся да гэтага руху, і такім чынам беларуская ідэя як такая была вынесеная у народ. Хай сабе у фальклорна-этнаграфічным такім кшталце, тым не менш, гэты ўвесь народ, і сталі з'яўляцца такія падобныя майстроўні па ўсёй Беларусі. І ўжо да гарбачоўскай перастройкі і галоснасці было дастаткова публікі ў Беларусі, якая была гатовая гэты кшталт фальклорна-этнаграфічны пераўтварыць у палітычны рух, які сфармаваўся это быў маладзёвы рух перадусім, які сфармаваўся у маладзёвыя суполкі, якія пасля там ператварыліся ў канфедэрацыю беларускіх суполак, пасля ператварыліся ў беларускі народны фронт. Ну і чым это ўсё скончылася, вы ведаеце. Нездарма кажуць, што пачалося з калядаў, а прыйшло да незалежнасці краіны. Я ўжо весь час пра это расказваю ў розных кшталтах і на розныя лады, таму я хацеў бы сёння, каб узялі голас мае калегі, сябры, і я хацеў бы даць слова
Вінцуку Вячорку, які, до речі, от чому цуд, а чому воно не повторяється ні в якій формі? От такий різкий рост молодого руху, захоплення. Я підкреслю, що це все було без однієї там копійки, вогуле без грошей робилося. Сьогодні ми говоримо, що от там треба фонди підіймати, гранти. Все робилося абсолютно без грошей. Все перетворилося в різні форми руху, уже більш близькі до політики, були ралі там по реках з протестом по екологічній лінії. І тому це цуд, ми ведемо самий перший момент, коли це все почалося. Це було випадкове знайомство на лекції по мистецтвознавству, де познайомилися Арина Вінцук-Вячорка з композиторкою Ларисою Сімакович. І щось там поміж їх пробігло некая цудоўная яска, і запалілася все вот гэта, і раптам сабралася куча народу, якая стала імкліва расці. Калі ласка. Дякую. Добрий день. Сергій, ти сказав, і чим усе скончилося. Що все почалося, і чим усе скончилося. Я все ж думаю, що не скончилося, а зазнала певний семплінг, так, і масштабування, і працягваецца дагэтуль. Але канкрэтная форма, у якой здзейснілася майстроўня, яна магла быць толькі тады і толькі такім чынам. Ну, таму што збегліся ў адно час, месца, энергетыка, людзі, сацыяльныя змены. Калі ўжо падрасло пакаленне новых гараджанаў, у тым ліку маладых, якіх немагчыма было загнаць у комплексы з прычыны беларушчыны. Все ж такі некалькі пакаленняў, 40-е, 50-е, 60-е, 70-е гады, вось гэтую дубінку камплексавання з прычыны беларушчыны яны зазнавалі. Беларушчына у сваіх візуальных, як бы, гукавых праявах жыла ў рэзервацыі, маргіналізаваным выглядзе. Для мяне сімвалам такой маргіналізацыі візуальнай былі псеўдабеларускія арнаменты сіняга колеру. Не пытайце, чаму сіняга. Чаму цяпер зялёнага мы разумеем, а вот чаму тады сіняга, Бог іх ведае, у цётак у абшчэпіце на гэтых вот каўпаках. Типа беларускі арнамент. Ну і беларуская музыка, беларускія спевы, адзіным выняткам шчаслівым з якіх былі песняры. Але ў цэлым это быў псеўдафальклор. Нешта мне вот запомнілася: кума моя кумачка, дзе жывеш, кума моя кумачка. Вот эта вот кумачка з двума мяккімі знакамі па беларускім радыё 2-3 разы на тыдзень кручаная, вот яна мяне просто да шалу даводзіла. І калі мы пачалі адкрываць для сябе, яшчэ не было майстроўні, мы з сябрамі, інакшую беларушчыну, якая, оказывается, якасная, еўрапейская і ў гэтым сэнсе сучасная, нармальная, ну, неяк падсвядома кожны прыходзіў да думкі, што мы яе павінны вярнуць не толькі для сябе, не толькі ў прыватныя зборы, фанатэкі, там альбомы, я не ведаю, і тэмы гутарак, але вярнуць яе тым, хто вакол нас. І так шчасліва падвярнулася гэтая тэма, ідэя каляды, якія прыхоўваў камуністычны рэжым, а тым не менш, это адно з найсвятлейшых, найбольш каларытных святаў, якое ввогуле цэнзуравалі вельмі смешна, скажем, песня «Саўка ды Грышка» — это ж калядная песня. Мы яе все ведалі ў цэнзураваным выглядзе, яна ж па праўдзе пра Езуса хлапца і там і гэтак далей.
І ідэя вывесці каляды на менскія вуліцы, ну, вот яна была нейкім шчаслівым азарэннем. Вот тады, калі мы сустрэліся з Ларысай Семакович, сапраўды, як Сергей сказаў, гэтая идея была абсолютно нечаканной для ўладаў, ну, потому что это ж народные песни, а власть типа народная, да? Мы же за это. Дарэчы, нас бы тады павязалі, калі б не сувязі Владимира Караткевича ў мянтоўцы тагачаснай гарадской. Это ён нейкаму там палкоўніку званіў, і нас все ж таки не павязалі, хоць, вядома, мы выклікалі страшнае подозрение. Скажу вам, што зорка калядная, якая ў нас была, адным з прамянёў мела бел-чырвона-белы. Толькі тады гэта разумелі толькі мы, а ніякія не менты. І нават, думаю, ігрысты таксама это не разумелі. Так што ад самага пачатку закладаліся вот гэтыя маркеры, якую беларушчыну мы вяртаем. Гэта выбар моўнага варыянту. Ну, дарэчы, слова Тарашкевіца было створана ў эпоху майстроўні і было як бы запушчана ў першую чаргу у бытаванне ў гэтым майстроўскім асяродку, як і некаторыя іншыя наватворы словы. Ну, літаратурны ж стандарт, ён фармуецца мовы. У так званым салёне, так, а потым ужо трапляе на літаратурныя старонкі, ідзе ў школы і так далей. Ну, дык вот майстроўня была ў тым ліку такім салёнам, дзе беларуская мова вяртала паўнавартаснасць і дастворвалася ў тых сваіх частках, якіх як бы не дазвалялася ёй дастворвацца, альбо якія былі адсечаныя падчас існавання, бытавання во гэтай савецкай беларушчыны. Ну і калі гаварыць пра палітызацыю, ну, сам выбар беларушчыны быў палітычным выбарам. Я думаю, што мы і тады разумелі як бы мяжу рызыкі, і тым не менш ішлі на рызыку публічнасці, і гэта вельмі важнае адрозненне нашага пакалення ад папярэдняга пакалення, якое потым сябе назвала паддашкам. Это вузкае кола інтэлектуалаў, археолагі, мастакі, гісторыкі, пісьменнікі, Яўген Кулік, Алексей Марачкін, Зенон Пазняк, Міхась Чарняўскі. І ведаеце, яны асцерагаліся выхаду на шырокую публіку праз нейкія масавыя падзеі, праводзячы закрытыя там прэзентацыі, прысвечаныя, скажам, Івану Луцкевічу. І я думаю, што Олег Анатольевич Трусаў не хлусіць, калі кажа, што яму пытаюцца: Олег Анатольевич, ну як ты стаў сакратаром партбюро архітэктурна-рэстаўрацыйных майстэрань? Ён кажа: а мяне Зенон Станіславович камандзіраваў. Ну, сказаў мне: уступай у камуністычную партыю і ідзі там, значыць, рабі кар'еру, ідзі ў сакратары партбюро. Я думаю, гэта чыстая праўда. Міхась Чарняўскі, які не быў ніякім сакратаром партбюро ўсё жыццё, ён тлумачыў тагачасную іхную пазіцыю. Яны разумелі, што брацца як бы за лабавое процістаянне з рэжымам, у тым ліку ідэалагічна-палітычнае, і адначасова ратаваць нацыянальную перспектыву, это было непад'ёмна, то мы вырашылі абмежавацца толькі нацыянальным складнікам. Ну, а мы абнаглелі да таго, што пачалі спалучаць. І калі мы сталі практыкаваць зборкі майстроўні з дзвюх частак, ну, была яшчэ трэцяя, але не заўсёды, з дзвюх частак, першая спевы, а другая лекцыя, то зусім малады тады вот спадар Харэўскі взяў і бабахнуў лекцыю на тэму, ці можа эканоміка Беларусі дазволіць ёй быць незалежнай. Дякую. Ну, мы ўжо тут перамаўляліся, от, даль Бог, не хацелася б, каб наша сустрэча выглядала як савецкі час, там спатканне з ветэранамі там в школе, как бы сядзят ветэраны, там что-то плятуць, а дзеці там сабе нешта жуюць, нешта малююць на партах, бо і пажартаваць мы не забывалі при этом, при ўсім, при ўсёй сваёй сур'ёзнасці. І хацелася б, можа быць, нейкай зваротнай сувязі з залі, бо мы можам гаварыць бясконца. Конечно, для мяне я быў зусім тады зялёны, а мяне, в сваю чаргу, прывёў Міхал Анімпадзістаў, бо як мы вучыліся ў мастацкім вучылішчы, я
пачаў публічна гаварыць па-беларуску, дырэктар вучэльні, такі Краўчук, мяне поймаў на калідоры, завёў в кабінет, сказал: Хоревский, я тоже белорус, но говорю по-русски, будь добр там. А ён быў сам з Берасцейшчыны, он вельмі хацеў, каб ягоная мова гучала так правільна. І он так вельмі старательно окал, за что атрымаў у нас мянушку за плячыма орех, потому что очень хотел правильно говорить по-русски. Ну, и я так в своем запале, таким неофитским, там разжигал, а Михал мне сказал, что, ну, вот ты там, а вот кольки ты ведаешь песень, а что ты еще ведаешь? Вот взял меня за ручку и маленького привел у майстровню, где уже были такие серьезные, вот старейшим товарищам было уже там по 24 годы, 23 моим старейшим сябрам. И было... Про што мы в гэтых гутарках апошніх не згадвалі, большасць это была дзяўчаты. І гэта быў хіба што такі сапраўды галоўны касцяк складалі дзяўчаты. Я акурат перадаю тады слово, як мы дамаўляліся Сергею Шупу, які працягне тему. Ну, мы папярэдне тут размаўлялі, я казаў, што это будзе выглядаць, сядзяць мужики, якраз уж паселі мужики, дык давай, можа, і пра дзяўчатаў пагаворым, правда? Ну, і ясна, найперш цікавяць дзяўчаты. І тады тут няма ніякага сексізму, это просто натуральная хада гісторыі, я б сказаў, і любой нацыі, у тым ліку і беларускай. Але все ж таки я хацеў бы яшчэ трошки адскочыць у бок і падумаць пра ўсіх нас, і пра рух, і пра нейкую калектыўнасць, як суму нейкіх індывідуальных гісторый. І пра тое, што наша дарога да таго, куды мы ўсе ўрэшце трапілі, яна мае нейкія заканамернасці, і вось цікава, адкуль яны бяруцца. Здавалася б, все беларускае, вся беларушчына столькі разоў за апошняе 20-е стагоддзе, ну, таму што яна неяк пачала ўжо афармляцца ў больш-менш нешта такое мадэрнае толькі ў 20-м стагоддзі, колькі разоў все было закатанае пад асфальт і знішчанае. Але увесь час праходзіць нейкіх 10-20 гадоў, і я не ведаю, гэта не назваць, можа, зярняткамі, гэта нешта больш такое няўлоўнае і неадольнае. Это нейкія, як споры грыбоў. Я не хачу ужываць слова там бацылы, оно выклікае непрыемныя асацыяцыі, але вось споры, яны ідзе лётаюць у паветры, лётаюць, і вось ходзіць такі нейкі вось Вінцук, там Сергей, ці яшчэ Сергей. І раптам яны гэтыя споры ловяць, і штосьці пачынае ў іх перанастройваецца іх унутраны прымач, і яны пачынаюць лавіць з гэтага света імпульсы, сігналы менавіта нейкай спецыфічнай хвалі. Я не ведаю, мы зараз сядзім у Вільні, сталіцы Літвы, і для мяне вот Літва, як я думаю, не для аднаго мяне была тут таксама важным элементам, што мы часта тут бываючы, прыязджаючы ў нашым басаногім дзяцінстве, мы бачым, што тут такі, нібыта і Савецкі Саюз, але яны маюць нешта сваё. Ну, найперш яны маюць мову. І мы заўсёды думалі, у Беларусі ж нейкая мова ёсць, але чаму ў Беларусі гэтая мова, якую все саромеюцца, ну там гавораць толькі дыктары, настаўнікі, мастакі, пісьменнікі, а тут все ходзяць па вуліцы і спакойна гавораць па-літоўску. Ты думаеш, ну, чаму мы так не можам? Так, такія малыя ўжо гавораць па-літоўску. Вось, карацей кажучы, гэтая шэрая саветчына, это мы вырасталі ў 70-е, скажем, гады, трошку пачынаючы з 60-х, яна неяк была нудная і проста гнобіла. А тут раптам хацелася быць некім інакшым, і вось менавіта гэта інакшасць пабачылася ў тым, што мы таксама нешта маем. Ну, ясна, там шмат хто быў укушан Караткевічам, просто і мы прачытаўшы там, скажем, ну, хто як прыйшоў, ну, пачытаўшы «Дзікае паляванне караля Стаха», вот раптам, вот, як добрых паўбутэлькі нейкай беларускай гарэлкі, беларускай у сэнсе вось такой культурнай гарэлкі выпілі, і раптам шмат рэчаў
стала на месца, і мы пачалі вось цікавіцца гісторыяй, цікавіцца нейкай краязнаўствам, такім ездзіць па Беларусі. І кожны рабіў это аўтаномна, просто пасля, калі мы ўжо сустрэліся і параўналі, ну вот я чытаў кніжку, цудоўную кніжку Сергея Дубаўца «Занзібар», дзе ён апісвае сталенне вось такога сябе, вось пачынаючы ад нараджэння. І я бачу, што шмат у чым проста мы ішлі той самай дарогай, якую нам ніхто не паказваў і ніхто і не вучыў. Ніякі паддашак нас за ручку не вадзіў. Мы самі прыйшлі все да гэтага. Значыць, тут ёсць нейкая схема, якая закладзена, якая можа вось у гэтых спорах, там, не ведаю, як там іх раскласці, на якія малекулы, гены ці там яшчэ, яна ўжо закладзена. І нават калі б зараз нейкая нейтронная бомба знішчыла все, а гэтыя споры бы працягвалі лётаць, калі б, не дай Бог, з нейкага Марса прылецелі нейкія новыя пасяленцы, яны проста праз 10 гадоў зноў бы сталі беларусамі, стварылі б майстроўню, Беларускі народны фронт і все, што пасля гэтага адбылося і працягвае адбывацца. Калі ласка. Пытанне ёсць? Пытанне, каментары, бо мы можам тут адзін аднаго чацвяром, і мы тут не адны, вон там Зміцер сядзіць, я бачу. Але суша. Зміцер, які мяне прывёў да гэта, на гэты аблудны, цудоўны, фантастычны шлях. Дзякуй. Можна не толькі пытанне, можна і каментаваць, я думаю. Тут яшчэ ёсць адна тэма, такая, яе задаў неяк Ярослав Іванюк, які адкрываў сённяшні вечар, і ён кажа, вот, а майстроўня, калі вот все так паўставала, а чаму не атрымалася? Ну, маецца на ўвазе, хутчэй, можа быць, настраёвы момант не атрымалася, бо ўсё, што мы маем сёння, это яно все пад знакам не атрымалася. Рэч у тым, што калі у майстроўні і ў тых суполак, якія ўзнікалі на яе ўзор і яе паслядоўнікі, тая ж Талака, як галоўная арганізацыя, там была такая рэч, як камандавасць. Я вот нездарма згадваў пра грошы. Грошы былі абсалютна неважныя, бо была каманда. І камандавасць, яна прыцягвала ўсіх да аднаго, чого мы хадзілі на гэтыя пасядзелкі, вечарыны, рэпетыцыі, на тыя ж святы і гэтак далей. Бо прыцягвала якраз камандавасць. Моладзь звычайна, яна штосьці яе звязвае, сцягвае разам. І калі пачалася пераход на адкрытую палітыку, гэтая камандавасць мусіла забяспечыць Беларусі стварэнне палітычнай клясы. Вот того кшталту, які вырастаў з наших всіх нацыянальных там моўных сентыментаў. І якраз вот эта палітычная кляса, яна і пачынала фармавацца, калі быў створаны там БНФ, і пасля пачалося вот это откат, так бы мовіць, наадварот, на рассыпную, так бы мовіць, калі ўжо ўсе сталі палітыкамі, ну не ўсе, а маецца на ўвазе многія, вось, аказалася, што камандавасць прапала. І тады пачаліся вот гэтыя слабасці ў палітыцы, нездольнасць там адстаяць рэферэндуму ў 92-м годзе, калі кажуць сёння, што народ быў не гатоў, разумееце? Мы бы не паднялі народ, калі б мы там сышлі з Верховнага Савету, апазіцыя БНФ, мы бы не паднялі народ. Так у тым быў і сэнс, сама прырода нашага ўзнікнення першапачатковага,
мы не могли казаць, што мы не можам падняць народ, калі это наша было місія асноўная і прызначэнне, у прынцыпе, ідэя. Это тое, што нас натхняла, тое, што нас вяло ўвесь час, як это народ не гатоў. Так падымайце, гатоўце народ. І вот на гэтым згібе, на гэтым збоі адбылася вот это рэзкае паслабленне тых сілаў, якія прадстаўлялі нацыянальную ідэю, і у выніку мы атрымалі тое, што атрымалі. Таму вот я шмат думаў пра тое, куды это все падзелася, а гэты дух, гэта камандавасць, чаму яна не адбылася, не сталася. Ну, а ясна, што ворагаў у нас заўсёды шмат было, і дубінай махаць на вуліцах — это іншая палітыка, і трэба заўсёды да яе быць гатовым нейкім чынам, быць злучаным. І можа быць, нават калі разважаць пра 2020 год, пра гэтыя мільёны там на вуліцах усёй Беларусі, можа быць, вот там не было гэтых, як Сергей кажа, спораў, не заляцелі туды яшчэ з космасу, не стварылася вот эта камандавасць. Было просто шчасце, эйфарыя, но нішто не звязвала людзей. Не гатова было зараз жа звязаць людзей, фармальна звязаць у пэўныя там камякі нейкія, вот колькасць, атрады, груба кажучы. Калі рэвалюцыя ўзнікае, то ўзнікае аб'ектыўна. Это ўзнікае, людзі аб'ядноўваюцца, у тым ліку фармальна, абсалютна пэўныя таго, што яны пойдуць далей і дамогуцца сваіх мэтаў якім заўгодна чынам. Ворагі тут, неважна на іх спасылацца, не трэба думаць пра паразу, не трэба думаць пра, ну, як рэвалюцыі, якія вот адбыліся ў гісторыі, якія мы ведаем, якія засталіся у нашай памяці. Таму вот эта першасная камандавасць, она, по-моему, яе, можа быць, мы яе не ўсведамлялі, а можа быць, это трэба было, каб нехта мудры стаяў побач з маладымі людзьмі і падкіроўваў гэтым, разумеючы найвялікшую каштоўнасць менавіта гэтага вот адзінства і ўзаемнага прыцягнення. А я дазволю сабе паўтарыць свой колішні адказ Ярославу. А ў нас все атрымалася. Атрымалася ў мяне і ў маіх сяброў. Мы засталіся праз все гэтыя гады сябрамі. Мы адзін аднаго не згубілі у веры ўсіх гэтых падзеяў. Мы не падзялялі там, тут мы такія, а там не такія. Мы сталі на гэты шлях і з яго не сыходзілі. Нашыя словы, прынамсі, в этой так званай культурнай, моўнай сферы не разыходзіліся са справамі, і нашы там прыватныя лёсы гэтаму пацвярджэнне. Таму, калі мы, тут Сергей згадаў гэтыя падзеі нядаўнія, можа быць, нешта у некага не атрымліваецца менавіта праз тое, што не ўспрымае гэта як натуральную частку свайго жыцця. Што вот сёння я такі, заўтра такі, вот зараз стану такім, но недзе буду іншым. І, можа быць, праз гэта нешта не атрымліваецца. Я маю на ўвазе, калі ты сцвярджаеш, что ты ёсць таким беларусам, так? Калі ты сцвярджаеш, што ў цябе ёсць мова, мы пазнаем адзін аднаго найперш па мове, мы гуртуемся в нейкія суполкі і сябрыны. Вось гэты нецікавы свет
нам становится цікавым міжшопку. Это в пэўным сэнсе такі піетызм, дзе словы не разыходзяцца са справай. Можа быць, гэта такое падлеткавае, юначы, вот такі максімалізм, такая юначая цэласнасць асобаў нас і зрабіла такімі. І гэта люта бракуе нашым палітыкам, там, персонам знакавым, медыйным, вот этой цэласнасці. Ну, по вялікім рахунку, нешта пра тое ж я і казаў. Анансавалі, што можна пытанне задаваць, так? У працяг таго, што Сергей Гарэўскі гаварыў, кніга – гэта калекцыя партрэтаў, асабістых гісторыяў, чарговым такім лішнім англіцызмам называных сторытэллінг, так? І пагартаўшы яе, вы можаце пераканацца, што все людзі адбыліся. Ну, можа быць, у рознай ступені у прафесійным пляне, у творчым пляне, але практычна ўсе захавалі годнасць. Літаральна вот адзінкі можна пералічыць тых, хто здрадзіў тым нашым каштоўнасцям, тым нашым ідэалам. Вот у гэтым сэнсе беларушчына бывае так, што яна бывае вельмі істотнай рамкай, якая задае табе не толькі нацыянальныя, але і маральныя прынцыпы. Ну і яшчэ, зноў жа, ў працяг адказу на пытанне Ярослава, чаму не атрымалася. Я хачу нагадаць, што доўгі час гаварылася, што ў Беларусі не было прасторы іншадумства. Быў Кім Хадзеяў і ягоны падвал, там ці што, я ніколі там не быў, цалкам зарыентаваны на Маскву, беларускай каардынаты, у якім не было ў прынцыпе. Так, там была нейкая дысідэнцкая літаратура, былі там нейкія флюіды, але ўсё это было расейскае, маскоўскае. Наш асяродак не перасякаўся абсалютна з тым асяродкам. Абсалютна. Мы былі ў гэтым пляне самадастатковыя, а чэрпалі мы натхнення з тэкстаў міжваенных, да бальшавіцкіх, эміграцыйных тэкстаў, якія саматужна памнажалі, пашыралі, друкавалі, прапагандавалі. І сваё падгрунце мы выдатна ведалі. Ну і цікава, што менавіта гэты асяродак, до 84-го існавала майстроўня, закончылася яна фактычна тады, калі правяла першую у пасляваенным Менску масавую акцыю пратэсту супраць зносу будынку першага беларускага тэатру. Это прыярытэт навечна за майстроўняй застаецца. І тады на пераломе 84-85 нарада ў Смольні, дзе тады працаваў музей Коласа, філія, працаваў Сяржук Сокалаў-Воюш, кніжка якога тут, дарэчы, прадаецца. Ну, вот, дарэчы, цікава. Кніжкі майстроўцаў можна калекцыянаваць. У якой удзельнічалі навапалачане, гомельцы, нобелеўскі лаўрэат, дарэчы, удзельнічаў у той нарадзе. І было пастаноўлена заняцца сэмплінгам досведу майстроўні. І так з'явіліся ўзгор'і, узвышшы, краі, талака і талака біс, гомельская і гомельская, якіх было да 60 штук. К канцу гэтага перыяду яны і стварылі тую канфедэрацыю. І гэта была гатовая сетка. Нетворкінг адбыўся, калі ўжо гаворым пра сэмплінг, то і нетворкінг да месца, на базе якога і быў створаны нацыянальна-вызвольны, нацыянальна-незалежніцкі рух. Калі б гэтага не было, умоўна кажучы, хадзееўская традыцыя не прывяла б аксіяматычна да з'яўлення незалежніцкага руху. Потому что, я памятаю, калі это в 88 годзе мне з Москвы звонили, а мы здесь создаем Российский народный фронт, не хотите ли вы поучаствовать? Вот. Ну, я кажу, мы як бы, а ничего, не важно, мы же все мы едины и так далее. Так что гэта не толькі стварэнне майстроўні цуд, але цуд тое, што менавіта нацыянальна-незалежніцкія сілы
былі у найбольшым, як сказаць, росквіце сваім у патрэбны момант. Дзякуючы майстру. Ну, гэта адказ на пытанне, што, ну, пытанне, само пытанне Ярыкова, яно як бы нясе ў сабе ўжо такой фэласы, таму што это пытанне тыпу, ці кінулі вы піць каньяк па раніцах. Чаму не ўдалося? Хто сказаў, што не ўдалося? Вось Свінцук толькі што чыста пунктырна схематычна паказаў, што все, што адбывалася, оно адбывалася як вынікі гэтага. І ўвогуле нельга, ну мы тут спрабавалі ўжо неяк памацаць нейкі спробы аналізу 20-го году, і там таксама ўдалося ці не ўдалося. Это таксама вялікае пытанне. Просто давайте перастанем глядзець на гісторыю Беларусі, гісторыю паразаў. Я разумею, там кажуць, там крывавыя землі, ясна, што Беларусь это самае такое праклятае месца ў Европе, дзе найбольш пацярпела ад усіх войнаў і катастрофаў, але гэта хутчэй не гісторыя паразаў, а гісторыя цудаў аднаго за адным, таму што тое, што мы маем сёння, это тое, што ніколі не мусіла адбыцца паводле ўсіх нейкіх прагматычных, практычных умоваў, і ніякі навуковец ніколькі не мог бы прадбачыць, што сёння мы будзем мець тое, што мы маем. Я не хачу тут падрабязна распісваць што, таму што тут займа да раніцы можна расказваць. Просто калі Мелказёраў мне спытаўся, а калі вось там быў там залаты век, калі вот Беларусь жыла добра? Тому што мы пра залаты век наслухаліся, так? Ніколі Беларусь не жыла добра, і заўсёды было вельмі кепска, але з кожным днём, з кожным годам усё лепш і лепш, таму што назапашваецца нейкі патэнцыял, нарошчваецца нейкі мускул. Мы існуем і існавалі заўсёды ва ўмовах абсалютна варожых, якія адмаўляюць на кожным кроку наша існаванне, і нічога ў іх не выходзіць. Сёння сітуацыя беларускасці, я думаю, самая лепшая за всю гісторыю, толькі з прычыны всім вядомых абставінаў, а галоўнае з прычыны існавання Расіі як унітарнай дзяржавы, адзінай вялікай імперскай, такой, як яна ёсць. Толькі гэта нам пакуль што стаіць на перашкодзе, але мы ведаем, што нічога ў гісторыі не бывае вечна, і мы дачакаемся светлага яснага дня. А галоўнае нам не адчайвацца, не ўпадаць у роспач, а рабіць кожны, хто можа, так як можа, так добра як можа, не верыць у паразу, верыць у перамогу, не здавацца, ісці наперад. Тут вы пасавалі апладысменты, как бы. Я бачу пытанне, там ёсць Алесь Смалянчук, калі ласка. Дзякуй. Ну, я бы на Сергея адрэагаваў так, я просто слухаючы яго, вот это вот жудасная сітуацыя Беларусі, прыгадваю, як студэнт гістфака, а на лекцыі чую, што ў 17 стагоддзі становішча беларускі сялян рэзка пагоршылася. У 18 стагоддзі становішча беларускі сялян яшчэ больш пагоршылася, а ў 19 яно стало такім, і так далей, і так далей. Ведаеце, ну, я гісторыю скажу, што вот берешь гісторыю Европы, гісторыю розных народаў Европы, і мы бачым, што беларусы не з'яўляюцца нейкім выключэннем. І нават ваенныя паразы. У свой час там тая Чэхія колькі страціла падчас там тых войнаў і эпідэмій, і так далей, і так далей. Ну, гэта так, за ўвагу. А хацеў запытаць, вот меня трохі здзіўляе, хто не ведаю, не чытаў кніжку, вось, а няўжо у вас не было сувязі са старэйшым пакаленнем? З Чарняўскім там, з Куліком, з Зоськай Верас, вось. То есть такое ўражанне, што вот узніклі як быццам вось шторц з табакеркі выскачу і з беларускай ідэі. Безумоўна, тут жа і гучаў той жа Чарняўскі, згадваўся Караткевіч. Людзі натоўпамі ездзілі ў Вільню, таму што ў Вільні жылі старыя беларусы, якія ніколі не былі савецкія, і чыя беларушчына ніколі не была савецкай. І таму што, як ты казаў, это цячэ вада кудысьці. Кумачка. Вот этой кумачкі ніколі не было ў Вільні, у віленскіх беларусаў і шырэй віленскіх, беручы Віленшчыну, заходнюю Беларусь. Не было проста. І
пачуўшы іхную беларушчыну, таго ж Лявона Луцкевіча, ты рабіўся зачараваны просто. Ну, это чистая культура, сапраўды, як Вінцук кажа, еўрапейская, сучасная, ва ўсіх сваіх праявах, гарманічная, абсалютна ва ўзаемасувязях спалучальная, ідэальна. Это тое, што прываблівае, тое, што нас адразу звяртала на сябе ўвагу, што літоўцы гавораць па-літоўску, савецкай, беларускай мовы, яна, як вы все ведаеце, урокі беларускай мовы ў школе, дзе заўсёды беларусіца паганая, урокі фіговыя, прогуляць, на што мне это трэба, ну, няма ніякага працягу этой адукацыі на беларускай мове. Беларушчына у савецкай мадыфікацыі яна адштурхоўвала заўсёды. Яе задача было адштурхнуць, вывучаць калхозную мову, навошта мне трэба гэтым займацца, мне, гарадскому, там, фацэту. Не савецкая беларушчына, наадварот, роўна наадварот. Чаму мы і купіліся на яе, бо яна сапраўды была чыстая. Это наша культура, разумелі мы. І мы тыражавалі увесь гэты друк заходнебеларускі, дарэвалюцыйны беларускі друк. Бо тады это рабілася без якой-небудзь ідэалагічнай падаплёкі. Это была чыстая, прыродная беларуская культура. Яна абсалютна прывабная, яна абсалютна... Чаму Караткевіч столькі там казаў, это наш народ святы. Ну, для яго, ну і в прынцыпе для беларусаў. Таму што ён браў прыроду, чысціню, душ, вот, без палітыкі нават. Так што мы абсалютна, мы на гэтым выраслі. Тая ж майстроўня вырасла на ўзорах несавецкай беларускай культуры. Ну, я дадам, што гэта не, як сказаць, не інструктаж і не пераняццё эстафеты ўсё ж такі вот паміж пакаленнямі, калі аналізаваць палітычна незалежніцкія вось гэтыя хвалі пакаленні. Тут былі іншыя дачыненні. Ну, дарэчы, трэба ж і Ларысу Геніюшу згадаць, да якой ездзілі таксама абавязкова, і ксяндза Чарняўскага, былі вот такія пункты судакранання. Што ж датычыць асяродку Менскага, ну, больш арганізаванага, мастацка-навуковага, то я ўжо апісаў адрозненні ў тактыцы, якія існавалі. І мы разумелі, што у тым, што робім мы, адказнасць толькі на нас. Мы ніколі не абвінавачвалі старэйшае пакаленне. Я сутыкнуўся з наступнымі пакаленнямі, часцяком так бывае, а вот яны там не зрабілі таго, яны там нас пакінулі ні з чым. Неяк нас тагачасных, я ўспамінаючы, я абсалютна такіх настрояў не магу прыгадаць. І ў гэтым пляне якраз было важна, калі, ну, першую чаргу мастакі Марачкін, Купава, Кулік, ацаніўшы гэтую нашу хвалю, даверылі нам, і тады, калі яны рабілі свае падпольныя акцыі, а рабілі, скажем, раскідвалі па пісьменніцкіх паштовых скрынках зварота дымя Мацея Бурачка перад нейкім з'ездам пісьменнікаў, выклікалі нас у майстэрню Марачкіна, сам Марачкін і Мікола Купава, там у іх нейкая прымітыўная машынка была, на якой яны памнажалі гэтыя улёткі і ў гумовых пальчатках, і нам, значыць, гэтыя улёткі ўручылі са спісам адрасоў. Такі быў вось баявы хрост і змычка пакаленняў. А я тады панёс гэтую улётку макаёнку, а там у пад'ездзе сядзеў агромны мент. Так што не атрымалася. Дзякую вялікі за вашу прэзентацыю і вельмі спадзяюся пачытаць кнігу. У мяне такое пытанне. Ці няма ў планах, скажам, наступнага тома гэтай кнігі тое, як сапраўды колькі
тымі, хто быў у майстроўні, пасля ў Вільні было зроблена для збірання і захавання беларускай і для актуалізацыі беларускіх рэчаў, тут беларускай культуры, скажем, стварэння нашай нівы, тое ж знаёмства са ўсімі тут, скажем так, класікамі жывымі на той час, іх бібліятэкамі, іх уяўленнямі і ўся гэтая камунікацыя. Ці няма ў планах такой кнігі? Ну, такой не может быть, я думаю, не может быть, бо это уже пошли некие больше разгалинованные и больше персонализованные некие проекты, и тут каждый может писать свое про то, что он робил и так далее. Я вельми моцно шкадую, что когда мы робили книгу про майстроўню, а это было у пачатку 2000-х, калі збіраліся гэтыя галасы людзей, гэтыя гісторыі іхныя, што не рабілася такая кніга про Талаку. Талака все ж это была ўжо палітычная арганізацыя, і ну, это уже было некое подсумование того, что почала майстроўня. И там, ну, людей вельми шмат было ярких, и мы збираліся, нават говорили, я, на жаль, у Талаце, ну, практично не был, бо меня сослали в Гомель, я займался гомельской Талакой. Ну, а тут, ну, не знайшлося вот такого, штосьці Полина Степаненко записывала вячорку, есть куча стужак, материалов яшчэ, я думаю, может быть, можно назбирать талаковских множество. Талака это уже шмат, это уже первые митинги, это уже первая такая великая работа. Вот. И там же не только Талака, там и Тутейши, и что там, Бабилон был, было, по-моему, спевных организаций несколько. Это уже можно колоссальный материал сбирать. Ну вот, нечто, у когось не хапило энергии, ці просто когось не хапило для этой працы, не ведаю адказ докладный, але ну, шкода, что это нема. А то, что было пасля вот это конкретное, как наша Нива, про нашу Ниву я хотел бы написать, конечно, некие згадки, але ну, это уже больше такая персональная праца, индивидуальная, так бы мовить. А про вот эту новую Віленскую Беларушчыну вось тры Сергеі маглі б ёсць што згадаць? Так, ёсць наступнае пытанне. Дзякуй за кніжку, я яе пагартаў, пачытаў, праўда, не ўсю, а толькі тых, каго асабіста знаў, у тым ліку небожчыка уже з герояў тваёй кнігі. І я, на жаль, не жыў тады ў Беларусі, я назіраў нешта кшталту вось такой актыўнасці, конечно, з адпаведнымі адрозненнямі ў Латвіі. Там адмода, адраджэнне, таксама латышскае пачыналася вось з цікавасці да этнічных традыцыяў, да фальклору там і так далей. З гэтага вырасталі потым розныя плыні, якія, ну, уласна кажучы, пабудавалі незалежную Латвію. Ну і так і адбылося і з вашай актыўнасцю вось 80-х гадоў. І вось гэты пачатак, расток, з якога потым вырастае там буйныя расліны рознага кшталту, мне падаецца, ён такі архетыпічны. Да? Ну, так яно адбывалася, напэўна, з адраджэннем розных народаў, розных нацыяў. А вось зараз мяне цікавіць наступнае. Як мне падаецца, хоць я, напэўна, яшчэ не зарыентаваўся за гэты месяц, што я тут знаходжуся, нарастае
непаразуменне, адрознасць тых, хто застаўся там у Беларусі, і той часткі, якая вось з'ехала і тут неяк уладкавалася і неяк актыўнічае. Столькі літаратуры, столькі актыўнасці бачна, што я, напрыклад, не чакаў такога убачыць. Ці не падаецца вам, што сёння ў тых умовах, жорсткіх умовах, якія ў Беларусі створаныя, я чуў ад тых, хто прыязджалі туды і з кім я ўжо скантактаваўся, што там таксама актыўнасць, яна дазволена ці можа існаваць у выглядзе цікавасці да фальклораў, да традыцыі, да танцаў там і так далей, ці можа паўтарыцца вось такі выбух у сённяшніх умовах, бо мы, на жаль, здаецца, адсюль мала можам уплываць на тое, што там адбываецца, толькі тады, калі яны самі зацікавяцца, вось як і вы цікавіліся віленскімі беларусамі, эмігранцкімі там выданнямі і так далей. Ці зразумелае пытанне? Пытанне зразумелае, чыста маё суб'ектыўнае меркаванне, што не можа. Бо сёння прэсінг супраць любога вальнадумства ў Беларусі нашмат большы, чым быў у брэжнеўскія і апошнія савецкія часы. Таму гэта з аднога боку. З іншага боку, Беларусь у тыя брэжнеўскія часы она не лічылася нацыяналістычнай. І пра гэта ўвесь час дакладалася ў Маскву, і это прыблізна яшчэ, відаць, з часоў хрушчоўскай этой заявы, што беларусы будуць першыя жыць пры камунізме, таму што адмовіліся ад беларускай мовы. І многія гэтыя цытаты Хрушчова паўтаралі з гонарам. Такі быў настрой грамадскі. Вот мы першыя будзем жыць пры камунізме. І вот это яно і ў грамадскай думцы яно нават прысутнічала такое гонар такі. Таму ў Беларусі ўсяляк мы выглядалі трошкі такія з гледзяшча іншых нацыянальных рэспублік, мы выглядалі цалкам ненацыянальна, і это ні ў чым не праяўлялася, таму да пэўнага часу не так моцна, відаць, і прысякалася з боку КГБ і гэтак далей. Хоць я ведаю, што у іншых рэспубліках Балтыі, там ва ўкраіне заходняй, гэта ўсё выглядала нашмат больш жорстка. Я бы ўсё ж такі сказаў, па-першае, што асобныя публікацыі з распальваннем вось гэтае проціпастаўлення, яны не, як бы это сказаць, не адлюстроўваюць масавых настрояў. Думаю, што калі-нікалі свядома раздрапваюць гэтае проціпастаўленне тыя, каму адзінства беларусаў не патрэбнае. З кожнай канкрэтнай публікацыі трэба яшчэ глядзець, чым яна матывуецца. Што ж датычыць самарэалізацыі нармальнасці, беларускай нармальнасці ў цяперашняй Беларусі, то калі не глядзець на інтэнсіўнасць, узровень, формы, то вядома, як бы інсайдерскія весткі пра гэта адназначна сведчаць, яна ў форме нацыянальнай культуры рэалізуецца. Людзі сваёй беларускамоўнасцю, нават там, не ведаю, купляючы на рынку што-небудзь, дэманструюць адно аднаму, што мы з табой адной крыві. Ёсць і літаратурнае жыццё, і музычнае, і кватэрнікі, і тое, што ствараецца тут, апынаецца ўрэшце там. У гэтым сэнсе тыпалагічна аднаўленне беларускай нармальнасці зноў пачнецца з захавання, зберажэння і адраджэння беларушчыны. Я прошу прабачэння, я хочу просто адказаць на это пытанне, таму што, напэўна, я больш за ўсіх, хто тут прысутны, якраз на яго і магу адказаць, таму што я з Беларусі цяперашняй. І ад пачатку майстроўні, якраз з 80-го году в майстроўні. Так я могу так сказаць, калі браць вобраз, які тут падкінуў нам Сергей Шупа, што ёсць нейкія споры, якія лётаюць. Канцэнтрацыя гэтых спор сёння ў Беларусі нашмат вышэйшая, чым была тады.
Але сітуацыя карэнным чынам адрозніваецца. Калі мы пачыналі майстроўню, так, было супрацьдзеянне, але абсалютна іншая атмасфера была. Мы маглі ставіць спектакль, нідзе яго не анансуючы, у парке чалюскінцаў. Мы просто бегали по парку, кричали, что збираем народ, значит, у своих этих строях, значит, приходьте там туды вот на поляну, там будет действо. И народ збираўся, и никто нас не спынял. Мы ставили спектакль просто так вот, ну, дикий спектакль, вот это, дикий театр был. И теперь про такое нават уявіць немагчыма. Цяпер нават калі ў кнігарні паспрабавалі зрабіць просто прэзентацыю кнігі, прыйшоў ОМОН, разагнаў усіх і сказаў, што тут не санкцыянаванае нейкі зборышча. Цяпер мы пад акупацыяй, это трэба разумець. І это уже не савецкасць, это просто... Мы уже адышлі ад Расіі, але яна зноў вярнулася ўжо ў іншых абсалютна як бы іпастасях сваіх. Цяпер, пакуль ёсць такая сітуацыя, нічога немагчыма. Хоць патэнцыял ёсць. Мы выдаем вот гэтыя кнігі, так? У нас мятуць усё, мятуць просто. Вот я не ведаю, хто яшчэ застаўся в Беларусі, каб купляць в такіх колькасцях. І все робіцца, все робіцца. Вот. Так што жыве Беларусь. Жыве вечна, так. Ну, наш час уже няўмольна, але падступна заканчваецца. Таму, на жаль, да, уже зараз будзе іншая імпрэза. І, можа быць, напрыканцы ўжо тады ў якасці нейкай фінальнай рэфлексіі кожны з вас там выкажа літаральна адну думку. І, можа, на правах мадэратара я нават падкажу, у які бок бы я хацеў, каб яна рухалася. Вось скажыце, на той момант вы ўяўлялі, што там займаецеся тым адраджэннем? Ці было для вас тады гэтае адраджэнне, якое пасля ператварылася ў назву адной з партый вядучых, ну не парт, нават рухаў, якія пасля пайшлі рабіць Беларусь незалежнай? Безумоўна, усведомляли абсолютно, что это, чым мы займаемся. Мы маглі многія з нас яшчэ не ведаць, што такое чырвона-белы сцяг, як увогуле ніхто тады в народзе не ведаў. Але то, што мы займаемся адраджэннем, адназначна. Ну, для мяне это было просто перадусім знайсці самога сябе. Все. А все астатняе было натуральна. І натуральна, што быў відаць нейкі кірунак, вектар, які вядзе туды, куды мы все хочам, нават калі мы не заўсёды адважваліся гэта выказаць словамі. Скажем, калі б хтосьці спытаўся, вось, ты хацеў бы, 83 год, незалежная Беларусь, ну, наўрад ці, хто ведае, хто тут навокал, у шырэйшым коле сказаць. Але ясна, што ў душы мы думалі так. Хоць я это не магу сказаць, але, напэўна, это тое, чаго я хачу. Хоць тады гэта вельмі цяжка было б паверыць. Але мы верылі. Ну, у маім выпадку трошки наадварот. Я прыйшоў з мэтай стварыць незалежную Беларусь, напужаў старэйшых таварышаў сваім шчырым радыкалізмам, а знайшоў сябе. Ты не напужаў, а ты выклікаў асцярогі, што трохі зарана. Прагаварыў адкрыта нейкія моманты. У маім выпадку я усведаміўся палітычна і нацыянальна, ў прынцыпе, адначасова. І я вельмі шчаслівы быў, што была знойдзена вось такая форма, якая дазволіла раптоўна, вельмі хутка, пазітыўна ангажаваць у наша ідэйна-каштоўнаснае поле такія масы людзей. Вялікі дзякуй, яшчэ раз ушануем Сергей Дубавец, Сергей Шупа, Сергей Харэўскі, Вінцук, Вячорка. Чаму не Сергей? Нават я збіўся. Так, у нас тут невеличкая будет тэхнічная пауза, адваліўся один микрофон, то есть одна колонка адвалілася у нас. Верочка, сфоткай нас всіх разом. Давай.
компактнее. Там дети, видать, бегали, нечто дернули. А? Не микрофон, а колонка. Вот это отвалилось. Ничего. И он там при фотошопе. Нет, это так працює. Раз. А, вот теперь працює. Так, ну у нас технічна пауза не затягнулась, дякую Богу, тому ми можемо, особливо не випадаючи, зараз, да, приберемо. Принципово ось гэты? Да, зараз вы. Просто Максим что-то такое придумал концептуальное, что вы повинны сидеть не на креслах, а просто на таких пляжных. А? Книга — это майстровня, это дворца. Я еще соберу. Слухай, а скажи, пожалуйста, вот эта трансляция, ее можно увидеть где-то? Да, на ютубе она идет сейчас. Она Лайв. идет, и потом остается в записи? Да, и мы потом еще, можно, нарежем особенные видео. Скинешь мне потом? Конечно. А? Да, сідаємо уже. Так, я тады запрашаю на гэтую сцену. Ну, не на этом удобнее. Да, я люблю, чтобы кофе было мягкое. Я люблю кофе мягкое. Так, запрашаем на сцену, яны уже прыйшлі. У якасці мадэратара культуролог, філосаф Максим Жбанкоў і аўтарка нового романа «Девочки. Стекло» Анна Златкоўская, якія будуць паміж сабою прызнавацца, відаць, у любві да літаратуры і пра розныя іншыя рэчы будуць размаўляць. Павел, не выражайтесь, калі ласка. Гук. Гук пропаў? Я не бачу. Раз. Я... Раз, два, три, я себе не чую. Потому что колонки в эту сторону смотрят. Ну так. А у вас, да, у вас... Да что вы? Яма звуковая. Все хорошо? Вот все нормально, да? Окей. Ну что, у нас есть полгодинки до ночи поэзии. Знаете, я подумал, что в том, что мы выступаем после ретро-ностальгической презентации проекта «Майстровня», есть своя историческая правда. Мне в последнее время все чаще кажется, что время больших проектов кончилось, и где-то в 2020-м и пришла пора частных предприятий и отдельных мозаичных фрагментарных авторских решений. Ну, примерно таких, как вот та книга, о которой мы сегодня будем говорить. И, наверное... Это прекрасно. А можно что-нибудь сделать с детками, чтобы они тут нам немножко не мешали? Я понимаю, что они прекрасные, но мы можем дать им микрофоны, чтобы они нам еще что-то и спели. И тогда будет совсем классно. Вот это, кстати, иллюстрация нашего культурного порядка. Понимаете, каждый раз, когда мы выстраиваем какой-то паттерн, всегда возникают внешние прелестные интервенции, с которыми надо что-то делать. Ну, собственно, и вот первый вопрос, возвращаясь к теме этой книжки, наверное, может звучать так. Ну, вот такая красивая книжка, вот такой весомый том, да, замечательная обложка. Как ты видишь, кому сейчас адресована вот эта книга? Как ты видишь свою аудиторию? Знаешь, когда я пишу свои книги, я не думаю про свою аудиторию, потому что я не мыслю это как коммерческий проект. Это может быть моя ошибка. Вот, но когда я пишу для себя. То, что я бы хотела сказать, поговорить сама с собой, отрефлексировать какие-то вещи, изложить их на бумагу,
понять, кто я, что я в этом мире, как я могу выражаться в этом мире. И скорее я, когда думаю, кто это, женщина или мужчина, который прочтет мою книгу и напишет мне, возможно, хороший отзыв и скажет, что мне откликнулось, я понимаю, что этот человек похожий на меня. Тот, кто прячет где-то внутри свою боль, но миру показывает вечную улыбку и позитив. Это человек, которому сложно выражаться, проявлять себя настоящего, но внутри у него всегда буря эмоций. Это тот, кто говорит просто, кажется довольно простым, классным, позитивным человеком, но на самом деле внутри очень сложный и, возможно, даже очень одинокий. А тебе не кажется, что тут начинаются мои наезды, да? Что вот эту вещь, и не только эту, вообще, в принципе, все, что ты пишешь, в том числе и в сети, ну, никак не назовешь большой литературой. Ты знаешь, Макс, я не критик. Это критики определяют какие-либо тексты в малой форме, большие формы, великие формы, называют это литературой, художеством, попсой, не знаю, да? Это не моя роль, это не моя задача. Моя задача быть искренней, моя задача писать так, как я умею. Я достаточно много сама себя гноблю за свои тексты, и каждый раз хочу быть лучше и писать, может быть, по-другому, экспериментировать, находить какие-то новые слова, новые стили, новые возможности. Но определять свое слово куда-либо я не могу, и, если честно, я даже не хочу этим заниматься. Потому что мне кажется, как только я начну об этом думать и начну сама себя задвигать в определенный угол, я проиграю сама себе. Окей, а тогда упростим задачу, да? Ну, есть, условно говоря, предположим, линейка качества в Белолите, да? С одной стороны, ну, условный Бахаревич, условный, с другой крайности, условный дилетант какой-нибудь, не знаю, отчаянный дебютант, который в жизни не писал нормальных литературных текстов, который просто занимается таким оперативным графоманством, скажем так. Вот на этой линейке качества от Бахаревича до графомана, где ты видишь свое место? Я буду вне этой линейки. Просто потому что не хочу себя ни с кем сравнивать. Мне вообще не нравятся никакие сравнения. Я хочу быть сама по себе и быть настоящей для себя. Но в твоей книжке есть замечательные, ужасные предисловия, которые лично я абсолютно ненавижу. Предисловие, которое занимается абсолютно противоположным тому, что ты сейчас говоришь. То есть, подозреваю, российская критикесса, да, пишет о том, что ищет для себя место на полочке и говорит, есть полочка женской литературы. На этой женской полочке есть отделение коммерческой женской литературы. И вот это как раз вот то самое, наконец-то и у нас она есть, вот где-то рядышком с какими-то загадочными персонажами, которых я впервые слышал из этой рецензии, лежит наша чудесная Аня Златковская, где-то вот там через запятую, наконец-то у нас, как у людей, есть нормальная женская проза. Это опыт классификации, который, мне кажется, слабо адекватным по отношению к твоим текстам. Тебе вообще понравилось, что тебе написали в качестве введения к твоим словам? Самое забавное, ты прав. Мне абсолютно не понравилось то, что там написано, но я решила, пусть будет. Причем само понятие «женская литература», ну, это такой бред. Тогда давайте определим, что такое мужская литература, да? И начнем разговаривать такими категориями. Нет такого понятия ни мужской, ни женской литературы. Просто пускай будет как какое-то слово, как какое-то острое высказывание, человек какой-то там... Ну, я могу немножко сыграть в адвоката дьявола и сказать, ну, на самом деле есть, вот как бы, условно говоря, такая нормальная, полноценная, качественная литература, условно говоря, литература вот этого мужского мира, да, условно говоря, такая мощная, сильная альфа-литература, скажем так, да? Нет, ну я условно говорю, то есть сильные, яркие, серьезные авторы и авторши, да, то есть персонажи с яркой позицией, с сильным мирозренческим каким-то посылом, с внятной системой месседжей, агрессивные программеры сознания, да. А когда говорят на уровне, опять-таки, как я понимаю, обыденном, о женской литературе, имеется в виду противоположность. То есть слабая литература, скорее эмоциональная, нестабильная, может быть, недодуманная, спонтанная, хаотичная. Ну, то есть точно такая, как банальное обывательское восприятие видит женский характер. И вот женская литература в данном случае, мне кажется, выглядит как раз вот таким, как сказать, слабым маркером.
Ты согласна, что то, что ты пишешь, это женская литература? Нет. Почему? Потому что нет такого понятия, как женская и мужская литература. Я все равно буду с тобой здесь спорить. Не со мной, не со мной. Да, это чужой словарь, это чужие окей, термины. да. Ну, просто буду спорить в том плане, что такого понятия просто не существует. Это как мужчины не плачут, а женщины не могут водить самолеты. Но это такие же категории, очень слабые, очень ущербные. Все тексты, по сути, даже графоманские тексты имеют право на жизнь. Да? Просто читатель определяет, что ему откликается, что нет. Свой текст живет свою особенную жизнь. А ты знаешь, как интересно, что один и тот же текст, не будем говорить о высокой литературе, низкой литературе, графоманство или что-то суперталантливое, воспринимается людьми по-разному. Вот это самый классный эффект литературы. Это понятно, текстов. это Поэтому понятно, нет что все определения. воспринимается по-разному, но есть тексты разной степени сложности. Есть тексты, структурированные на разном уровне, скажем так, организации и качества. Все-таки есть тексты разного качества. Конечно, И безусловно. речь как раз идет о том, что я пытаюсь от тебя добиться, может быть, самооценки не на уровне «я это пишу, потому что я не могу писать». Ты вообще отдаешь себе чувство, как нормальный автор, отдаешь себе отчет в том, что это несовершенное письмо, что это вещи, которые в чем-то уязвимы, что кто-то может сказать: Златковская, ну это опять эта бегущая мелодрама, опять бразильский сериал, только на этот раз в Вильнюсе. Ну, ни разу так никто не говорил. Ну лови тогда подачу и отбивай мяч. Видите, а я с ним дружу, кстати. Представляете? Это, да, и с этим человеком я это дружу. и есть большое светлое чувство, понимаешь? Да. Вовремя дать подачу. Вы не поверите, да, мы еще и дружим. Я понимаю, что мои тексты достаточно сентиментальны, чувствительны. И, кстати, да, я могу сказать, что я иногда пишу неряшливо, и это мой прием, это мой характер, и, наверное, я даже где-то иногда понимаю, что я не хочу шлифовать свои тексты, чтобы сохранить определенную энергетику этих текстов. То есть, если ты лажаешь, значит, так и надо. Я не лажаю, я делаю это красиво. Хорошо. И все-таки. 2025 год. 5 лет вот этого бреда, в котором мы живем, да? 5 лет совершенно странных, страшных, драматических событий, 5 лет ситуаций, когда новостная лента напрочь убивает любые беллетристические ходы. Да, хода. Ой, бля. У меня что-то с грамматикой. Ты уверена, что в этой ситуации людям нужна именно вот такая милая розовая книжечка про тонкие душевные состояния, достаточно, скажем так, незатейливых персонажей? Я ни в чем не уверена. Я просто вижу и уже получаю отзывы на эту книгу от разных людей, которые читают и говорят. Один был отзыв, очень меня удивил. Человек сказал, девушка читала мою охоту на бабочек, сборник рассказов, и сказала, что эта книга ей очень тяжело удалась. Я очень удивилась. Вот в разрезе того, что ты даешь, в пику того, что ты говоришь, она сказала, что ей было очень тяжело. Хотя я тоже удивилась, на мой взгляд, она гораздо легче читается, чем сборник «Охота на бабочек». Есть те, кто сказали спасибо, вы написали про меня. Мне было важно это прочитать, несмотря на все, что сейчас происходит. И, кстати, люди это писали, которые тоже находятся в эмиграции и переживают вот эту всю турбулентность нашей новой жизни. Я думаю, что если текст появился, здесь я, наверное, буду рассуждать некоторыми эзотерическими штуками. Если это было нужно Вселенной, а это было нужно, текст появился, значит так надо. Возможно, кто-то скажет, нет, мне это не интересно. Опять-таки мы возвращаемся к тому, что мы все очень разные. Что значит тебе неинтересно? Ты слышишь только то, что тебе нравится? Ты слышишь только то, что тебе нравится? Нет, мне просто люди не говорят то, что им мне не нравится, они, наверное, боятся мне это говорить, кроме тебя. Тут как-то так думают, зачем? Мы просто уйдем к другим людям и скажем им, что они нам нравятся, энергию не тратят на то, чтобы говорить, вы нам не нравитесь. Правильно ли я себя понимаю, что истории нервных срывов,
истории эмоциональных комплексов, и истории житейского ступора и бытовой безнадеги. То есть это то, что не имеет срока давности, и то, что актуально всегда, и поэтому ты это делаешь, и поэтому это отзывается. Я правильно понимаю? А, все-таки погладил. Да. Спокойно, это еще не конец. Еще будет садомаза, да. Сейчас хорошо было. Переходим. Смотри, история вот какая. Хотел спросить, вторая часть книги, это ведь книга из 2 частей, правильно? Она написана уже в Вильнюсе, первая часть была написана в Минске. Я не ошибаюсь? Нет, все немного было не так. И первая, и вторая часть была написана в Минске. Я просто вернулась здесь к этому тексту спустя несколько лет, перечитала его, многое выбросила, многое переделала. Ну, то есть работала над ним еще здесь, но я уже не дописывала его, ничего не делала. И вот с этим связан вопрос. Ты как авторка, живущая в Вильнюсе, после вот вынужденной миграции ситуация все-таки принципиально другой, чем та, которая была прежде, соответственно, с другим опытом, абсолютно новым. Ты себя чувствуешь изменившейся авторкой, ты себя чувствуешь человеком с новым стилем, с новым словарем, с новой интонацией. Ты себя узнаешь вообще в зеркале? Знаешь, хороший вопрос. В плане вот этого текста, который действительно писался в Минске, у меня были моменты сомнения, стоит ли публиковать то, что писалось много лет назад, потому что я же меняюсь, и обстоятельства вокруг меня меняются. Ты знаешь, я просто рискнула. Вот у меня было ощущение, что если это я не сделаю, я как-то себя предам. Это правда. Я в какой-то момент даже перестала думать, думаю, я сама себя сейчас загоню в такие углы, в такие дебри, что я изменилась. И если я начну переписывать, то это начнется совершенно другая история. Окей, а ты изменилась? Ты изменилась? Да, я изменилась. И... В какую сторону? Что случилось? Что случилось с прежней бабочкой? Знаешь, миграция дала офигенный опыт в том плане, что я стала острее чувствовать жизнь. Я стала... Это прозвучит так банально, но это вот правда. Ну вот когда ты теряешь свой дом, когда ты все теряешь, когда отрезаешь свои корни и переезжаешь в совершенно другое место и начинаешь все с нуля, ты почему-то вдруг так остро понимаешь, что я не в тюрьме, у меня есть крыша над головой, у меня есть друзья рядом, офигеть, я счастлива, все хорошо. Вот это хорошо цепляешь каждый день в абсолютные бытовые мелочи, но впервые в жизни их смакуешь и ценишь. То, что в Минске было де-факто, здесь это каждый день вау. А потом садишься и пишешь текст про несчастные чувства и сложные отношения. Ага. Ты помнишь, что он был написан в Минске? Здесь уже другие тексты рождаются. Пишется другое. А зачем вообще? Откуда вообще возникла идея продолжить первый сюжет? Прости за банальность, ну правда само написалось. Ну вот пошло писаться продолжение, и я не могла себя остановить. И... Тебе важно хорошо продаваться? Конечно. Именно поэтому у тебя такие высокие ценники? Но она красивая, ты сам сказал. Красивая, розовенькая, да, вот такая вот девочка, да. Кто утверждал обложку? Кто решил, какого колера будет она? Она была другая, кстати. Изначально она была очень депрессивная, эта обложка. И я очень долго сомневалась. Мне больше нравится спинка, вот такие marshmallow skies, да, вот такие вот. Вот. А потом появилась вот такая немножко зефирная, но тревожная. На самом деле там тревожность есть в этой обложке. Ну, я прям вижу тревожность. Ты ведь пишешь не только прозу, да, вот такую, скажем, такую условно легитимно-литературную вот такого типа, да. Ты еще и активная блогерка, да, ты еще сетевой автор. Тебе это помогает или мешает? Мы с тобой как-то об этом говорили, но на нашей кухне, что скорее иногда надо придержать свое слово, не бежать вперед. И я, наверное, помню эту твою пораду, да, твой совет, и стала задумываться, что, наверное, так и есть. Не всегда надо спешить высказываться, не всегда надо спешить ловить все, что есть вокруг, а где-то помолчать, посидеть с этим текстом, подумать. И я поняла, что вот это желание высказываться в социальных сетях, оно не должно быть поспешным.
За исключением каких-то таких мелких новостных историй. А где-то лучше подумать и относиться серьезнее даже к тому, что пишешь в сети. Потому что, я помнишь, я тебе говорила тоже, что для меня это была скорее такая импульсивная дневниковая записи. Но в то же время ты увидел корреляцию между текстами более серьезными, которые я хочу делать, и между тем, что есть в сети. Поэтому я здесь с тобой соглашусь, что это может мешать, и нужно быть аккуратнее. Окей, а что в принципе тебе мешает работать? Вот ты чувствуешь какие-то вещи, которые тебя беспокоят, которые не дают быть максимально эффективным, свободным, честным, может быть? Есть какие-то факторы, которые мешают жить, писать, чувствовать? Нет, факторов жить мне не мешает ничего, кроме диктатуры в Беларуси. Так скромненько, да? И мы плавно переходим к критике кровавого режима. Ага. Не будем про это, да. Но почему все мы здесь сегодня собрались? А в плане текстов я сама себе самый строгий критик, если честно, и такой самоед. Вот. Просто есть вещи, которые любишь делать, и в какой-то момент понимаешь, может быть, просто делай, что любишь, и перестань себя есть. Нормальная работа автора — это еще и работа авторедактуры. У тебя большой процент отходов есть? Те вещи, насколько активно ты сокращаешь, вычеркиваешь свое письмо? Я много правлю свои тексты, на самом деле. Очень много. И люблю работать с редакторами, и люблю спрашивать советов. Мне мне нравится видеть свой текст взглядом другого человека. Это дает для меня возможность расширить мою картину мира, словесного мира. Если я не согласна, я буду отстаивать свое слово. Но я из тех авторов, кто с интересом, с любопытством прислушивается к другому мнению. Ты согласна, что это легкая литература? Я согласна с тем, что я пишу легко, но о сложных вещах. Угу. Хорошо, тогда вернемся к сравнениям и сопоставлениям. Я уже говорил о том, что, на мой взгляд, в введении масса дурацких совершенно попыток подогнать себя под какие-то российские форматы. Знаешь, точно так же, как есть русский язык, а есть белорусский язык, и это два разных языка, как я абсолютно убежден. Точно так же есть разные варианты этой условно легкой литературы. И поэтому я хочу сказать, окей, вот этот контекст с русскими девочками не работает. Какой контекст тебе близок? Есть авторы, за которыми ты следишь. Есть тексты, которые из новых литературных текстов, которые для тебя важны. Да, есть ощущение какого-то партнерства, какой-то созвучности. Или ты одинокий самурай, который идет между каплями дождя, пока не промокнет насквозь. Нет, я люблю очень читать современную литературу, современную белорусских авторов. Например. Мои любимые — это Горват, Андрей Горват. У меня все его книги, и вот последнюю я тоже набыла «Дом». И очень мне нравится, вот, кстати, книга твоего издательства «Велосипедная улица» номер 51, по-моему, Да, Коли Сулима. Сулима, да. Да, очень Сулима. Я очень люблю, как он пишет, мне очень нравится. Есть автор, которого ты никогда в жизни не возьмешь в руки? Надо же сначала почитать, а потом сказать, что больше никогда. Не обязательно. Наверное, извини, те, кто поддерживает режим. Просто Опять политика. Просто есть люди с репутацией, есть люди со статусом, да? Есть люди, впереди которых бежит их определенная аура. Да. Я про это. Ну да, как какие-то люди с другими ценностями, которые мне не близки, я не буду их читать. Ты хочешь стать Альгердом Бахаревичем или Юлией Тимофеевой? Я бы хотела все-таки занимать свою нишу, если честно. Я не хочу никому подражать. Я хочу быть Аней Златковской. Что тебе для этого нужно? Что тебе помогает оставаться Аней Златковской? Я процитирую Максима Жбанкова, который сказал... Это называется «Мячик в ответ». Да, ага. Что оставаться Аней Златковской мне позволяет прежде всего моя искренность. Шахмат? Спокойно, это еще не вечер. Хорошо. А что дальше?
Еще больше интернета, еще больше Фейсбука, еще больше Инстаграма. Я уже бросил считать количество твоих цветных фоточек, которыми ты переполняешь свою ленту. Иногда хочется, чтобы их было меньше, иногда хочется, чтобы они были черно-белыми, иногда хочется, чтобы вместо их, наконец-то появился внятный словарный поток, а не визуальный ряд. Ты сейчас про Инстаграм? Да. Он для этого и существует, чтобы там был визуальный поток. Он бывает разным. Он бывает разным. Но не об этом речь. Просто смотри, такое ощущение, что ты вокруг себя активно создаешь такой, опять-таки, к вопросу, прости, о женской прозе, да, я тоже не люблю этот термин, создаешь вокруг себя такой, прости меня, девочкин ореол, да. Вот я вот такая вот, я вот вокруг меня такое все красивое и пригожее, я сама такая классная, так, мои волосы так отлично развиваются, у меня такое шикарное платьишко и туфлики тоже ничего, а еще у меня все хорошо дома, у меня шикарный муж, дай бог ему здоровья, и ребенок отличный, и вообще все зашибись. Ну, то есть возникает такая вот, скажем так, режиссура успеха. Режиссура комфортности, да? Я к тому, что все твои попытки быть серьезной, драматичной, трагичной, да, они каким-то образом странным, непонятным для меня образом контрастируют с этим ореолом вот такого карамельной вот такой гармонии. Ты сама ощущаешь вот этот диссонанс? Или для тебя это нормально, это просто разные способы привлечь к себе внимание? Нет, это не способ привлечь к себе внимание. Это как раз про то, что я тебе говорила в самом начале, когда поиск моего читателя — это люди, которые показывают миру одну часть себя, а вторую прячут. И для этого я пишу свои тексты и свои книги, для того, чтобы показать совсем какую-то другую, более глубокую, более страшную бездну, о которой я не хочу просто в 2-3 словах или в 2-3 картинках транслировать в Фейсбуке или в Инстаграм. При этом я человек, который любит эстетику, любит эту красоту, любит эту карамельность, как ты говоришь. Я сама люблю за этим подсматривать у других своих друзей в лентах. Мне очень нравится в этом плане формат Инстаграма, потому что он такой няшный, милый, аккуратный. И даже это интересно наблюдать, сколько на самом деле за часто порой такими приглаженными, красивыми картинками может прятаться совершенно другая жизнь, в которой есть много боли, много переживаний, но люди не привыкли об этом рассказывать и, в принципе, имеют право об этом не рассказывать. Мы не обязаны всем раскрывать свою душу, потому что многие из этих людей, которые даже являются там подписчиками или там почитателями, все равно не всегда тебя любят. А рассказывать что-то настоящее, по-настоящему глубокое, на мой взгляд, нужно рассказывать тем, кто это оценит и тот, кто тебя будет любить. И это к тому, что кто-то купил эту книгу за 25 евро, она ему откликнулась, значит, все было сделано правильно. А кто-то сказал, нафиг надо, и пошел к Бахаревичу. И это тоже честно. Откликнулся на все 25 евро, да? Ты же сам сказал дорого. Я думаю вот о чем. Я думаю о том, что ты сейчас говоришь, мы с тобой говорим о 2 форматах публичного присутствия. То есть есть ежедневный вот этот милый гон, да, а есть вот эти ночные кошмары, полночные сомнения, да, утренний отходняк, похмелье выходного дня и прочие прелести неочевидности, да. В этих 2 измерениях где ты настоящая? И там, и там. Я просто не буду все показывать людям. Об этом, может быть, я напишу, где-то изложу, где-то прикроюсь какой-то метафорой или героями совершенно другими. Я везде настоящая. Просто не все я хочу показывать вот так откровенно и голо, как это могло бы быть. Ты всегда на сцене. Прекрасная формулировка. Тебе не надоело играть? Я не играю. Не хочется снять грим и сказать, черт, да ну вас нафиг с вашим Инстаграмом, с вашей литературой, да не хочу мне этих розовых книжек. Вы посмотрите на меня в зеркало, посмотрите, какая я непростая, какая я неудобная, какая я шершавая. Полюбите меня, блин, наконец, вот такой, как я есть, без вот этого тюнинга. А это тюнинг. Но видишь, это твое восприятие, а у меня оно немного другое. Как раз-таки, возможно, это такой простой упаковки, но совершенно сложных вещей. И в этом есть тоже определенная загадка и определенный код и ключик, который подбирает совершенно своих людей, которым эта настройка, она как раз окей.
она им нормальная, и они в этом откликаются, потому что они такие же, они похожие. Мы не можем быть закодированы все одинаково. Кому-то нормально там быть настолько настоящим, что ходить голым, открывать двери ногами и обкладывать всех там неприличными. Это ты про Кузьмича, что ли? И такое есть, да, формат. Ну, да, разные подходы, разные перформансы, разные откровения. У меня оно такое. И для меня, мне это очень органично, я не играю, я просто показываю разные грани себя, но при этом я что-то прячу, и я считаю это как раз нормальным что-то прятать. Для Нет меня задачи это нормально. нравится. Нет задачи нравится. Я люблю нравиться. Почему нет? Мой нарцисс... А потом ты говоришь, что ты не коммерческий автор, слушай. Я не коммерческий автор. Если бы я была коммерческим автором, у меня было бы тут супер много продаж. И... Нравится — это значит флиртовать с публикой. Это означает вербовать фан-клуб. Это означает привлекать внимание лояльной аудитории. Правда? Насколько я понимаю. Ты всем этим занимаешься. С этой точки зрения ты выставляешь себя, на продажу, да? В хорошем смысле этого слова, да? Вот, и я тут не вижу ничего плохого. Почему ты отказываешься от маркера коммерческого автора? Коммерческий автор — это популярный автор — это востребованный автор. Ты хочешь быть востребованной, окей, в чем проблема? Есть, на мой взгляд, просто коммерческое письмо. Оно, когда изначально возникает, автор садится перед пустой страницей, начинает писать, зная точно, что это будет ок, он знает четко свою аудиторию, у него уже есть план, он знает, как продать супер много книг, большой тираж и на этом заработать. Когда я сажусь писать, у меня не так это происходит. То есть это жестко контролируемый процесс, это да, на мой взгляд, просчитанное письмо. Да, так, я так считаю. А ты шизуешь без плана? Ну, я считаю, что коммерция — это как раз четкий просчет. У меня его нет, поэтому я не коммерческий автор. Как пойдет, так пойдет. Окей. Хорошо. Ну и, честно говоря, у меня уже кончились вопросы. И правильный ход в этой ситуации, тем больше, как я понимаю, нас поджимает время, наконец обратить внимание, что у нас, слава богу, есть аудитория, и задать вопрос, а если что у вас, дамы и господа, спросить у нашей авторки? Вы в шоке, да? Вот это был баттл. Наконец-то было на продмове горячо. Окей, да, нет, спасибо. Скажите, ось, звичайно, эта метафора девочка-стекло, ну просто, неважно, девочка, мальчик, стекло. Її використовують для людей, які, ну, скажем так, мають природжену аномалію, що фактично любая травма для іх може стати смяротною. Да? І гэта такі вельмі делікатныя людзі, бо іх як бы само жыццё прымушае быць делікатнымі. Вось вы таксама пайшлі ў гэтую метафору, то есть гэта хутчэй пра людзей, якія вось такія ж хрупкія ўнутры, ці чаму вось такая метафора девочка-стекло, вось немножко спойлера, да? Чаму яна была ўжытая менавіта ў вашай кнізе? Да, стеклянные люди их, по-моему, называют, да, которые имеют хрупкие суставы, и любая травма для них очень болезненна. Забавно, что я об этом не думала, когда писала. У меня скорее было вот этот образ, он сейчас перекликается, коррелируется очень четко. Но это про внутренний мир, про то, что разбиваемся, постоянно будем разбиваться и будем биться об эту жизнь, об эти обстоятельства. Но здесь главная задача — это еще и собраться как-то, и даже имеете кинцуги, да, то есть все равно, несмотря на эти трещины, жить. Поэтому где-то это, ну, на мой взгляд, да, большая, емкая метафора того, что мы хрупкие, мы побитые, мы с трещинами, со сколами, но нам все равно надо как-то жить и при этом еще умудряться быть счастливыми. Ну, есть вот этот шикарный образ, да, из японской культуры, когда разбитые вещи склеиваются особым образом так, чтобы были видны все швы, по которым идет склейка, да. С одной стороны, это дефект, это broken house, это разбитое пространство. С другой стороны, это новая сборка. Мне кажется, это отличная метафора для того, что с нами происходит, и это, конечно же, больше, чем банальная женская проза. Это экзистенциальный выбор. Хотим мы или нет, мы все на этом поле существуем.
хотя бы для того, чтобы просто посмотреть друг на друга, не согласиться, пособачиться, пошвыряться этим теннисным шариком и разойтись с ощущением того, что не все потеряно, потому что есть еще о чем сказать, есть еще энергетика, есть кураж, и есть вот эта пара микрофонов, которые можно разделить в процессе острого разговора. Спасибо. Спасибо вам большое. Так, яшчэ раз падзякуем аўтарцы і ее суразмоўцу. Сапраўды адна з самых гарачых дыскусій, якія адбываліся на віленскай прадмове. І фактычна мы ўжо рухаемся да завяршэння нашай праграмы, але завяршэнне гэтай праграмы будзе, спадзяюся, не менш грандыёзным, чым все папярэдняе, што вы бачылі, таму што мы наблізіліся да фірмовай кропкі фестываля прадмовы, да ночы паэзіі, якая фактычна ўжо за гэтыя гады зрабілася пэўнай традыцыяй фестывалю. І асаблівасцю, пэўна, віленскай прадмовы ў гэтым годзе будзе таксама і тое, што не заўсёды мы робім, але часам робім, што тут будзе магчымасць для свабоднага мікрафона. Так, Андрэй? Так. Таму, да, все астатняе вам скажа вядоўца гэтай ночы. Калі ласка, перадаю мікрафон Андрэю Хадановичу. Давайте на 3 хвіліны спынемся. Па-першае, хто хацеў уцячы і шукае нагоды, можа спакойна уцячы, а хто яшчэ не паспеў дайсці, няхай дойдзе. А мы, відаць, пераабсталюем сцэну. Ёсць вычварэнцы, якія чытаюць стоячы, чытаюць у стойку. Даруйте. Да, мы помним. Мы помним. Одно покинем. Тихоня. Я ставлю. То ми тоді ровно. Хоча вже амаль ровно. 8? Не, у нас 19:40 в целом по программе. Раз, два, три. Щось не бачили покуль.
Добрый день, шановне господарство. Потиху збираємося і починаємо наш апошній етап, як пишуть у перакладах, фестиваля «Прадмова». І гэта цудоўна, што з'яўляецца такая ўжо традыцыя заканчивать фестивали ночью поэзии. Мы это робим давно и на фестивале «Верши на асфальте», на якім, до речі, выступало немало литовских поэтов. И сегодня так само я вельми рады, что эта традиция протягнется. А кто не бачыў многих литовских поэтов и поэток цудоўных, можно почитать у гэтай кнізе «Город на гары», якая продаецца у кнігарні «Камунікат». І сёння з намі таксама выступяць аўтар і аўтарка гэтай анталогіі Альвіда Шляпікас і Давілі Багдонайце, а таксама паэты віленскія, паэты, якія прыехалі з іншых гарадоў, і, канешне, пад мадэрацыяй нашага дарагога Андрэя Гадановича, якое я шчыра запрашаю. Дякую, дорогі сябры. Тихон Чернікевич сказаў пра адну з нагодаў, дзеля якой мы апынаемся разам. У нас сапраўды сустракаюцца літоўская і беларуская паэзія з аднаго боку, паэты і перакладчыкі, паэткі і перакладчыцы з другога, проста перакладчыкі, якія прадставяць сусветную паэзію, таксама будуць на гэтай сцэне. Паэты, якія жывуць у Вільні і Вільнюсе, паэты, якія прыехалі ў Вялікае княства з польскай кароны, ладная частка, ладная калева такіх гасцей. Ну і будуць у нас два тэўтонскія легіянеры на нашым сённяшнім паэтычным поле. Спадзяюся, што ўсё гэта мірна, творча, шматвектарна, як у некаторых краінах любяць казаць, з любоўю да паэзіі, да паэтаў, паэтак, творчасці, слова і тых самых галоўных, самых важных удзельнікаў фестываляў, слухачак і слухачоў, якія не стамляюцца нас глядзець, слухаць. І яшчэ не раз гэтым зоймуцца, я упэўнены, бо фестывалі «Прадмова» у Вільні толькі пачынаюцца. Герой, адзін з важных герояў гэтай анталогіі, якую можна ў яго падпісаць будзе проста пасля яго феерычнага чытання, літоўскі паэт, празаік, сцэнарыст, актор, рэжысёр, лаўрэат, вялікі сябра Беларусі і укладальнік кніг беларускай паэзіі, аўтар кнігі «Бог дажджу», якая ў беларускім перакладзе кароткай прозы прысутная у нашай культурнай прасторы. Альвідас Шляпікас, з якім мы разам пачытаем. Прывітайце, калі ласка, Альвідаса. Добрый вечер. Начнем с этой, да? Мой любимый друг Андрей, он очень хороший переводчик. Я знаю, что вы знаете это. Но он и очень, как сказать, очень быстро работает. Я несколько дней тому назад дал ему текст, который еще не напечатан на литовском языке. И сегодня это прочитаю. Извините, я буду читать только часть этого текста, потому что он довольно длинный. И
Это один из текстов из будущей книги, которая будет называться, наверное, «Баллады и монологи». Это из части монологов. Я прочитаю немножко на литовском. Dar pernai pavasarį mūsų miestelio vidurinės mokyklos kovinės šlovės kampelį kabėjo tavo Petrauskai šviesios ateities nešėjo nuotrauka. Kasgi patikėtų, kad prieš karą buvai tu uoliausias tarnas bažnyčios, per iškilmingiausias šventes po baldakimu vaikščiojai. Kas galėjo tikėti, kad paskui jau sovietams užplūdus taip susitepsi krauju nekaltųjų, kad spjausi į bažnytinės apeigas, išduosi stribam šeimininką savo ir darbdavi Petrą Šileikį, kad nužudė į tavo bendrai atitemps jo kūną į centrą miestelio, o tu jan Petrauskai, sukišęs pirštus jam į plaukus, pakiši po galvą akmenį ir pasakysi, minkščiau tau bus, seni, gulėt. Я не ведаю, ці магу назваць гэта дакументальнай паэзіяй, але гэта голас сведкі. Ну, рыхтуйцеся, комфортна не будзе. Весела таксама не будзе у гэтым тэксце. 1990 сведчання оны. Яшчэ мінулай весной у чырвоным кутку сярэдняй школы у нашым мястэчку вісела тваё, Петраўскас, фота будаўніка светлай будучыні. Хто б даў веры, што да вайны ты быў найруплівейшы служка Бога і на ўрачыстыя святы хадзіў пад балдахінам. Хто паверыў бы, што потым, калі нахлынулі саветы, ты так запэцкаеш рукі крывёй невінных, што плюнеш на царкоўныя абрады, здрадзіш свайму гаспадару і працадаўцу Пятрасу Шылейкісу, што забіўшы яго, твае хаўруснікі, зладзеі з той жа банды, прыцягнуць ягонае цела ў цэнтр мястэчка, а ты сам, Петраўскас, запусціўшы пальцы яму ў валасы, падкладзеш пад голаў камень, ды скажаш, мягчэй будзе лежаць, стары. Вывазам да белых мядзведзяў ты кіраваў выдатна, Петраўскас. 14 сем'яў сабраў. Сестра майго бацькі расказвала мне, ангеле, адабралі ў іх усё. Ад кавалка сала да малюткай торбачкі з гарохам. А забіраючы ў ксяндзовай ахмістрыні швейную машынку, ты усміхнуўся. Там, куды паедзеш, яна табе не спатрэбіцца. А гэтая нацыяналізацыя маёмасці канчалася тым, што вы самі, драпежнікі, абаронцы, маўляў, народу, хапалі ў хатах высланых кожны драбочак, не пакідаючы ніводнай хоць трохі каштоўнай рэчы, ані мэблі, ані чаго іншага, прадавалі ўсё, а потым пілі ды смяяліся. Якое ў вас файнае жыццё. А потым п'яныя ці проста выпіўшы, зноў ішлі знішчаць класового ворага, зачышчаць вёскі ды хутары, а ўсе трупы цягнулі на плошчу. А колькі людзей вы пахавалі, дзе папала, нават не пахавалі, закапалі. І ты, Ёнас, не шкадаваў нават інвалідаў, куды жо бесчалавечней, калі вывезты ні ў чым не вінаватых. Нават Мішэйкіса, які з дзяцінства быў глухім. Ці яшчэ жахлівей, пад тваім кіраўніцтвам на драбіны пасадзілі нават маці яго, Мішэйкены, інвалідку без нагі. І толькі на сталіцы і толькі на станцыі ўцяны, калі ўсіх запхнулі ў вагоны, яна засталася ляжаць на драбінах. І чужыя салдаты пашкадавалі яе, так і пакінулі лежаць, і не вывезлі, а ты б не пашкадаваў. А цяпер, калі часы змяніліся, ты сядзіш, прыціснуўшы вушы, як свіння, калі бурацца ідалы, можа і для цябе адчыніцца брама пекла. Бо калі ты расказваў нам, які ты баец і герой, як змагаўся з ворагамі Літвы, мы не маглі ўжо трываць. І адна кабета з сумным тварам крыкнула табе проста ў вочы. Брэшаш. Это была, як аказалася, дачка Пятраса Шылейкіса. Патрабавала, каб ты сказаў, дзе закапаў парэшткі яе бацькі. Хацела пахаваць на могілках, як чалавека. Але ты толькі махнуў рукой. Даўно было, уже не помню. А апошні выпадак, пасля якога ты нават у мястэчку не мог з'явіцца, быў, казала мне сяброўка Анеля, што бачыла, як ехаў ты роварам, а насустрач табе з царкоўнага пагорка чалавек, незнаёмы ёй вёў драбіны, ды як заверне каня ў твой бок, Ёнас, і пугай табе, як джигане проста ў твар, з крыкам: «Гэта табе, абаронца народу, дзякуй».
І паміраеш ты цяпер сам саменькі. І што чакае цябе? Не баішся, што пякельныя псы будуць рваць на шматочкі. Ды няма болей Шылейкіса і нікога жывога з 14 сем'яў, што ты вывез, а не мальцаў, якіх цягаў у пылі мястэчка. І няма іхным блізкім магілкі, дзе б маглі цвісці.